Шановне господарство, рада вас вітати на другім дні Стральцовського фесту. Як завжди, у нас зранку кришечку камерний формат. Але, тим не менш, трансляція доступна з Білорусі, з усіх кінців світу можна буде глядіти. Можна буде поглядіти це у записі. Ну і на правах організатора я вирішив, що варто розказати про книги, які ми видали у Міжнародному союзі білоруських письменників у час, скажем, поміж фестами з студеня 25-го до студеня 26-го года. Перед вами дві антології, які я робив, і кришечку розкажу подробязніше про кожну з цих книг. Першою вийшла антологія литовської поезії «Город на горы». Вона включає в себе там каля 30 авторів і авторок. За одним виключенням усе вони дійні поети, поетки Литви, які тепер пишуть, яких тепер перекладають, слухають, читають, видають. Ну, то бок абсолютно живий літературний процес литовський, який ось таким зрезом подадений у гэтай книзі. Наогул, калі браць пра задуму, то я, конечно, калі рыхтаваўся да укладання гэтай анталогіі, пастараўся зразумець, што ў нас наогул з разуменнем літоўскай паэзіі ў цэлым. Што мы маем на руках. Вось. Ну і атрымалася так, што маем мы дастаткова няшмат, бо перакладчыкаў даволі мала. Перш за ўсё, менавіта Стральцоўскі фэст аб'ядноўваў перакладчыкаў літоўскай паэзіі, таму што госці прыязджалі з Літвы даволі рэгулярна і з'яўляліся падборкі у часопісе «Дзеяслоў», «Літаратурнай Беларусі». Але гэта былі, канешне, такія разовыя, кропкавыя пераклады. Пры гэтым паэты і паэткі былі абсалютна цудоўныя, выдатныя. Калі браць крышечку раней, то выходзіла некалькі кніжак у рамках праекту «Вялікае княства паэзіі», прыдуманых у 2010-х годах, і там выходзілі такія даволі салідныя, шматмоўныя выданні па-літоўску, па-беларуску, па-украінску, па-польску. Як кніжкі аб'ядноўвалі ўсе народы, якія жылі на тэрыторыі Вялікага княства калісьці. Вось, і там трошачкі было перакладаў. Было некалькі анталогій у 90-е гады. Скажем так, досыць складана там у некаторых перакладах пазнаць арыгінал, но але все ж таки такія праекты, замах быў, скажем так. Найбольш маштабным прадстаўленнем літоўскай паэзіі гэта была двухтомнае выданне «Літоўская савецкая паэзія» 70-х гадоў, дзе вельмі шмат зрабіў Алесь Сцяпанович Разанаў, і ён быў цэлым выдатным знаўцам літоўскай літаратуры і перакладаў таксама і прозу, бо ледзь не адзіны, напэўна, ў той час раман Йонаса Авіжуса, літоўскага класіка, які быў там перакладзены, ну, напэўна, на многія мовы Савецкага Саюзу. Вось менавіта ў перакладзе Разанава ён выйшаў па-беларуску і доўгі час заставаўся увогуле такім сіратлівым перакладам з літоўскай прозы, бо просто больш ніхто гэта не рабіў. Разанаў гэта рабіў з арыгіналу. Вось. І у анталогіі савецкай літоўскай паэзіі, як яна тады называлася, гэтая анталогія, там, ну, процентаў, напэўна, 25
усіх вершаў зусім розных аўтараў пераклаў менавіта ён. І для яго, можа быць, менавіта тады адкрыліся аўтары, якіх ён стаў перакладаць пазней, і выдаў кніжкай такой міні-анталогіяй «Белы замак на гары» трох паэтаў Сигитаса Геду, Марцеліуса Мартинайтіса і Эдуардаса Межелайтіса. Ну, калі так браць, то, в прынцыпе, за выняткам адной невялікай кнігі, дзе змешаны і казкі, і вершы, і апавяданні, якія выйшлі ў выдавецтве «Юнацтва», по-моему, ў 87-м годзе, на гэтым як бы і ўсё. Вось, на жаль, перакладаў сапраўды мала, і літоўская паэзія, мне здаецца, заслугоўвае большага. Я маю час трошечки пра гэта расказаць і, в прынцыпе, пазнаёміць крышачку з маімі думкамі, якія я напісаў у прадмове да гэтай кнігі. Там яна даволі такая вялікая, не помню, колькі там уже сторонак. Ну, недзе пад 15. Што ўвогуле разумеецца пад літоўскай паэзіяй у цэлым? Калі браць такі вялікі абсяг паэзіі, а я браў менавіта тую паэзію, якая стваралася на літоўскай мове, то вельмі доўгі час, стагоддзі, гэта была рэлігійная паэзія. То бок фальклор і рэлігія – это тое, што ішло з 16-17 стагоддзя, ператваралася пераважна пастарамі пратэстанцкімі і каталіцкімі святарамі вось у такія рэлігійныя вершы, вершы малітвы, якія служылі цалкам такім прыкладным мэтам, адпаведна перадаваць, місіянерстваваць паміж сялянаў малой Літвы, перш за ўсё, і ўвогуле тагачаснай паўночнай Літвы. Вось. І гэтыя кнігі, тэксты выходзілі в малітоўніках, у рознага кшталту такіх рэлігійных выданнях. Такім чынам, в прынцыпе, жыла літоўская мова, вельмі доўгі час яна транслявалася менавіта праз рэлігійную кнігу. Нават калі браць ужо пазнейшыя, не рэнесансныя асобы, як Мажвідас альбо іншыя стваральнікі першых літоўскіх кніг, літоўскамоўных. Нават у 19 стагоддзі ўсе класікі, калі адкрыць падручнік літоўскай літаратуры, яны все будуць в такіх вось косовороточках, вось такой вот этой белой штукой, потому что все яны былі святарамі, ну просто ўсе. Вось. Альбо ўваходзілі ў манаскія ордэны. Часам гэта былі даволі экстравагантныя асобы, як Антанас Страздас, які просто такі, як святы Францішак, хадзіў па Літве, такі басанож, прапаведваў, дзесьці затрымліваўся на 2 месяцы ў парафіі, дзесьці на 3. Ну і такім чынам пражыў сваё жыццё і плюс пісаў песні і запісваў іх ад літоўскага народу, і дагэтуль людзі не могуць зразумець, дзе ягоны тэкст, а дзе не. І там ідуць дыскусіі літаратуразнаўчыя, паэталагічныя, што ён прыдумаў, што не, бо там ад яго засталося у рукапісах-то не так і шмат, але ўжо не распазнаць і не зразумець, дзе былі крыніцы натхнення. Вось. Фактычна толькі напрыканцы 19 стагоддзя, трошачкі раней, чым у беларусаў, але, в прынцыпе, это тое самае пакаленне, з'явіліся людзі, якія пачалі пісаць нерэлігійную ўжо паэзію, фактычна літоўскую. Прытым застаючыся ксяндзамі. Вось, просто яны вырашылі на такую светскую тэму пісаць. І гэта былі Антанас Баранаўскас і Майронес, такія два асноўныя класікі, якіх
пастаянна цытуюць, нават дагэтуль можна ў нейкіх авангардных і постмадэрнісцкіх раманах убачыць там адсылкі да гэтых тэкстаў, таму што іх проста вызубрываюць у школе там да зубоў. Вось, все гэтыя «Нікшайскі лес» і «Песні вясны». Вось, такім чынам менавіта праз рэлігію, праз тое, што дазволена было у часы падзелу Рэчы Паспалітай пры прускім уладанні на землях Малой Літвы друкаванне на літоўскай мове і прапаведаванне на літоўскай мове. Такім чынам это ўсё захавалася, ў адрозненне ад расійскай імперыі, там, дзе, мякка кажучы, не віталася гэта ўсё. Таму на, не ведаю, першых 5000 літоўскіх кніг там стаіць горад Тыльзіт, які зараз знаходзіцца ў межах Калінінградскай вобласці. І ні Вільні, ні Коўнам там зусім не пахне доўгі час. А менавіта адтуль вось кніганошы цягалі праз балоты, праз лясы гэтыя кніжкі і распаўсюджвалі ўжо на тэрыторыі ўсёй этнаграфічнай Літвы, якая знаходзілася, канешне, і ў межах расійскай тагачаснай імперыі. Вось. Потым быў, канешне, абсалютны ўздым нацыянальнага адраджэння у канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя пачалі выходзіць першыя газеты-часопісы. Вельмі вялікая была дыяспара ў Амерыцы, якая выдавала кніжачкі для Літвы і перавозіла іх там таксама нелегальна. Ну, а потым быў дазволены друк і пайшло-паехала у значна большых, канешне, аб'ёмах, чым у беларусаў, таму што, ну, трошачкі была іншая перадгісторыя, скажем так. Ну і таксама паэзія засвойвала і нацыянал-рамантызм, такі, як у Майроніса, вельмі падобнае штосьці на такія коласа-купалаўскія матывы, то бок гэта пейзажная лірыка, там трошачкі любоўная, у якіх памерах мог сабе дазволіць ксёндз любоўную лірыку. Вось. Потым пайшоў перыяд мадэрнізму і нават футурызму, калі яшчэ жывога Майроніса там прыпечатвалі у паэмах футурыстычных у 20-30-е гады тагачасныя студэнты Ковенскага універсітэта. Вось. Вельмі падтрымалася кнігавыданне і літаратура ў часы незалежнай Літвы першай, у 20-30-е гады. Асабліва перакладчыкі там раскашавалі, таму што там практычна 70% кніг было ў перакладзе, замежная літаратура на літоўскай мове. І гэта, канешне, дапамагала крышачку ажывіць літаратурны працэс і, в прынцыпе, літаратараў крыху падтрымаць. Потым быў доўгі перыяд, канешне, такой зацятай, скажем так, эзопавай мовы, бо пачаўся ўжо перыяд, калі Літву далучылі да СССР. Але беручы і прозу, і паэзію, аўтары заўсёды памяталі, што ў іх было ў 20-30. І там нават у савецкім вытворчым рамане можна было знайсці некага дзеда, які там раптам успамінаў, як ён там у рэстарацыі сядзеў у 29-м годзе дзесьці і гэтак далей. Ну, то бок зусім іншая перадгісторыя, і адпаведна і паэты пісалі крышачку больш гістарычнай паэзіі. Выходзілі вялізныя паэмы там пра вялікіх князёў, напрыклад, драматургія паэтычная таксама на гэтую тэму. Потым увайшоў вельмі моцны той же самы Сігітас Геда, як перакладчык, які пераклаў, здаецца, 50 кніг абсалютна, ну, знакавых для ўсёй сусветнай паэзіі. Ён усё гэта пераклаў адзін. Ну, а ён быў не адзін і таксама пашыраў сярод літоўскіх маладых новыя імёны, новыя там веяння, паэтыкі там Амерыкі, Германіі, Францыі. Вось, ну, побач з гэтым працэсам перакладу класікі. Вось, што цяпер уяўляе сабой пасля савецкая паэзія Літвы? Ну, гэта вельмі складана, канешне, тут 2 хвілінах не адкажаш, але
Як правіла, гэта не рыфмаваная паэзія. Ёсць некалькі ў гэтай кнізе выдатных аўтараў, якія займаюцца класічным сілаботанічным вершаваннем, ну, то бок, тоже Уладас Бразюнас, Антанас Янінас. Збольшага тут у перакладзе Андрэя Хадановича тут адсутна, але вялікая частка менавіта такой вершаванай выдатнай паэзіі перакладзена менавіта ім. Тэматыка, скажем так, залежыць ад таго, ну, якім ёсць аўтары, гэта абсалютна натуральна. Вельмі часта гэта аўтабіяграфічныя вершы, вельмі нямала графічнай паэзіі, то бок такой мадэрновай, якую, можа быць, сёння мы таксама пабачым у нейкім іншым беларускім разрэзе. Вось, ёсць абсалютныя авангардысты, там, дзе нават спрабуючы штосьці перакласці, ты проста адкладаеш эту кнігу, бо ты не можаш гэта перакласці. Ну, гэта проста немагчыма, і трэба напісаць на гэтай старонцы проста свой верш, каб гэта штосьці адпавядала арыгіналу, але гэта будзе абсалютна не пераклад. Ну, то бок, такія абсалютна даволі складаныя эксперыменты. Вялікую плынь цяпер складае таксама верша-проза, то бок там, дзе ўжо не зусім зразумела, дзе заканчваецца рытміка, дзе заканчваецца ўнутраная рыфма і пачынаецца проза. Часта гэта такія разбітыя радкі, якія проста ўтвараюць нейкія малюнкі ў тым ліку, там з нейкімі дзюркамі гэтая проза выглядае. Ну, карацей, такія рэчы даволі эксперыментальныя і цікавыя. Што датычыць другой анталогіі, гэта вершы на волю, анталогія турэмнай класічнай нашай паэзіі. Скажем так, нямала ўжо, в прынцыпе, кніг выдадзена з рэпрэсаванымі аўтарамі, але мне падалося цікавым сабраць менавіта тэксты, напісаныя ў зняволенні. І, скажем так, у перыяд несвабоды аўтара. Там могла быць яшчэ высылка, мог быць гулаг, могла быць пагроза арышту, бо чалавек не меў рэабілітацыі, жыў там дзесьці ў 40-е, 50-е гады, пачатку яшчэ да смерці Сталіна, там, у такіх сціслых для магчымасці выказвання ўмовах. І вось менавіта гэтыя тэксты я паспрабаваў сабраць. Яны даволі дзіўныя часам, бо ўсё ж такі, ну, само месца напісання, турэмныя сцены альбо высылка, яно дыктуе ў пэўным сэнсе тэму, таму што, ну, пра што піша чалавек, што ён бачыць, калі знаходзіцца ў турме. Ну, відавочна, менавіта гэтыя турэмныя сцены, гэта ўспаміны, гэта ахоўнікі, гэта суддзі. Вось. Плюс гэта звароты і лісты, скажем так, это эпісталярная вельмі часта паэзія, бо гэта звароты да сяброў, да каханых жанчын, да нейкіх тых самых катаў, якія атрымліваюць такі вершаваны ліст, ну, часам не заўсёды атрымліваючы яго персанальна, канешне. І ад Міцкевіча да Геніюш, то бок гэта атрымліваецца пад 150 гадоў вось такія тэксты былі сабраны. Тут вельмі шмат таксама відавочна віленскай тэмы, таму што менавіта ў Лукішках, у турме, дзе сядзела фактычна вся наша заходняя беларуская літаратура, там можна ўвешаць, не ведаю, пад 50 мемарыяльных шыльдаў на гэтую турму наляпіць, бо менавіта там стваралася даволі вялікая частка гэтай кнігі. І гэтая частка менавіта захавалася, таму што у сталінскай турме, скажем, у амерыканцы, тое, што, можа быць, чалавек і змог штосьці напісаць, але перадаць гэта было абсалютна немагчыма. Таму
заходнебеларускія паэты маглі спакойна это перадаць пры спатканнях, надрукаваць у газетах і нават часам атрымаць гэтыя газеты ў камеру, потому што можна было выпісваць газеты і часопісы ў лукішкі. Вось. Нават прачытаць свой верш, напісаны ў камеры. Такім чынам, гэта даволі такая цікавая частка нашай беларускай паэзіі сабраная. Яна, канешне, вельмі шмат завязана і з КПЗБ, з камуністычным рухам, ну, але я стараўся выбіраць такія ўжо тэксты не самыя плакатныя, можа быць, больш увагі надзяляў нейкай такой роздумнай рэфлексіўнай паэзіі, чым усім гэтым агітацыйным тэкстам, якіх таксама было, канешне, немала, і, зразумела, людзі былі ідэйныя. Што датычыць гулагаўскай тэмы, тут ёсць немало цікавых тэкстаў. Гэта вершы Ёзэпа Пушчы. Вось, калі браць тую генерацыю узвышша, якую, можна сказаць, узначальваў паэт Владзімір Дубоўка, там у гулагу Дубоўка проста перастаў цалкам пісаць, то бок ад яго засталося некалькі тэкстаў, яны сюды ўвайшлі, і напісаных, ну, скажем так, зусім на пачатку. Вось, ён, пры тым, што архіў захаваўся, але не змяшчае ён такіх тэкстаў, якія пісаў Пушча. Пушча пісаў даволі сур'ёзныя тэксты, пратэсныя, антысавецкія, жорсткія, і яны абсалютна унікальныя для паэзіі 30-х гадоў. Ну а для 53-го года, калі усе часопісы і газеты былі запоўнены плачам беларускіх літаратараў з нагоды смерці Сталіна, пра бацьку роднага і гэтак далей, Пушча напісаў верш «Смерць тырана», абсалютна унікальны для беларускай паэзіі, тому што ён, напэўна, адзіны, хто гэта зрабіў у той час, пры гэтым не будучы рэабілітаваным і цалкам сабе, аддаючы, я думаю, разуменне, што яго могуць за гэта тэкст нават пасля смерці Сталіна арыштаваць ізноў. Вось. Ёсць тут некаторыя тэксты Сергея Новіка-Піюна, напісаныя ўжо ў нямецкім засценку, таму што ён доўгі час знаходзіўся ў гестапа, але нейкім чынам яму ўдалося там напісаць даволі сур'ёзны такі масіў тэкстаў. Гэта вершы, прысвечаныя ягонай жонцы. І гэта сапраўды можа быць найлепшае, што напісаў Новік-Піюн. Я так трохі папачытаў яго. Відавочна, абсалютна геніяльныя тэксты Ларысы Геніуш з ейнай лагернай лірыкі. Напэўна, я, можа быць, штосьці з яе зачытаю, каб спыніць гэты свой маналог. Можна сэрца жывое пакласць на агонь, ці мячом разрубаць напалову, і таптаць і тыраніць в няволі яго, і не вырваць патрэбнага слова. Можна піць з яго кроў, хто не знае пра жаль, ды паганіць яго без прычыны, ды яго не зламаць, як шляхотную сталь, калі гэта ёсць сэрца жанчыны. Іду адна, прада мной рассцілаецца ноч, вецер думы кіпучыя студзіць. Здзек чужацкі, як добра адточаны нож, вострыём упіваецца ў грудзі. То пячэ, як агонь, то марозіць, як лёд, непакоіць і мучыць, і раніць. Здзек варожы кругом, як наезжаны дрот, што апутаў маё існаванне. Ды нязломлены дух і нясклонены стан, не дастаць ім да гордага сэрца. Сонца ўзыдзе, падман ападзе, як туман, але праўда, яна застанецца.
Я не гнуся ў палоне, не знаю, што страх, не палохайце словам, ні чынам. Не ўздрыгне яно ў найстрашнейшых руках беларускае сэрца жанчыны. При такой тотальнай забароне на Ларысу Геніўш у Беларусі, я думаю, варта згадваць яе як мага часцей, таму што нават ужо шарыкі там калядныя, да, забаранілі з ейным партрэтам. Змешчаны тут, дарэчы, цікавы выпадак, які быў паэтычным дыялогам Ларысы Геніўш. Гэта вершы Васіля Супруна, які там пазнаёміўся ў лагеры з ёй. І пісаў ёй такія таемныя пасланні вершаваныя, а яна гэткімі ж таемнымі пасланнямі адказвала яму. І вось частка гэтай перапіскі вершаванай, яна таксама ўвайшла ў гэтую кнігу. Вось. Колькі ў нас ёсць часу, прабачайся? Выдатна. Так, што у нас яшчэ вам расказаць цікавенькага пра гэта? Пачынаецца кніга ўвогуле філаматамі, што даволі, канешне, можа быць спрэчна, бо ўсё ж такі гэта пераклады, а астатнія тэксты напісаныя па-беларуску, і можна было б толькі арыгінальнымі тэкстамі абмежавацца. Ну, але ўсё ж такі гэта выдатнейшы прыклад турэмнай паэзіі, па-мойму. Ці, прынамсі, паэзіі, напісанай у зняволенні, ва ўмовах несвабоды, хоць зняволенне было, канешне, крыху іншае, як вось расказваў там спадар Александр Фядута нядаўна, што два чалавекі, там два чалавекі ўзялі на сябе ўсю віну за філаматаў і атрымалі там несусветны тэрмін па тых часах, страшны, жорсткі, 2 гады зняволення. Так, ну, просто там весь горад, уся Вільня стаяла на вушах за такой несправядлівасці, там вся інтэлігенцыя падтрымлівала іх, і потым людзі ўсё ж такі сталі і у высылцы, у гэтых умовах, калі ім нельга было вярнуцца на радзіму, гэта таксама пакаранне, гэта таксама тэрмін, безумоўна. Просто ён тады выпісваўся так адным росчыркам, што, маўляў, мы забараняем табе вяртацца і ўсё. Вось. Яны сталі таксама цікавымі навукоўцамі, хтосьці даследаваў там горы, як Ігнат Дамейка, хтосьці там заснаваў бібліятэку, як Тамаш Зан. Чачоту ўдалося вярнуцца і выдаць, насамрэч, вельмі цікавыя кніжкі ўжо на беларускай мове. І нават цэлы слоўнік там ёсць беларускі ў ягоных кніжках, і такая прадмова там дзесьці пад 60 сторонак, дзе ён піша пра беларускую мову, пра яе асаблівасці, пра фанетыку, пра лексіку, пра граматыку. Выдатная абсалютна работа вось гэтага філамата, але тут, канешне, менавіта у час той віленскай іх пабыўкі у базыльянскіх мурах вось гэтыя тэксты змешчаны. Вельмі прыемна было надрукаваць Якуба Коласа, Тарашкевіца і нарэшце, і Максіма Танка. Колас увогуле напісаў у турме фактычна дзесяткі тэкстаў. Ён пачаў пісаць там «Новую зямлю», ён пачаў пісаць там Сымона Музыку. Все гэта было зроблена менавіта на Валадарцы. Вось, і так як ён чалавек быў такога апісальнага характару, паэт апісальнага характару, то тагачасныя інтэр'еры, скажам так, гэтых валадарскіх камераў, альбо прагулак, альбо партрэты тагачасных рускіх вертухаяў, яны вельмі добра апісаныя менавіта ў тэкстах, якія рэдка з'яўляюцца, скажам, у анталогіях, альбо у
школьных падручніках іх чамусьці не змяшчаюць, там вершы пра смерць арыштанта альбо пра нейкага чарговага гэтага лупатага вертухая. Вось. Но гэта выдатная, па-мойму, падборка тэкстаў Коласа, якая вартая таго, каб яе ведаць, каб яе чытаць. Алесь Гарун таксама рэалізаваўся цалкам як паэт менавіта на выгнанні, бо ён прыехаў ужо ў Беларусь, вярнуўся з Сібіры вельмі цяжка хворым і літаральна некалькі гадоў пражыў, і хоць і, канешне, займаў там сур'ёзныя пасады як старшыню вайсковай камісіі беларускай, але напісаў ужо не так шмат, а менавіта у Сібіры напісаны ягоны зборнік «Мачындар» цалкам, проста ад першай да апошняй старонкі. І гэта выдатнейшая абсалютна кніга, я лічу, у нечым нават роўнавялікая Вянку Богдановича. Шмат у чым. «Тастамент» Уладзіміра Жылкі таксама абсалютна легендарны тэкст, таму што гэта адзіная паэма, якую Жылка напісаў у выгнанні, пасля таго, як яго разам з усімі звышыўцамі выслалі ўжо таксама смяротна хворага. Ён зусім нядоўга пажыў і пакінуў вось гэту паэму «Тастамент», паэму «Запавет» свой. У рукі ён трапіў ягонаму, скажем так, падзельніку Яўхіму Кіпелю, які праз некалькі сваіх гулагаўскіх адсідак нейкім чынам здолеў захаваць гэты рукапіс, і потым у 41-м годзе зашыў яго у скуру чемадана і прывёз у Мінск, і ён быў надрукаваны ў беларускай газеце нямецкай першы раз з рукапісу Уладзіміра Жылкі, і такім чынам ён, в прынцыпе, стаў вядомым. Адзіны тэкст Жылкі, які з выгнання тут змешчаны ў гэтай анталогіі таксама. Можна многае штосьці зачытваць, я, можа быць, успомню Хведара Ільяшевіча, таксама аднаго цікавага віленскага паэта, і Максіма Танка. Дазорца Хведар Ільяшевіч. Ён уночы страляе кашлем, марыць позіхам аба сне, і даўгія гадзіны ўважна маўчыць у глухой цішыне. У яго душа зліняла ад турэмнае жоўці муроў. Бачыў ён, як з зубоў сцякала на каменным цэменце кроў. На пратэсты ён паясняе, што ён мае дзяцей і дом. І ля цэлі на 1 мая доўга слухае ён. Дзень звальнення неяк цяжка, жэчы збераць, ледзь не шапне. Ён уночы страляе кашлем, марыць позіхам аба сне. Сонет Максім Танк. Заснула казка на акне маім астрожным, бялеюць грэбні неабсяжных гор, над імі лесу цёмнага ўзор, на небасхіле змрочным і трывожным. Звяры там з лесуном пужаюць падарожных, там вадзянік жыве ў глыбі азёр. Чараўніком прыкуты да скалы арол, галосіць вецер там між пуцявін дарожных. Астрог спіць глуха, быццам у паўсне. Агні прадмесця дальняга датлелі, а казка серабрыцца на акне. Маёй сцюдзёнай, адзінокай цэлі,
и голос снежной метели, минулое припоминае мне. То бок гэта прыклад тэкстаў, скажем так, напісаных з пачуццём абсалютна ўнутранай свабоды, але ва ўмовах адсутнасці, уласна кажучы, юрыдычнай свабоды. І гэтыя тэкставы, сабраныя за 130 гадоў, можна пачытаць у гэтай кнізе. Я вельмі рады, што завітаў да нас дарагі наш Андрэй Хаданович, які дапаможа прадставіць мне яшчэ адно выданне, зусім свежае. Гэта новы выпуск часопіса «Апостраф», дзе змешчаны ягоныя новыя тэксты. Калі ласка, Андрэй. Так. Знайди мне, пакуль, дай его, пакуль я тут. Добрыя людзі, вельмі рады далучыцца да гэтай размовы. Альманах «Апостраф» ці часопіс «Апостраф» для знаўцаў, якія разумеюць пераемнасць, нашу партызанскую неўміручасць, калі ў нас нешта закрываюць, зачыняюць, забараняюць, і яно травой прарастае скрозь асфальт і бетон, адраджаецца ў новай якасці. «Апостраф» гэта, безумоўна, у ім ёсць усё, да чаго чытач звык у часопісе «Дзеяслоў», які спалучаў у сабе як бы ўсё, што бывае у тоўстым, галоўным, скажем так, незалежным, можа быць, адзіным тоўстым, незалежным беларускім літаратурным часопісе. Гэта значыць паэзія, проза, часам драматургія, крытыка, мастацтвазнаўства, раздзельчык сталы з перакладамі. Мне заўсёды хацелася, каб ён быў шырэйшым, але дзякуй за тое, што ёсць. У «Апострафе» гэта ўсё захоўваецца. Мой апошні тэкст гэта крытыка. Не палохайцеся, я не буду вам чытаць свой крытычны артыкул пра кнігу Югасі Каляды «Перамена месцаў», але прыемна, што усе 6 шорт-лістараў прэміі Гідройца такім чынам праз крытыку. Часам некаторыя сябры журы выступілі пад псеўданімамі. Можаце разгадаць гэтыя псеўданімы па чытанні тэкстаў. Мой таксама ёсць. Замест гэтага я чытануў бы і агучыў сваю сціплую прысутнасць у 3 і у 4 «Апострафе». Давайте я вам прачытаю адзін верш з 3. Праўда ж, ёсць яшчэ сярод прысутных тыя, у каго апострафаў няма. Расстаўляйце, калі ласка, апострафы ў алфавіце вашых беларускіх кніжак на паліцах. Чытану адзін верш і адзін пераклад сёння. Выбіраў з падборкі «Кантрабанд надзеі» называюцца гэтыя тэксты. Тэкст, які не сорамна чытаць 14 лютага у дзень народзінаў Стрэльцова і у дзень закаханых. Які ў нас час, такое і каханне. У мяне гэта замешанае на ностальгіі, на фізічным расстанні, на адлегласці, але часам кажуць, што адлегласць дадае эмоцый. Вецер на дрэвах чытае лісты. Ліпень стаіўся у сваім харастве. Памяць будуе муры і масты. Згадвае, значыць, жыве. Лінія лета на правай руцэ. Сцішаны спеў пераспелай травы. Ніцы і вербы лавілі ў рацэ нас у свае рукавы. Восень складана разлучаны сказ. Лета спазнілася на рандеву. Быццам ніхто і ніколі да нас. Болесна, значыць, жыву. Горад, які па-мясцоваму «ё». Памяць чытае ад А і да Я.
Месца, дзе кожнае лета сваё, кожная восень свая. Лінію восені у левай тулю і ў пералётнае неба гляджу. Скуль мне вяртацца на гэту зямлю, хоць бы і кропляй дажджу, дробнай драбніцай, што п'яна пяе, кветкай волошкі, у яе каласы, покуль не скосіць мяне і яе, пані, сахі і касы. Як гэтыя людзі адначасова трымаюць кніжкі і мікрафон у руцэ трох-чатырох рук патрабуе гэтая экіпіроўка, выбачайце, змяніў месца. Ціхан Валерыевіч, безумоўна, штосьці пра гэтую кніжку. Адна з найлепшых беларускамоўных, а значыць, беларускіх кніг апошніх гадоў, хоць фармальна тут напісана, што гэта літоўская паэзія. Яна засталася вельмі літоўскай, а дзякуючы перакладчыкам зрабілася яшчэ вельмі беларускай. Ладную траціну гэтай кнігі пераклала, можа, крышачку больш прысутны тут Ціхан, другую траціну, можа быць, крышачку больш пераклаў прысутны ля гэтай стойкі чалавек. Давайте я вам літоўскую паэтку агучу. Уявіце, што не я стаю, а нехта вельмі-вельмі прыгожы, акторка, рэжысёрка каўнаскага тэатра і, магчыма, найлепшая літоўская паэтка Дайва Чпоўскайта. А яшчэ яна прыўкрасная. Чулі б вы Насту Кудасаву альбо Андрэя Хадановіча ў ейных літоўскіх перакладах. Магчыма, мы нават выйграем у тых тэкстах. Дайва Чпоўскайта. Гліняная свістулька стала ў птушкі за спінай, ахапіла ротам хвост і дзьмухнула у вузкую шчыліну задніцы. Зацурчэлі гліняныя лёгкія, затрашчала гліняная горлачка і як запяяла, зацвыркала, як праліла тут гук проста да Бога. А то і схіліў галаву налева, вычесаў з вуха гліняную песеньку, пакруціў між пальцаў, пажмякаў і мовіў. Пэўна ж, пачулася. Не схавацца па грудзі ў траве, рэдка чуеш, як бульба жыве, як у склепе дыхае цвіллю, і пытаеш на мове жыцця, колькі і пытаеш на мове трысця, колькі часу не хопіць жыцця, колькі вінен, пазык нарабілі. Усё астатняе шляхам вады, срэбным вірам травы лебяды, у лебядзінае ціхае вусце. Вецер спіць і ўздыхае ўва сне. Маці босая ходзіць, мяне не знаходзіць ніяк у капусце. Адпраўце праз трансляцыю порцыю бадзёрых беларускіх апладысментаў у Коўна Дайве Чпоўскайце. А з чацвёртага, можа быць, штосьці таксама, па-мойму. Ёсць. Мне казалі, што яшчэ ёсць трошкі, да. Добра, я зараз профдэфармаваны, я хаджу ўвесь час думаю пра Канстанта Ільдэфанса Галчынскага, геніяльнага польскага паэта, чый тоўсты двухмоўны томік неўзабаве з'явіцца. А ў чацвёртым нумары дзеяслова ягоная паэма «Необа». Даруйце, што я ў форме наркамаўкі. Так Уладзімір Дубоўка пісаў «не оба» і «не абея», бо па законах беларускай фанетыкі яно больш, як сказаць, фізічны бок кахання мацней праступае праз гэтыя словы, таму «не оба». А змест вельмі трагічны, гэта міфалагічны матыў. Маці 7
хлопчыкаў і 7 дзяўчатак, якая ў малітвах як бы ўзнеслася з гонарам над багіняй Латонай, бо навошта пакланяцца багіні, калі ў яе толькі 2 дзяцей, а ў мяне ж 14, разважала не оба ці не абея, але сын і дачка Латоны, лучнік і лучніца, Аполлон і Артеміда, якія расстралялі ў адказ усіх дачок і ўсіх сыноў. Галчынскі зрабіў гэта сімвалам сярэдзіны стагоддзя, сімвалам недаўна адгрымелай Другой сусветнай, сімвалам Еўропы, якая залізвала свае раны, і сімвалам мастацтва, якое чамусьці гіне першым, калі гінуць побач людзі, калі месцаў не хапае на нашых сімвалічных тытанікаў у шлюбках, чамусьці першае, ад чаго мы адмаўляемся. Чалавечнасць, нейкія гуманістычныя ідэалы, мастацтва, паэзія. Нічего мі, проше пана, не шкода, як порцеляны, казаў іншы паэт пра тое самае. Вайна яшчэ страшная тым, што нам перастае быць шкада разбітай парцеляны, знявечаных статуяў, спаленых карцінаў. Маленечкі фрагментик, малы скрипічны канцэрт. Тыя свечкі на вокнах. Хто сёння жыве там? Тыя свечкі, герані і кладка праз рэчку. Той калодзеж з Нептунам і сад з белым кветам. Дзе ўсё гэта? Вецер кратаў фіранкі і пахлі канвалі. Запалілі агні, і салавей граў на скрыпцы. Завушніцы сузор'яў звінелі, спявалі. Дзе ўсё гэта? Сінім часам гадзіннікі ззялі на вежах. Аблачынка спяшала, відаць на спатканне, і ціхутка залазіў у фортачкі ветах. Дзе ўсё гэта? Вецер мыльныя бурбалкі краў у цырульні. У зубах нёс ліхтарык дварняк беспрытульны. І ляцелі ў ваду іскры, шэпты, букеты. Дзе ўсё гэта? Там балады і рамансы, сустрэчы ў альтанцы, абяцанкі, заручыны, вецер у полі. Месяц шэпча на вуха. Застацца, застацца. Больш ніколі. Не праходзьце міма, пачытайце Галчынскага, а заадно і ўвесь важкі нумар апострафа. Дзякуй. Дзякуй, Андрэю. У нумары сапраўды вельмі шмат самых розных жанраў і вельмі цікавыя тэксты і крытычныя, тут ужо згаданыя прагідройцаўскія. Друкуецца працяг дзённіку Міхася Мушынскага, гэта таксама такая унікальная рукапісная крыніца і чалавек, які немала каго ведаў, немала чаго пабачыў. Вось гэта Дзяніс Мартынович нам пастараўся яго перадаць. Пераклад класічнай кніжкі Кеннета Грэма «Вецер у вербах» у перакладзе Сцебуракі вось закончыўся друкам. Спадзяюся, што будзе рыхтавацца у выдавецтве з прыгожымі ілюстрацыямі, як яны таго заслугоўвае класіка. Ну і рэдагавацца, карэтавацца і гэтак далей, але першую версію ўжо можна прачытаць. Адам Глобус напісаў пра мастакоў басавых. Это два браты, Беньямін і Ізраіль. Таксама варта згадаць, канешне, што сярод паэзіі ў новым нумары гэта паэма «Адзінота» Владзіміра Някляева, якая будзе агучвацца крышачку пазней, не сёння, але сярод тэкстаў яна таксама ёсць. Я шчыра запрашаю чытаць і набываць гэты нумар, бо сапраўды часам
трэба такая кніга, которая бы включала самыя розныя пункты погляду, жанры. І апостраф гэта такая рэч, якую можна ўзяць і чытаць доўга. Вось, калі там доўгімі зімовымі вечарамі пры адсутнасці сонечнага асвятлення ў дзень, то трэба грэцца літаратурай, і апостраф гэтаму дапамагае. Так што заклікаю яго купляць і заклікаю таксама звярнуць увагу на літоўскую анталогію. Сапраўды вельмі шмат працы туды ўкладзена, і тэксты перакладаліся ось яшчэ з першых, напэўна, стральцоўскіх фэстаў, а яму ўжо ось 15-й год. Так. Бок эта кніга рыхтавалася вельмі доўга. Ну і анталогія турэмнай лірыкі таксама, каго зацікавіць, прашу набываць. Дзякуй вялікі, што пабывалі на нашым першай імпрэзе. І трошечкі зробім, напэўна, тэхнічны перапынак перад наступнай, бо трэба нам наконт музычнага інструменту са спадаром Максімам Знакам крышачку пагаварыць. Дзякуй вялікі. Калі ласка, адыходзім ад актыўных пакупак і звяртаемся да слухання. Хаця, канешне, вельмі рады, калі людзі купляюць кнігі, бачыць гэта заўсёды грэе маё сэрца, па-мойму. Фестывалі літаратурныя вельмі часта менавіта для гэтага і робяцца. Я вельмі рады вас вітаць на працягу стральцоўскага фэсту, і з намі сёння музыка, паэт, дзеяч, скажем так, праваабарончага руху ўжо, юрыст Максім Знак і старшыня беларускага пэну Тацяна Нядбай. Калі ласка, прашу любіць і шанаваць. Хацела сказаць добрый вечар, сябры, але добрый дзень пакуль яшчэ.
Я вельмі рада вітаць вас тут і мы ўжо мелі магчымасць, кніга «Закамерон. Вершы гутаркі» выйшла некалькі гадоў таму, але ўпершыню мы маем шчасце і магчымасць прэзентаваць гэтую кнігу разам з яе аўтарам Максімам Знакам, які 13 снежня 25 года быў вызвалены і гвалтоўна вывезены з Беларусі. І хацелі бы пагаварыць пра творчасць у зняволенні, але разам з тым даць магчымасць Максіму пачытаць вершы, паспяваць свае песні і падзяліцца тым, што ён ствараў у зняволенні і ввогуле падзяліцца гэтым досведам. Дзякуй, Таня. Першы хацеў бы прасіць, каб мне далі магчымасць павітацца. Прывітанне. Вельмі рад усіх тут бачыць. Гэта... Я загадзя прашу прабачэння, гэта суцэльная для мяне будзе імправізацыя, вы ведаеце, імправізацыя гэта тое, што мы любім. Вось, я не разлічваю, што будзе столькі людзей, што такая шыкоўная імпрэза. Я думаю, што гэта такая маленькая камерная, ведаеце, я люблю камерную атмасферу. Вось, таму мы будзем тут з Тацянай, Тацяна будзе мне задаваць нейкія пытанні, я буду штосьці адказваць, і мы спадзяемся на то, што вы таксама будзеце удзельнічаць у гэтым усім і што ўсім усё спадабаецца. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Але перш чым перайсці непасрэдна да тэмы нашай сустрэчы, я бы хацела згадаць пэнаўскую традыцыю пустых крэслаў. Гэта не толькі традыцыя беларускага пэна, гэта традыцыя міжнароднага пэна і іншых пэнаў. Калі праз пустыя крэслы мы робім сімвалічна магчымай прысутнасць тых, хто не можа быць з намі ў гэты момант. Часам гэтыя людзі ўжо загінулі за свае выказванні, часам гэтыя людзі знаходзяцца ў зняволенні. У нас, на шчасце, людзі знаходзяцца ў зняволенні, у сэнсе, на шчасце, не загінулі, але спадзяемся, што яны змогуць далучыцца да нашых наступных сустрэч як мага хутчэй. Гэта Анджэй Пачобут, гэта Паліна Петкевіч, гэта Ігор Ільяш і Кацярына Андрэева. Ігор Ільяш і Кацярына Андрэева, вы ведаеце, знаходзяцца ў зняволенні разам, муж і жонка. Дмітрый Галавач, Торбэнд, за тое, што музычны гурт быў прызнаны экстрэмісцкім. І асобнае пустое крэсла – гэта не чалавек, але гэта канфіскаваныя рукапісы, таму што мы сустрэліся з вялікай колькасцю інфармацыі пра тое, як напісанае ў турме у людзей забіраецца. І гэта не проста як бы у людзей забіраюць іх маёмасць. Гэта мы, як беларусы, кожная з нас страчвае доступ да нейкага вялізнага пласта культуры, да кніг, якія мы маглі бы прачытаць, і мы не зможам прачытаць. І, канешне, у нас быў у свой час партрэт Максіма Знака для такога пустога крэсла. Я бы зараз хацела скарыстацца магчымасцю і перадаць гэты партрэт Максіму. Спадзяюся, што ён больш нам не спатрэбіцца. Але наогул нагадаю, што у Беларусі сёння не менш за 30 людзей слова знаходзяцца ў зняволенні і не менш за 312 кніг забароненых. Тут мы з вами гаворым пра канфіскаваныя рукапісы, але гэта гаворка насамрэч шырэй, гэта гаворка ў прынцыпе пра забароненыя кнігі, бо шмат з кніг, якія выйшлі, яны таксама аказваюцца без доступу да чытача, праз тое, што трапляюць у спісы або экстрэмісцкай літаратуры, або матэрыялаў, якія могуць шкодзіць нацыянальнай бяспецы Рэспублікі Беларусь, або без усялякіх трапляняў у спісы па званку ці праз самацэнзуру забараняюцца, вымаюцца з бібліятэк, не аказваюцца на паліцах кнігарняў. І гэта таксама вялікая страта для нас, як для чытачоў, як для карыстальнікаў беларускай культуры, як для беларусаў. Мы не маем доступа да гэтых кніг. І хачу зараз максімальна Максіму перадаць час і выкарыстаць гэтую магчымасць для таго, каб ён мог прэзентаваць сваю творчасць. І будзем гаварыць не толькі пра кнігу «Закамерон», мы пагаворым пра, в прынцыпе, пра пісанне ў ізаляцыі, таму што, калі вы ведаеце, нагадаю, з лютага 23-го года, ось фактычна па снежань, 13 снежня Максім быў у статусе інкамунікада, калі ніхто не мог, ні адвакаты не маглі да яго трапіць, калі ад яго не было ніякіх вестак, сям'я не магла нічога пра яго ведаць. І пры гэтым у гэтым статусе інкамунікада яшчэ Максім праводзіў шмат часу у адзіночнай камеры. Раскажы, калі ласка, пра гэта. Раскажы нам пра тое, што з табой адбывалася гэтыя 3 гады, пра якія мы нічога не ведаем. Ну, што адбывалася?
Можа падацца, што гэта былі такія гады, як у гэтага дзень сурка, ведаеце, але насамрэч адбывалася вельмі шмат усяго. І гэта была адзіная магчымасць, каб не звар'яцець, трэба было ўвесь гэты час чымсьці забіць. То бок, вось у мяне было 16 гадзін кожны дзень, і кожны дзень мне трэба было знайсці сабе заняткі на 16 гадзін, каб я нават не падумаў, каб не было ў мяне шансу там думаць пра штосьці не вельмі пазітыўнае. Вось, і таму, калі былі кнігі, я чытаў, калі не было кніг, я пісаў, калі не было чытаць і пісаць, я хадзіў штосьці прыдумляў, ну там не было там нейкія творчыя адпачынкі, мяне адпраўлялі ў ШИЗА. У ШИЗА гэта такое месца, дзе можна, ну ведаеце, людзі плацяць шалёныя грошы, каб на рэтрыт паехаць кудысьці ў Індыю, дзе там у іх няма тэлефону, дзе там маўчаць увесь час. А тут вось за бясплатна можна было, ну, стала я на Новы год, на дзень народзіны, ну такі вось святкаваць, можна было паехаць такое месца, дзе можна падумаць пра новыя кнігі, пра новыя нейкія песні. І спачатку гэта цяжкавата, а потым неяк атрымліваецца нават у такіх абставінах штосьці не толькі ствараць, але і запамінаць. Бо найбольш цяжкае гэта запомніць і вынесці з сабой. І дзякуючы тым трэніроўкам, якія адбыліся з нагоды гэтых заездаў з ШИЗА, нават калі забралі ўсе рукапісы, а іх забралі, вядома ж, як усіх, штосьці засталося, бо галава засталася, а ў галаве штосьці яшчэ ёсць. Вось прыкладна так. Вось раскажы, калі ласка, падрабязней, бо мы ведаем, што калі выйшаў Алесь Беляцкі, у яго адабралі 2 кнігі. Александр Федута таксама расказваў, што яго забіралі рукапісы. Павел Северінец расказваў, што яго забіралі рукапісы. Колькі у цябе, вот я ведаю лічбу 22, вот раскажы мне пра гэтую лічбу, нам пра гэтую лічбу падрабязней. 22 кніжныя праекты. Ну, 22 праекты ўвогуле, там з іх не ўсе кніжныя, калі казаць пра кніжныя, там 18. Гэта лічба нічога не кажа, ну, проста ўявіце, што ёсць 3 гады, і 3 гады няма нічаго рабіць. Але ёсць папера, і часам ёсць асадка, і можна іх здабыць. І вось у мяне, ну, прыкладна, я палічыў, каля 5000 старонак, у кожную клетачку было штосьці напісана. Ну, магчыма, гэта ўсё графаманскі нейкі эксперымент, але зараз гэта геніяльна, таму што іх няма. Вот, разумеется. І там, ну, што ў голову прыходзіла, то бок, як толькі з'яўляецца ідэя, гэта добры сродак пабавіць час. Вось захацелася пісаць п'есу ў вершах, пішу п'есу ў вершах. Захацелася пісаць фантастычны раман, пішу фантастычны раман. Захацелася пісаць там штосьці на юрыдычную тэматыку, пішу на юрыдычную тэматыку, і такім вось чынам гэта лічба 22 накапілася. Дзесьці у гэтых 22 праектах гэта, напрыклад, вершаваная п'еса, у меня такая «Вяртанне Багарне» называецца. Яна мне прыснілася, там удзельнічае Багарне, яго жонка, яго сябар, яго сын і конь. Чаму конь не ведаю, ну там гэта все, што бачу ў сне, я просто адпісаў потым вершамі. Там 50 сторонок. А, напрыклад, быў раман, там, які мне давялося 2 разы напісаць, бо 1 раз забралі, я не зразумеў, з першага раза яшчэ раз напісаў. Там 426 сторонок гэтаму рамане было. Ну, вось так. То бок быў тэкст, які ты напісаў, у цябе забралі, ты пасля яшчэ раз яго напісаў? Ну так, я все просил, дайте, калі ласачка, назад, я там хачу штосьці паправіць. Я ж думаю, што яны чытаюць увесь гэты час. Я чакаў нейкіх водгукаў, нейкіх там крытыка нейкая з'явілася. Але ў жніўні 25-го высветлілася, што не чытаюць, і што можна ўжо не спадзявацца, што дадуць назад. Я так крыху падумаў, а не ці быць гэтай нагоды роспачы, ну потым падумаў, што нічога цікавага за тое. Часу шмат, можна яшчэ раз напісаць. Ну так, у меня быў якраз шытачак і асадка, і вось я сеў і пачаў зноў пісаць. 22 дні. Я і першы раз 22 дні атрымалася, і другі раз 22 дні атрымалася, вось з раніцы да вечара сядзець і пісаць. І все, і зараз можна трэці раз напісаць. Зараз можна трэці раз напісаць. Пытанне, ці ты плануеш узнаўляць тыя творы, якія былі напісаныя і не дайшлі да чытача? Ну, насамрэч, я планую, але ведаеце, як з планамі тут у вас. Я ўвогуле не ведаю, как тут людзі жывуць. То бок, як можна штосьці планаваць, калі вось пачынаецца дзень, толькі хоп, ты прачнуўся, і ўжо дзень скончыўся. І вось все гэтыя актыўнасці нейкія... Час паскорыўся?
і час паскорыўся, і колькасць заняткаў паскорыла. Людзі вакол прыемныя, з імі хочацца размаўляць. Я ўсім казаў, ведаеце, першыя 2 месяцы я казаў: вось я хачу аднаўляць свае рукапісы, я хачу аднаўляць. Я не хачу ні з кім сустракацца, я хачу аднаўляць, сядзець рукапісы. Што я маю у выніку праз 2 месяцы? Я сустрэўся з вялікай колькасцю вельмі цудоўных людзей і хачу яшчэ сустракацца. З рукапісу я напісаў одно апавяданнечка. Вось, то бок я кажу, як, ведаеце, калі котку запярэць там, ці кота запярэць у кватэры на зіму, і потым яна выходзіць пасля зімы, там бачыць трава, яна бяжыць, гэтую траву пачынае есці. Вось, і я хутчэй за ўсё прыкладна так функцыяную. То бок статус рэжым інкамунікада, калі я пісаў рукапісы і звыкла кажу, ну мне зараз трэба пісаць, але мае дзеянні выдаюць, што мне не трэба пісаць, мне трэба з людзьмі камунікаваць. І ўсе хожу камунікую. Сябры, праявіце грамадзянскую адказнасць і дайце Максіму час напісаць. Калі ласка, не праяўляйце, сябры. Добра, то вяртаючыся да кнігі. Гэтая кніга была напісаная цягам першага года ўзняволення ў СІЗА, калі яшчэ была магчымасць, але таксама не наўпроставая, гэтыя тэксты адтуль перадаць. Вы можете сабе ўявіць вось просто аб'ём гэтай кнігі, колькі пісалася, і это тое, што толькі 1 год, а пасля яшчэ было шмат гадоў у інкамунікада ў тым ліку. Ну так, я ўсё мераю за камеронах, што там вось гэтыя страчаныя кнігі, там нейкія 4 за камерона, нейкія там 4 з паловай за камероны. Менш за камерон ніводнага няма, ну хіба што гэтае вяртанне багарнае. Але вось гэта першая спроба, магчыма, яна і самая ўдалая, таму што яна была такая, ну, не вельмі сур'ёзная, то бок я проста, вось што было ў галаве ў гэты час, я садзіўся і з галавы на паперу кожны вечар даставаў. То бок гэта пісалася вельмі лёгка, вельмі проста, і нават вось парадак тых апавяданняў, якія там ёсць, гэта не нейкі канцэпт, а проста вось як яны з'яўляліся ў галаве, так яны і выліваліся на паперу. Так яны і засталіся, бо ніякай рэдактуры не было. Што выйшла, то і надрукавалі. І таксама тут у гэтай кніжкі, апроч за камерону, з якім шмат хто, пэўна, знаёмы, і, можа, бачылі цудоўны праект купалаўцаў, які зусім іншы твор, таму што яны зрабілі свой самастойны твор. Там музыка вельмі добра пасуе, там вось гэтыя ўсе жэсты, вось гэта, як перадаць тое, што адбываецца, яны там дзесьці позіркам, дзесьці нейкім дотыкам да гледача перадаюць. Дык вось, апроч за камерона, тут яшчэ вось гэтай кніжачкі ёсць тое, што, ну, напэўна, я б ніколі не апублікаваў, таму што гэта былі як жарцікі, гэта былі як нейкія там, камусьці я ў паштоўцы напісаў там 4 радкі, камусьці я напісаў у жарт, мы проста стварылі там нейкую мюзікл, ну, насмех, і нават не спрабавалі нідзе прыхоўваць, а гэты шытак проста паклаў каперту і адправіў. Ну, я быў упэўнены, што цэнзар яго, як усе іншыя. А вось гэты сшытак, там, дзе цэлы мюзікл, ён прайшоў, і зараз ён таксама ёсць у гэтай кніжачцы. Вось, таму тут вельмі розныя творы, за некаторыя смешна, за некаторых моцарна, але ёсць і такія, якія нават зараз перашытываеш і думаеш, ну, нічога, нармалёва было. То я заклікаю цябе пачытаць, каб все ж таки далі слова творчасці тваёй, вершы пачытаць ці прозу пачытаць, тое, што табе хочацца зараз пачытаць. Пасля у нас будзе яшчэ кароткі раунд пытанняў-адказаў, і далей, можа быць, ты паспяваеш. Можа, і паспяваю, калі дазволіце. Пачытаць, ну, тое, што ў гэтай кніжкі я чытаць не буду, калі хто захоча, тут я ведаю, ёсць выдавецтва «Полацкія лабірынты», у іх ёсць там стэнд, ну, магчыма, чыталі. Шмат хто гэтую кнігу ўжо набыў, і калі людзі сюды прынеслі, то таксама можна будзе атрымаць аўтограф, а хто не набыў, ёсць магчымасць набыць і зноў жа атрымаць аўтограф аўтара. Вось што, аўтографаў у мяне з сабой дастатковая колькасць, таму калі каму трэба, там мы дзесьці знойдзем каморку, каб можна было гэта рабіць нікому не замінаючы, і там аўтограф наробім. Дык вось, я б з задавальненнем парасказваў пра кніжкі, якія я яшчэ напісаў, таму што расказваць значна прасцей, чым пісаць іх наноў. А калі прачытаць нейкія вершыкі, ну, магу прачытаць
я вось згадаў адмыслова для гэтай імпрэзы 2 вершыкі. Я не так шмат вершаў пісаў, як на той жа валадарцы. Мне больш уходзіла ў гэтыя аб'ёмныя тэксты. А вершыкі з'яўляліся, калі была нейкая нагода. І вось 2 такія нагоды былі. Адна нагода, гэта быў яшчэ 22 год. Я толькі даведаўся пра тое, што лісты, якія пішуць палітвязням, якія палітвязні пішуць не блізкім сваім там, родным і сваякам, а якія, напрыклад, для сяброў пішуць, для сябровак, што яны ўсе паляцца. Ну, можа, гэта паданне, але калі лагічна падумаць, нічога іншага гэтымі лістамі рабіць нельга, таму што такая іх колькасць, што захоўваць няма ніякай магчымасці. І вось гэта, здаецца, было альбо акурат на, ну, можа, і не 14 лютага, але добра пасуе да 16 лютага. Я спрабаваў у гэтым вершыку паказаць той роспач. Ведаеце, вельмі балюча, асабліва для маладых хлопцаў, якія там зняволены знаходзяцца, яны пішуць сваёй дзяўчыне, а дзяўчына гэта пакуль не жонка, не сваяк, не родны чалавек з пункту гледжання там адміністрацыі, і таму ўсе гэтыя лісты знікаюць. Вось. І як нейкае віншаванне ці не віншаванне, а тлумачэнне таго, што адбываецца, быў такі маленькі вершык напісаны пра тое, што адбываецца з гэтымі прывітаннямі, з гэтымі лістамі, у тым ліку валентинкамі, якія спрабавалі даслаць на дзень святого Валентина. З полымя ў комін і белым блакіце, дымам над дахам да хаты, спаленых словаў аблокі лавіце, любыя нашы дзяўчаты. Бачыце, вьюцца з калючых дратоў, думках пяшчотныя ружы. Вы нам даруйце, што словы з лістоў дымам над комінам кружаць. Родных віншуем са святам вясны, сонца паўстала над плотам, дотак прамення яго — гэта мы, промені з бірашкі жоўтым. Думкі пра родных над дахам да хаты, дымам складаецеся ў сэрца. Хтосьці лісты да вас, нашы дзяўчаты, паліць не можа сагрэцца. Дзякуй. І, ну, ведаеце, вершы, калі пішуцца ў такіх месцінах, звычайна гэта вершы вельмі зрэдку даецца штосьці напісаць пазітыўнае. Ну, звычайна гэта такая сублімацыя, ну, трэба з гэтай дрэннай думкі трэба дастаць з галавы, пакласці на паперу і забыцца, таму што калі ты гэта зрабіў, становіцца значна лепей. Ну, прынамсі, у мяне так атрымліваецца, што гэта такая тэрапія, вершаваная тэрапія, і чым складаней сітуацыя, тым больш такімі тэрапеўтычнымі атрымліваюцца вершы. І вось у нас, тут у мяне ёсць сябар зараз у Варшаве знаходіцца, Сергей, магчыма, шмат хто яго ведаеце, мы сядзелі з ім разам на ПКТ, і ён збіраўся выходзіць на волю. Заставалася літаральна тыдзень да таго, как яго ўжо вызваляць. У мяне заставалася там яшчэ до 30-го года, у мяне і зараз застаецца до 30-го года, калі там штосьці не перагледзелі. З якім статусам цябе вызвалілі? Я не ведаю, ці вызвалілі мяне. Мой я збег, адкуль я ведаю. Мяне паднялі людзі, выпнулі з гэтай турмы, пасадзілі, апранулі мяшок на галаву і адвезлі ў Украіну. То бок гэта не амністыя, не памілаванне, гэта невядома што. Твой тэрмін, магчыма... Я потым прачытаў у інтэрнэце, што гэта памілаванне, але, пэўна, па іншай працэдуры, не па той, якой прапісаная. У заканадаўстве, так? Ну, па больш зручнай для мяне працэдуры, таму што не трэба пісаць ніякіх там папер, можна проста взяць і разумець, ты свабодны. Але нават даведку пра тое, што вызвалены, нікому не далі. Ну, мне і пашпарту не далі, мне далі даведку, што я Максім Знак. Дык вось, пра гэты вершык, другі, гэта тое, ну, чалавек жа заўсёды сябе спакойвае чымсьці. Вось сядзіць ён там в гэтай каморцы, трэба падумаць, што гэта вельмі добрыя умовы, знайсці у чым цымус сядзення ў гэтай камеры. І вось у Сергея Гуня быў дзень народзіны, я яму гэты вершык напісаў, ён яго здолеў вывучыць і вынесці, і так сталася, што я дагэтуль памятаю яго, хаця думаю, што забудуся праз дзень. І вершык пра тое, што там адбывалася. Ведаеце, у Закамероне там гэты канцэпт растлумачваецца, што кожная камера — гэта сусвет свой.
Але на валадарцы ў сусвеце там некалькі жыхароў існуюць. На ПКТ ці ў шыза гэта звычайна такія сусветы, як у маленькім прынцы, там дзе на планеце жыве адзін толькі чалавек. У гэтага чалавека там у галаве адбываецца все што заўгодна, і часам людзі вар'яцеюць. Там якраз у той час, калі я гэта пісаў, у нас было два такіх выпрабавання. Па-першае, вельмі гучна ўключалі музыку, часам класічную, і гэта ўспрымалася, мне вельмі падабалася, а кімсьці ўспрымалася як катаванне. І яшчэ быў чалавек, які заўсёды, такі дзядзька пад 50 гадоў, ён заўсёды плакаў і клікаў маму. Казаў: мама, прыйдзі, забярэ мяне адсюда. І вось ён гэта рабіў там і днём, і ноччу. Вельмі так дэпрэсіўна ўсё гэта выглядала, і мы ўсё запыталі, чаго яго не забяруць вар'ятню. Нам тлумачылі: дык ён жа не вар'ят, ён проста сумуе. А так у яго ўсё нармалёва за галавой. Дык вось, ну гэта я проста так распавёў, каб было зразумела, пра што ў вершы гаворыцца. Гаворыцца пра то, што чалавек хутка выйдзе адсюль і будзе нейкім іншым месцам, дзе таксама будуць нейкія выпрабаванні, мо не такія, як у ПКТ, але таксама вы ж ведаеце, што тут нам хапае выпрабаванняў. Уяві, хоць цяжка гэта ў бетонным сутарэнні, што аднойчы пойдзеш у лета і сустрэне вызваленне, больш вялікі за пакоі, больш вялікі за будынкі, больш вялікі за ўсё тое, што трымае дрот у аддымках, больш за ўсе драты і межы, і краіны, і сусвету, неабсяжны, як належыць. Мы завем яго сусветам. Адзіноты не адчуеш, бо ўнутры ёсць усё, што звонку. Ён у сэрцы. Голас чуеш? Не радыйную калонку. Не вар'яцкі лямант мама, не загады пільнай варты. Голас чуеш? Ён той самы. Толькі гэта слухаць варта. І вось адказ, гэта все я пытаюсь адказаць на пытанне Тацяны, якое было, што я рабіў у Інкамунікада. Ну вось гэта я рабіў. То бок, калі ты разумееш, што ўсё, што ў цябе было ў жыцці, все падарожжа, все сябры, родныя людзі, все нейкія праекты, ідэі, што яно дагэтуль з табой ёсць, і што гэта ніхто ў цябе забраць не можа, ну, што б яны там з табой не рабілі, то гэтага дастаткова, каб гэта ў сябе пачуць, убачыць і каб з гэтым неяк жыць. Ну, вось гэтым я і займаўся. Творчая рэзідэнцыя была вельмі плённая. Я б не назваў гэта творчай рэзідэнцыяй все ж таки. Ну, то бок гэта, как это, не благодаря, а вопреки, як кажуць. То бок нельга сказаць, што былі вельмі спрыяльныя умовы для творчасці, але з пункту гледжання таго, што больш нічога не заставалася, так, былі спрыяльныя умовы для творчасці. І першая твая кніга, яна з'явілася вось у выніку гэтых твораў, у выніку гэтага твайго досведа. Але я хачу вярнуцца да 20-го года і раскажы крыху пра тую творчасць, якая была да 20-го года, чым ты займаўся, на чым ты канцэнтраваўся, і ці ты адчуваеш розніцу паміж сваёй творчасцю, паміж творчымі метадамі. Ясна, што тэмы, безумоўна, іншыя былі. Ну, до 20-го года я в асноўным займаўся тым, што часам спяваў песні і рабіў песні. Нават у мяне нейкія там студыйныя альбомы былі, выступы на нейкіх фэстах, але ўсё гэта такое было як хобі, як занятак для душы, той вольны час, які застаецца ад працы. А праца у мяне была юрыдычная, і юрыдычная праца і выкладчыцкая, і практычная, і так далей. А вось, калі казаць пра занятак мой ужо ў зняволенні, то ніякага іншага занятку прафесійна. Спачатку я быў прафесійны пісьменнік, я пісаў лісты. Ну, вось на валадарцы у мяне занятак быў такі, што я лісты пісаў, і 7500 лістоў я напісаў за час ось знаходжання там. То бок я раніцай
уставаў, станавіўся да гэтай донары, бо ну, стол был, нельга было занимаць. У меня была вольная другая нара, і я стоячы там стаяў да таго часу, пакуль лісты не сканчаліся. Там магло быць 20 дзень, магло быць 50 у дзень. Пакуль не сканчаліся, я стаяў і пісаў. І гэта была вельмі добрая прафесія пісьменніка. Вось. Але мяне пазбавілі гэтай прафесіі. Спачатку мне пазбавілі прафесію юрыдычнай, потым мне пазбавілі пісьменніка лістоў прафесіі. І тады я ўжо пачаў пісаць вось все астатняе. І мне здаецца, ну я ў гэтым не ўпэўнены, але мне здаецца, што кнігі, якія ствараліся вось у гэтых умовах, яны атрымаліся вельмі такімі глыбокімі. Я не ведаю, ці змагу я паўтарыць гэта зараз, бо іншы склад настрою. Але перш чым нейкую кнігу рабіць, я там маляваў нейкія графікі, мапы, там таймлайны. То бок у мяне спачатку 10 месяц яно ў галаве уладкоўвалася, і я збіраў такія кавалачкі пазлу, а потым садзіўся і, не адрываючыся ўжо з гэтых кавалачкаў, нешта збіраў разам. То бок так сур'ёзна я ніколі не займаўся ніякай творчасцю. Гэта ўпершыню, ну, мой апошні раз. Я хочу толькі выказаць спадзяванне, што ты ў сваім сённяшнім прафесійным іншым жыцці знойдзеш час прафесійна таксама займацца творчасцю, каб гэта зноў не стала хобі, каб ты мог узнавіць гэтыя праекты і, можа быць, таксама арыентавацца на новыя тэмы. Я, як выдаўчыня, ад цябе гэтага шчыра чакаю і думаю, што не толькі я. Дзякуй. Ну, я чуў, што ёсць такі для пісьменнікаў дэвіз: можаш не пісаць, не пішы. Вось, мне здаецца, што я ўсё ж такі не змагу не пісаць, таму буду пісаць. Ёсць Але таксама трымаюся пакуль. рознага кшталту творчай рэзідэнцыі, напрыклад, там за арктычным колам, за палярным колам у Свальбардзе, там таксама можна вельмі добра пасядзець у адзіноце, у палярнай ночы і папісаць. Не, калі што, калі каму цікава, то ў кожнага ёсць прыбіральня дома. Вось у прыбіральні можна запярэцца, но на вікенд хаця б, каб пачуць, як гэта ўсё адбываецца. Мы пагаварылі пра прафесію пісьменніка ў зняволенні, а раскажы крыху, можа быць, некалькі словаў пра прафесію чытача. О, гэта мне больш падабаецца прафесія, яна вымагае менш высілкаў, і не трэба шукаць заўсёды паперу і асадкі, трэба толькі шукаць кніжкі. Мне вельмі пашанцавала, што я мог пісаць заявы на бібліятэку, і я бачу каталог бібліятэчны, таму кожны тыдзень да мне прыходзілі новыя кніжкі, і звычайна гэта былі тыя кніжкі, якія я сам замаўляў. Ну, мо дзесьці я не трапляў там па назве, па аўтару тое, што хацеў, але на 90% тое, што я замаўляў, гэта былі добрыя кніжкі. І ў гэтым сэнсе я вельмі шчаслівы. Мне 5 кніжак, конечно, не хапала на тыдзень. Бо норма 5 кніжак, ты не можаш замовіць больш за 5 У кніжак. камеры не можа больш знаходзіцца за 5 кніжак. То бок, калі ёсць свае, ну, прабач, тады ўсё. Але калі да цябе ў камеру садзяць яшчэ каго-небудзь, у меня было такое, што да мяне, ну, 2/3 часу я адзін быў, менавіта ў ПКТ, а астатні час там да мяне суседзяў нейкіх накіроўвалі, і з гэтымі суседзямі можна было яшчэ і на іх взяць 5 кніжак і прачытаць іх 5 кніжак. Ну, таксама былі там нейкія хітрыкі, можна было сярод тыдня там штось, нейкі чэндж зрабіць. Карацей кажучы, я вёў гэты ліст кніжак прачытаных, там, калі выходзіў, дзесь 1596 там, 1596. ну, гэта вот з першага дня на Валадарцы до апошняга дня, які там быў. Вось, і там розныя вельмі былі кніжкі, але вельмі шмат добрых кніжак, бо гэта калонія, дзе ўсе іншаземцы бываюць, і там у гэтай калоніі шмат было кніг на замежных мовах, пакуль іх то не знішчыліся, то не вывезлі. То бок я там на 10 мовах мог кнігі знайсці і чытаць. Таксама там быў добры ініцыятыў, вось Кныровіч Аляксандр там так быў на гэтай калоніі до таго, як все пачалося, і яны там паспелі зрабіць нейкі кніжны клуб, і там, ну, такія сапраўды добрыя кніжкі засталіся ад тых хлопцаў, якія сядзелі там, напрыклад, ну, каб разумелі ўзровень, напрыклад, Пікетці «Капітал у 21 стагоддзі», вось кніжачка ляжыць там на зоне. Ну, вось адна з тых, якія апошнія да мяне трапілі. Таму ў гэтым сэнсе, як чытач, я цалкам задаволены сваім вопытам, і гэта
На жаль, я зараз не магу, у меня гэта спіса, што я прачытаў. Бо яго таксама забралі. Ну, з таго, у чым былі літары, я вось цюбік з зубную пастай вынес. Все іншае з літарамі І там на забралі. шмат якіх мовах, але тэкст вельмі такі кароткі. А ўсё астатняе засталося там. Лісты засталіся, малюнкі, нават калі не літары, там, ну, любое штосьці з творчасцю, нават тыя лісты, якія мне захаваліся, што мне яшчэ пісалі родныя, іх нават новых не было, старыя я перачытываў, але нічога гэтага вынесці не далі. У нас застаецца 7 хвілін, і я бы хацела усе гэтыя 7 хвілін прысвяціць, даць магчымасць тваёй творчасці, творчаму голасу, і прапаную взяць гітару і перайсці да актыўнага выканання. Як скажаце? Мы паслухмяныя людзі. Пакуль яшчэ Максім робіць усё, што яму скажуць. Ну, не ўсё. Толькі не кажы пісаць. Так, чутно мяне, да? Выдатна. Ну, калі у нас ёсць 7 хвілін, одна, две, давайте пачну. Я ўжо пачаў распавядаць пра тое, што здараецца у чалавека у галаве, калі ён сядзіць шыза, і лепш за ўсё ў гэты час з нейкімі прыемнымі людзьмі мець стасункі. Ну, а прыемных людзей у галаве заўсёды дастаткова. Вось з'явілася раптам, я ўпершыню пісаў песні без гітары у шыза. Спачатку я пачаў з таго, што пачаў перакладаць там усё, што мог згадаць, ангельскі на беларускую, там рускі на беларускую, свае беларускія на ангельскую, а потым адкульсьці палезлі і мелодыі таксама. Вось адна з іх, песня пра андалузку такая з'явілася, вельмі цікавая. Я сяжу у тайзе і кармлю камароў, ты пуэбла сваім снедаеш асьміногам. У мяне нармалёва, но я жыў ды здароў. Ну а ты-то як ты, скажы заради Бога. Андалузка моя, сонейка паўднёвае, як пашэнціла мне ў жыцці, што з табой знаёмыя. Андалузка моя, лёгкая ды гнуткая, без цябе я загнуся тут, гэта 100%. У цябе там лагуны, у мяне балаты, зрэшты сутнасць адна, ды у цябе перавага. А у нас тут хапае несалёнай вады, але ж ёсць камары, а ў іх іншая смага. Андалузка моя, з чаго ты усміхаешся? Пэўна смешна табе, што ты мне так падабаешся. Андалузка моя, самая прыгожая, ну калі ўжо да цябе паеду падарожжае. Уяві падарожжа, ну, напрыклад, Парыж. Гэта як ад мяне тут да вёскі бліжэйшай, толькі ты самалётам, напэўна, ляціш. Ну, а мы пляцакі падымаем на плешы. Андалузка моя, валасы кудзеркамі, дзе пабачымся мы з табой, скажы ты мне, дзе калі. Андалузка моя, ты ў тайгу не прыязджай, лепей я да цябе ўжо, калі ласка ты чакай. Мяне крыху бянтэжыць лінгвістычны бар'ер. Ты же ведаеш, я ў мовах не Копенгаген. Нам за ўсё 5 словаў тут хапае цяпер. Што сказаць, што за словы, ты не звяртай ты увагі. Андалузка моя, твою мову вывучаю,
Вось скажи, як по-андалузку я тебе кахаю. Андалузка моя, вугільчиками вочы, то яскравым огнем горать, то цудом дзіўнай ночы. Вось і ўсё, ужо час, напишу пры нагодзе. Ты глядзі без мяне, не сумуй і пішы, толькі пошта да нас, шкада не даходзіць, ды лісты, як і песні, пішуцца для душы. Андалузка моя, самая лепшая, толькі учора прыдумаў я цябе вось гэтым вершыкам. Андалузка моя, сапраўдная такая, ты такая живая, что так в жыцці не бывае. Андалузка моя, я ж сябе кахаю. Гэта глупства, ды веру я, што ты мяне чакаеш. Сапраўды чакаеш, андалузка моя, андалузка моя. Дякую. Ну, я ще одна хвилиночка, одна песенка. Ну, я ж кажу, што вось гэты заход у ШИЗО на 48 сотняў, калі абсалютна няма чаго рабіць, я ратаваўся тым, што рабіў пераклады. Гэта таксама цікава для гэтага мерапрыемства. Фэст пра вершы, пераклады. І перакладаў я ўсё, што мог згадаць. Вельмі шмат песен я ведаю на рускай мове. Зараз я даведаўся, што іх нельга спяваць, нават па-беларуску. Хаця яны зараз па-беларуску, і можна сказаць, нейкія трафейныя, але я тады вам праспяваю сённяшні дзень ўсё ж такі ўсіх закаханых, і ёсць адна з самых славутых песен пра каханне, гэта «Учора». Пэўна, існуе шмат перакладаў на беларускую мову. Вось у мяне з'явіўся такі. І ведаеце, усе песні, якія я перакладаў, няважна пра што, пра каханне, пра свабоду, пра турму, вельмі шмат песен пра турму, дарэчы, у сусветнай традыцыі. Гэта ўсё атрымлівалася песні пра нас. Вось я не ведаю, як гэта, але вот Бітлз таксама, калі яны там спявалі, яны таксама спявалі пра нас. Я гэта зразумеў, толькі перакладаючы «Yesterday». Вчора я быў свабодны ад турбот сваіх, але сёння зноў я бачу іх. Сустрэўся з раптам з учора я. Сёння я не такі зусім, як быў раней. Цень самоты ў думках у мяне. Сустрэўся з учора раптам я. Чаму яна сышла ад яе, мне не пачуць. Штось я не так сказаў, і як учора мне вярнуць. Учора я так каханне з лёгкасцю гуляў, дзе б схавацца зараз, веру я, так веруся ж ва учора я. Чаму яна сышла ад яе, мне не пачуць. Штось я не так сказаў, і як учора мне вярнуць. Учора я у каханне з лёгкасцю гуляў, дзе б схавацца зараз, веру я, так веруся ж ва учора я, так веруся ж ва учора я. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Я нагадваю, што набыць кнігі можна тут і пасля падпісаць іх у суседнім пакойчыку.
А таксама у нас ёсць 3 цішоткі з Максімавай выявай, і Максім можа пакінуць на ёй таксама аўтограф. За донат на пен можна яе атрымаць. Дзякуй. Так, цішоткі, вось Тацяна не растлумачыла, донат на пен, цішоткі мне ўжо не патрэбны, але ёсць яшчэ людзі, і для іх цішоткі трэба на новыя надрукаваць. Все грошы, якія будуць сабраны з гэтых цішотак, яны пайдуць на друк новых цішотак. Дзякуй вам вялікі. Да, я зараз пробегу. Можна таки стояти? Выключали? Я там вам написал, все выделили. Да, мне сказали уже. Ну, когда? Ярослав, тоді, ну хай тут просто народ поговорить. Тоді можуть чи справді от це мені питання задати, як відгукаються колоси у моїй творчості. Ну, добре було б вже. Добре було б. Давайте. І дайте слово тоді Ярославу, видавцу. І будемо хвилину чекати, поки запрошуємо на наступну нашу зустрічу. Зовсім недавно вийшло ось таке шиковніше просто видання Владимира Короткевича, романа «Колоси під серпом твоїм». Першиню у непоцензурним варіанті видадено у Білостоку, і тут серед нас присутнішують видавець, керівник фонду і інтернет-бібліотеки Комунікат.орг Ярослав Іванюк. Добрий день. И письменник, прозаик, поэт, эссеист Владимир Орлов. Але ласка. Добрий день, шановні сябри. Вельми ради бачити вас усіх тут, людей, які зацікавлені білоруською літературою, білоруським письменством, білоруськими книгами, де не тільки поезією, але наогул білоруською літературою. Komunikat wydaje kniги od 2021 roku. Тут уже сьогодні з самої раниці знов мене попракнули, też reklamował свою бібліотеку. Біражи лес, читай книги на komunikat.org. No, czas przyszedł taki u 20 roku, kiedy szmat kto z Białorusów zjechał po zamierze swojej krainy, nie po swojej woli i zastał się tam. Potrzebne byli rzeczy takie, do jakich można było dokranąć, jak do niczego swojego, niczego białoruskiego. I właśnie mianowita kniги byli tym, do czego najbliżej tym Białorusom, jakie zjechali i najprościej można było tym zająć się, zacząć wydawać kniги potrzebne Białorusom. Zaczęliśmy z kniги «Гей бен гіном», to roman Władimira Nieklajewa, jaki wtedy nie mógł wyjść u Białorusi. Usie niezależne białoruskie wydawcy, jakie jeszcze byli wtedy u Białorusi, oni odmówili się od wydania tego romana, тому что, małlał, no my wydadzimy takiego autora, nas zaczyniać. I oni nie wydali tego autora. «Гей бен гіном» wyszedł poza mierzami Białorusi, ale usiąż taki u Białorusi nie zastało się
амаль ніякага незалежнага выдаўца, а цяпер пасля заўчаснага адыходу Рамана Цімберава, з якім учора развіталіся ў Менску, ну там вобмаль гэтых незалежных выдаўцоў засталося. Ад гэтага часу выйшла шэраг розных кніг і новых, і перавыданняў, у тым ліку сённяшняга нашага госця таксама Уладзіміра Арлова, больш за 10 кніг. І ад гэтага часу на працягу 4 гадоў з нечым камунікат выдаў больш за 70 друкаваных публікацыяў. Адна з навейшых гэта менавіта «Каласы пад сярпом тваім» Уладзіміра Караткевіча, тэкст бесцэнзурны. Я падумаў пра выданне гэтай кнігі яшчэ ў 2023 годзе, калі прыйшла інфармацыя, што «Каласы пад сярпом тваім» выкінулі з школьнай праграмы ў Беларусі. Праўда, на гэтае месца паставілі іншую кнігу Караткевіча, але тым не менш «Каласы пад сярпом» выкінулі. Я ўжо тады падумаў, што гэтую кнігу варта выдаць таксама па-за межамі для тых беларусаў, якія, магчыма, не сутыкнуліся з гэтай кнігай, пражываючы ў Рэспубліцы Беларусь. Папрасіў да супрацоўніцтва Валанціну Андрэеву з выдавецтва «Гутенберг». Яна пісала навуковую працу менавіта пра «Каласы пад сярпом тваім». Яна адшукала усе магчымыя тэксты гэтага раману ў беларускіх архівах, і дзякуючы таму гэтая кніга атрымалася такой, як атрымалася. Гэта не толькі пазацэнзурнае выданне, таму што пазацэнзурныя выданні «Каласоў пад сярпом тваім» яны ўжо былі. У 25 томніку таксама ўжо ёсць непадцэнзурнае выданне «Каласоў пад сярпом тваім», але так як тут Валанціна Андрэева напісала ў анатацыі да гэтай кнігі, пісаў гэты тэкст аўтар смелы, але аддаваў у друк чалавек, які ведаў, што можна зрабіць, а чаго не можна. Рэаліст проста аддаваў у друк. Таму яна, кіруючыся сваім досведам як рэдактаркі, як выдаўца, спрабавала з гэтых варыянтаў тэкстаў, якія таксама друкаваліся ў гэтым 25 томніку, вярнуць тыя словы, якія у гэтых выданнях яшчэ савецкіх яны зусім не маглі прагучаць. Можна сказаць, яны тады былі пасэ. Але калі мы скажам, што гэта былі словы беларусы, Беларусь, Падняпроўе, што яны былі пасэ тады, ну гэта проста толькі пусты смех можа выклікаць. Ну добра, няхай слова «маскаль». Яно магло тады быць пасэ. Цяпер яно гучыць ужо зусім нармальна, хаця лічу і тады гучала нармальна, бо датычыла яно ўсё ж такі гэтага часу 19 стагоддзя перад паўстання Кастуся Каліноўскага. Шырэй вядома і пра тое, што тут у гэтай кнізе, можа не тое, што новага, бо тут, так як Валанціна Андрэева гаворыць, няма нічога новага ў параўнанні з тым, што друкавалася ў 25 томніку сабраных твораў Уладзіміра Караткевіча, які пачаў выдавацца бадай у 2018 годзе. Але гэтая кніга сапраўды звернутымі некаторымі словамі, некаторымі момантамі, такімі, якія не ўвайшлі вось у гэты асноўны змест у 25 томніку. Шкада, што сёння не здолеў да нас прыехаць спадар Александр Фядута. Ён нядаўна зусім у Еўра-радіо у размове з Змітром Лукашуком, які цяпер перад намі на каленах тут стае. Ён сказаў, што «Каласы пад сярпом тваім» гэта галоўная кніга беларускай нацыі. Гэта я тады зразумеў, што сапраўды я не памыліўся, выдаючы гэтую кнігу. І мушу сказаць, не то што мушу, трэба сказаць, што гэта кніга ёсць у топе продажы на камунікаце,
тут до мяне дайшла таксама такая інфармацыя, хаця праўда я гэтага не чытаў, мне сказалі, што калі Святлана Ціханаўская была ў кнігаўцы, то для яе там менавіта перадалі інфармацыю, што ў кнігаўцы каласы таксама прадаюцца выдатна. Ну, нават я пачуў, не чытаў, адразу гавару, можа Наста, якая тут ёсць, мяне выправіць, што нават лепш, чым Гары Потэр. Так што, ну, гэта, напэўна, ёсць кніга, нашая кніга, беларуская кніга, якую павінен прачытаць кожны беларус. Я таксама размаўляў пры нагодзе святкавання гадавіны выбуху паўстання 1863 году на землях Беларусі і Літвы, а таксама з нагоды гэтыя святкаванні былі чарговага дня народзінаў Кастуся Каліноўскага ў Мастаўлянах з іншым палітвязнем, які распавядаў мне, што ён мог яшчэ на Валадарцы чытаць гэтую кнігу ў турэмнай бібліятэцы. Праўда, ён прачытаў толькі першую кнігу, таму што другую нехта выдзер з-пад вокладкі. Ну, хацеў, пэўне, забраць з сабой у камеру. І гэты палітзняволены таксама гаварыў, што ён абсалютна падтрымлівае словы Александра Фядуты, што гэтая кніга сапраўды дапамагала палітзняволеным у гэтых цяжкіх, вельмі складаных умовах. Тады мне так падумалася, што ў 23-м годзе Міністэрства адукацыі ці асветы ў Беларусі выкідвае гэтую кнігу з школьнай праграмы, а вось у турмах яшчэ гэтая кніга знаходзіцца на бібліятэчных паліцах і можна ёй пакарыстацца. Ну, пэўне ж пасля выказвання Александра Фядуты, пасля іншых тых, калі яна яшчэ там заставалася да гэтага моманту, то мяркую, што цяпер гэтую кнігу там ужо абсалютна не знайсці. Сёння мы вырашылі гэтую кнігу прадставіць, прэзентаваць вам разам са спадаром Уладзімірам Арловым, беларускім пісьменнікам, паэтам, эсеістам, якога, так як я згадаў, кнігі «Камунікат» выдаў ужо больш за 10 і рыхтуем чарговыя яшчэ кнігі. Таксама Уладзімір Караткевіч стаў адным з герояў ягонай кнігі, выдадзенай «Камунікатам» імёны свабоды. Я хацеў бы распачаць з вамі размову ці вашае выступленне ад пытання пра тое, якую ролю ў вашым асабістым творчым жыцці адыгрываў Уладзімір Караткевіч і ягоныя творы. Ведаеце, мне не пашанцавала у маім полацкім школьным дзяцінстве, юнацтве, ні з настаўніцамі беларускай мовы, ні з настаўніцамі гісторыі. Для іх гэта была не місія іх дысцыпліны, а гэта была нялюбая праца, як я даволі хутка зразумеў. І я скончыў школу і паступіў на гістарычны факультэт БДУ, вельмі далёкім ужо 70-м годзе, не ведаючы такога імя Караткевіч, не кажучы ўжо пра ягоную творчасць. Хоць потым я высветліў, што нам павінны былі задаць, але не задалі, для пазакласнае чытання раман «Каласы пад сярпом тваім». Вот на апошнія летнія школьныя вакацыі пасля 9 класа. І «Каласы пад сярпом тваім» я прачытаў ужо студэнтам, дзякуючы свайму найлепшаму сябру Геннадзю Кулажанку, ну, сыну вядомага вельмі чалавека, эканаміста, прафесара, які потым у ценевым кабінеце БНФ быў, Уладзіміра Кулажанкі.
Один и другие, на жаль, уже герои моих именов свободы, где я оповідаю толькі про тых, чий жыццёвы шлях скончыўся. Мой налепшы сябар Геннадь не вярнуўся з Афганістану, але вот менавіта ад яго я атрымаў каласы пад серпом тваім. І зараз я зраблю такое невялікае адступленне і скажу про тое, ну, што існуе безліч дэфініцый гісторыі, так? І там з часоў антычнасці, што гісторыя – гэта настаўніца жыцця, хоць як і мы ведаем, яна урэшце не вучыць. Вот. І Александр Дюма казаў, што гісторыя – это цвік, на які ён вешае свае палотны. А Наполеон казаў, што гісторыя – гэта плоть часу. Хтосьці называў гісторыю кнігай, якую пішуць пераможцы. Вот мой улюбёны Мілан Кундара. Недавно я прочитал яго такое вызначэнне, ну просто вусціснае. Вот подзялюся з вами, што гісторыя – гэта дама безаблічная, неўцямная, вандруе ў захмар'і, забаўляецца непрадказальнымі сюжэтамі, нястомна хлусіць, зневажае, здзекуецца, часам жартуе, заходзіцца ад рогату. Але мне найбліжэй з усіх вядомых мне дэфініцый словы французскага гісторыка Жюля Мішле, што гісторыя – гэта ўваскрашэнне, што ўваскрашаючы як бы мінулае герояў тых даўніх дзён, нацыя зноў і зноў як бы узнаўляецца, зноў і зноў воскресае, і гэта вельмі, вельмі вот для нас беларусаў важна, таму што мы сапраўды, вяртаючы гісторыю, ну, вяртаемся да саміх сябе, як да народа з еўрапейскай гісторыі. Я не паспеў запытаць у Караткевіча, якое вызначэнне гісторыі яму было б найбліжэй, але я думаю, што ён бы пагадзіўся, мяркуючы па яго творчасці, вот з Жюлем Мішле. І ён сапраўды уваскрашаў для беларусаў іх гісторыю, еўрапейскую гісторыю. І ён працаваў у свой час, ну гэта не я сказаў, гэта сказалі старэйшыя калегі, ён працаваў больш плённа ў гэтым сэнсе, чым Інстытут гісторыі Акадэміі навук. Ну і вось для нас, студэнтаў, гісторыкаў, якім выкладалі тады гісторыю, дзе дзейнічалі серыя, безаблічныя народныя масы, гісторыю, дзе не было герояў, гісторыю густа замешаную на этих імперскіх міфах, падхопленых потым савецкай гістарыяграфіі, таму што Савецкі Саюз быў працягам расійскай імперіі. Мы павінны гэта выразна ўсведамляць. Гэта быў працяг расійскай імперіі з каланіяльным прыгнётам, замаскаваным там новымі этими лозунгамі, там і з русіфікацыяй. Ну і вот, дзякуючы Караткевічу, нам адчынілася в акно ў свет іншай гісторыі. Не той, дзе не было герояў, а той гісторыі, якая была насычана якраз гэтымі героямі, асветніцамі і асветнікамі, там паўстанцкімі правадарамі, князямі, воеводамі, авантурніцамі і авантурнікамі, без якіх не абыходзіцца ніякая гісторыя. І гэта для нас было вялікае шчасце, што якраз вот тады прыйшлі кнігі Караткевіча. Ну, я памятаю, калі прыйшла чутка, што заўтра будуць прадаваць у цэнтральнай кнігарні на праспекце Ленінскім тады у Менску, значит, новую кнігу гістарычнай прозы Караткевіча з вякоў мінулых. Мы сарвалі лекцыю, таму што наш амаль увесь курс дружна рушыў туды. І ведаеце, такога ажыятажу я доўга не бачыў кніжнага. Людзі чакалі, пакуль адчыняцца дзверы, потым увайшлі ў кнігарню,
такая, ну, прыстойная чарга вельмі такіх аднадумцаў па гамбургскім рахунку пашахтавалася, людзі бралі па некалькі асобнікаў. Гэтыя дзяўчаты, гандляркі ашалелі проста. Яны цягалі і цягалі гэтыя пакункі, разрызалі гэтыя шпагаты, потым хтосьці запатрабаваў даваць толькі ў адны рукі па 2 кнігі, разумееце? Вот як там калісьці ў галодныя часы па адным бохане хлеба давалі. І потым мы шчаслівыя вярталіся у наш этой галоўны корпус тады, ну вот той, што на Дом урада, в этом будынку ён тады быў, хто на Дом урада глядзіць. І здарылася неверагодная рэч. Мы ідзем за тымі кнігамі, і па праспекце ідуць сланы. З Індыі прывезлі цырк, як высветлілася, і са станцыі вялі сланоў туды ў цырк. Ну і мы, ну, паглядзелі, ну, сланы прыйшлі, наступная лекцыя павінна пачынацца, і прыбег намеснік там дэкана, ну, па ідэалогіі тады не называлі, па дысцыпліне такі Кузьміч, адстаўны палкоўнік, і закаціў істэрыку. Як вы маглі сарваць лекцыю, каб паглядзець на несчастных слоноў гэтых, на этих несчастных жывёл? Вот. Яму там спрабавалі мы сказаць, што мы хадзілі, мы гісторыкі, мы хадзілі набываць кнігі Караткевіча, выдатную гістарычную прозу. Ён этой расеец, отставник там, який приземлился, мне сказал: не дурите мне голову, какие книги, какого Короткевича, побежали смотреть на слонов, разумеете. Вот. Ну, и, конечно, яны не только отчиняли нам в окно книги Короткевича у свет нашей европейской истории, а яны подводили до моменту истины, да, разумення того, што з народам, у якога адбіраюць гісторыю, а мы это пачыналі разумець, што нават нам, гісторыкам, будучым як бы выкладчыкам, які ў дыпломе будзе напісана гісторык, выкладчык гісторыі, нават ад нас гэтую гісторыю хаваюць. І з такім народам можна рабіць любыя самыя злачынныя, там, палітычныя і сацыяльныя эксперыменты. Ну і цяпер я вярнуся да Каласоў. Мой сябар, згаданы мною, даў мне эту кнігу і кажа: абавязкова прачытай. Ну, неяк лежала яна там, не знаходзілася часу. І проста анекдотычная такая была сітуацыя. Ну, гэта яшчэ да слоноў, да этой сарванай лекцыі, это першы курс яшчэ, так? А я думаю, ну, Каласы пад серпом твоим. Мне уявілася, што это, ну, штосьці будзе пра вёску, пра сялян, каласы, там, ведаеце, палі, вось, камбайны. Ну, сорамна прызнацца, ну, так было, я не ведаў гэта імя. І я захварэў там, і, ну, больш не было чаго чытаць, в этом інтэрнацкім пакоі пачаў чытаць Каласы, а ён мне даў на 3 дні, хтосьці быў у чарзе яшчэ. Мне не спатрэбілася 3 дні. Я там чытаў дзень і ноч і проста ашалеў ад гэтага рамана. І менавіта пасля яго я перайшоў неўзабаве, спачатку з Геннадзем, потым у вузкім, потым ўсё больш шырокім коле на беларускую мову. І потым адкрылася ўжо іншыя пастасі творчасці Караткевіча, іншыя ягоныя кнігі. Ну, ведаеце, вот калі вярнуцца да вот это выказвання пра гісторыю Жюля Мішле, якое, я думаю, было блізкае Караткевічу, і уявіць сабе, якую ён паставіў перад сабой місію, то мне б тут хацелася, тым больш у нас паэтычны фестываль, хацелася б прачытаць верш, праграмны верш Караткевіча «Тавры», які у кнізе «Моя Іліяда» з'явіўся прыкладна тады, калі выйшлі Каласы. Тавры жылі, як усе народы, ваявалі, кахалі, гарэлку пілі, мудравалі, зліваліся з маці прыродай, насваволілі, навершавалі, пайшлі. Але так без слядоў нішто не знікае. І дасюль па абстарах сваёй стараны між людзей непазнаныя тавры блукаюць.
і не ведаюць самі, а хто яны. На муры, што незнанымі продкамі ўзведзены, пазіраюць, як козы на новый плод. А не д'ябла, браточки, про вас мы не ведаем, што вас несла ў горы, унізе цяпло, дрэмля Коска гора, дремлют тавру руины. Я стою и объявляю, что я не изгой, не поэт с белорусских узгорков синих, а постний тавр народа свайго. О, якая ганебнасць у гэтакіх згадках, о, які атрутны беспамятства дым. Крый нас, Божа, калі на нас нашчадкі паглядзяць, як мы на тавру глядзім. Это крэда Караткевіча тут, і гэта яго крэда пацвярджае вот галоўны яго твор «Каласы пад серпом тваім». Вы ведаеце, Караткевіча называюць романтиком. Я думаю, что это помылка. Караткевич быў у значнай ступені постмадэрністам. Яго дзікае паляванне караля Стаха адкрыта перагукваецца з сабакай Баскервіля ў Конана Дойля. Ёсць кнігі ягоныя, якія перагукваюцца са Стывенсоном, з Вальтером Скоттам, але гэта все было свядома. Это все было свядома, гэта працавала, это выдатна працавала на нацыянальную ідэю, на нацыянальную будучыню. Ну, зноў жа, у нас паэтычны фестываль, і я ўзаўчора прызнаваўся, што як для мяне Стрэльцов найперш все-таки прозаік, а не паэт, так для мяне і Караткевич найперш, ну, асабіста для мяне найперш і наймацней паэт, а не прозаік. Можете со мной спрачацца. Вось. Але я зусім не хочу недооценивать, ставіць пад сумнеў тое, што ён зрабіў у прозе, у гістарычнай прозе. Вось. І ведаеце, ну вот, што яшчэ хацелася б сказаць. Я вот згадваю тут у сваёй кнізе «Імёны свабоды» у аповедзе пра Караткевіча, як на святкаванні 75-годдзя ў Борска. Ну, тады яшчэ былі такія часы, яшчэ мяне запрашалі, ну, называлі там паслядоўнікам там, вось, майстра. На святкаванні вот этого 75-годдзя у музеі Караткевіча, калі хто не быў там, мы вернемся, з'ездзіце в Орску, это музей, цудоўны музей. Ён у тым доме, дзе была радзільня калісьці, дзе Караткевіч прыйшоў на свет. І паколькі сёння дзень закаханых, я яшчэ одну гісторыю раскажу. Пра Караткевіч сам пісаў. Са сваёй каханай дзяўчынай ён калісьці трапіў пад дождж. Яны схаваліся на ганку гэтай радзільні, і ён ёй сказаў, што ты ведаеш, калі-небудзь тут будзе мой музей. Так і сталася. Это факт. Так вот, на гэтым святкаванні да мяне падышоў чалавек з таким некідкім абліччам і кажа: «Вы, Орлов, я уже 2 дня наблюдаю за вами, и вы постоянно чем-то недовольны». Но я сапраўды быў незадаволены, што шмат каго з жывых сяброў, калег не запрасілі Караткевіча. Вот. А калі запрасілі, так не давалі слова просто. Я кажу: да, я Орлов, а хто вы такі? Ён кажа: я участник юбилейных торжеств. Ну, і вот я думаю, што гэтыя участнікі торжеств, як і я сам, яны не сумняваліся тады, вось, і цяпер не сумнююцца, з кім, з якой Беларусю быў цяпер Караткевіч, каб ён дажыў да нашых дзён. І вот калі застацца зноў на тым святкаванні, адзін з замежных гасцей з Украіны у сваім выступе сказаў, што каб Бог не паслаў беларусам Караткевіча, на свеце магло б быць на одну краіну менш. Тут можна, конечно, падыскутаваць, але не падлягае сумневу, што мы без Караткевіча былі б іншыя. І што менавіта чытачы Караткевіча потым былі рухавіком вот этих нацыянальных працэсаў 80-е гады, якія прывялі ўрэшце да незалежнасці. Ну, я памятаю пахаванне Караткевіча, навіна пра яго смерць зрабіла нас такімі асірацелымі. Это быў ліпень, дом літаратара, фае.
і партрэт Караткевіча увесь час была гара кветак, і увесь час хтосьці прыносіў і клаў чырвона-белыя гвоздзікі. Ну, потым людзі, можа быць, недасведчаныя, што азначае гэта гама, неслі волоскі, там іншыя кветкі, і потым зноў хтосьці на эту піраміду жывых кветак зноў з'яўляліся там чырвона-белыя гвоздзікі, і Геннадзь Буравкін тады у сваім выступе назваў Караткевіча, можа быць, упершыню, потым гэта пачало так гуляць, вызначэнне, он назваў яго апосталам нацыі. І ў гэтым не было перабольшання. Я памятаю, мы невялікай такой сяброўскай кампаніі, ну, пайшлі памінуць Караткевіча, прыйшлі ў такую кавярню паляўнічай. Ну, і мы гаварылі, што ён быў арыстакратам духа, трэба было выпіць штосьці адпаведнае такое. Ну, нічога тады не было, ні з чымніца такая, ведаеце. І на паліцах там і прадуктаў, і гэтых напояў. Але там знайшлося ў меню кіпрійскае віно, мускатнае, салодкае, зусім недарэчнае да таго, каб памінуць дарагога нам чалавека, але мы все-таки абралі гэта, вот, як все-таки падумалі, што Караткевіч таксама, каб тут быў, ён бы на нашым месцы таксама піў бы не эту якую-небудзь барматуху і не гарэлку. Ну і, можа быць, яшчэ адзін момант я хочу сказаць, што мне вельмі пасэнсавала, што мае кнігі афармлялі тыя мастакі, якія працавалі з Караткевічам. Маю кнігу «Дзень, калі ўпала страла», і потым «Міласць князя Гераніма», кнігі гістарычнай прозы. Ну, адзін з найлепшых сяброў і таксама мастак, з якім працаваў Караткевіч, аформіў Пятро Драчов. Вот, дарэчы, з Пятром Драчовым ён паехаў сваё апошняе падарожжа, Караткевіч. Вось. І потым Арленка Скуревіч афармляў маю кнігу «Рандеву на маневрах». Якраз Арленка Скуревіч аформіў першае выданне, бліскуча аформіў двухтомнік «Каласоў пад серпом тваім». І мы пазнаёміліся з Арленом бліжэй, вот, і бывалі ў гасцях, і ён бываў у нас, мы бывалі ў яго, потым ён намаляваў мой партрэт, які я здобіў там іншую маю кнігу. І аднойчы Арлен сказаў мне, сидзелі ў яго майстэрні, ён быў вельмі глыбокі чалавек, разбіраўся ў літаратуры. Ён кажа: «Уладзя, я доўга думаў, і я вырашыў, я вам сёння перадам аўтарскі рукапіс, ну, дакладней, машынапіс, там здавалі выдавецтва надрукаваны на машынцы. Вось, аўтарскі тэкст Владимира Караткевича «Каласоў пад серпом тваім». І дастаў такую вот тэчку. Это той тэкст, з якім працаваў рэдактар, і потым Караткевіч там, ну, нейкія прымаў, не прымаў гэтыя заўвагі рэдактара Льва Салаўя. Вы, кажа, потым, я ўжо не малады чалавек, сказаў мне Арлен, вы потым, кажа, вызначыце самі лёс гэтых усіх сотняў старонак, пад 1000, напэўна, там было больш. І я вельмі доўга гартаў, перачытваў. Там, ведаеце, это вельмі цікава было, там на палях, на мардзіналіях рэдактар піша: «Шаноўны, тут вам здраджвае пачуццё гумару». І там ініцыялы это рэдактар. Караткевіч піша: «А у вас гэтага пачуцця і не начавала». Ну, і вот такая вот палеміка, я мог бы там і далей цытаваць, но калі-небудзь пра ўсё гэта напішу больш. Я потым перадаў праз некалькі гадоў гэты рукапіс аўтарскі у музей Караткевіча у Оршлі, калі святкаваўся дзень нараджэння яго. Ну,
Спадзяюся, што таксама і у гэтым бесцэнзурным выданні, якое ўвайшло ў 25-томнік, то там Валенціна Андрэева пакарысталася і гэтым машынапісам. Тут прагучала такая фраза, што пайшлі чуткі, што будзе прадавацца кніга Караткевіча ў нейкай кнігарні ў Менску. Ну не паверыце, але у Польшчы таксама бывала, правда, ну не пра Караткевіча, пра іншыя кнігі, але таксама гэта здаралася. Яшчэ перад 88 годам, памятаю, мая маці заўсёды набывала гістарычныя кнігі, якія мяне цікавілі. У Польшчы гэта гаварылася «сподлады». Там знізу нехта выцягваў, так, і я памятаю, што першыя кнігі прафесара Анджэя Гарліцкага, які пазней стаў прамотарам маёй магістарскай працы, я вось менавіта атрымліваў «сподлады». Гэта былі кнігі пра 20-годдзе міжваеннае, а таксама «сподлады» атрымаў кнігу Ежы Тамашэўскага пра нацыянальныя меншасці ў другой Рэчы Паспалітай. Спадар Владзімір, вы тут так якby крыху сказалі, што некаторыя гаварылі пра тое, што вы ёсць наследнікам, чалавекам, які заступіў Караткевіча вось у гэтай гістарычнай прозе. А вы сябе так адчуваеце? Не, вы ведаеце, я все-таки, крыху іншым шляхам. Потым пайшоў, хтосьці там з літаратуразнаўцаў пісаў у Караткевіча жывапіс, у Арлова графіка, але не будзем пра гэта. Я просто хочу, можа быць, сказаць яшчэ пра такія моманты, можа быць, малавядомыя, як Караткевіч асабіста на мяне паўплываў. На самом пачатку майго шляху, ведаеце, быў такі 81-м ці другім годзе у семінар маладых пісьменнікаў у Доме творчасці Каралішчевічых. І там я даў на разгляд мэтру Яну Скрыгану. Там трэба было, каб удзельнікі пасылалі свае творы. У яго рукі трапіла маё апавяданне «Добрый дзень, моя шыпсына». Вельмі дарагое для мяне, такое там пра закаханую пару. І шыпсына, это, у форме ліста было это апавяданне напісана. Шыпсына, гэта было такое пяшчотнае імя каханай, галоўнае героя. І Ян Скрыган просто раздраконіў, разбіў ушчэнт это апавяданне. Ён казаў, што Арлоў апівае тут распусту у гэтым апавяданні. Мне было вельмі дзіўна, таму што Скрыган перакладаў бунінскія «Цёмныя алеі», это эратычны цыкл вядомай Буніна. Але ён так, на такой ён быў хвалі, там кажа, яны нічым больш не займаюцца, як толькі спяць, прабачце, в этой адрыне, там дзень і ночі, уначы там ходзяць на эту сажалку, паглядзяць, а потым зноў гэта сена. Ён, конечно, мне зрабіў велізарную рэкламу, Скрыган, там все три асобнікі расцягнулі, там я вернуть не мог, там чыталі, там дзе тут распуста, там. Але асадачак, як кажуць, застаўся. І я вырашыў паслаць это апавяданне Караткевічу. Мой старэйшы сябар Міхась Чарнявскі, гісторык і літаратар, таксама таленавіты, даў мне адрес, я паслаў Караткевічу. І атрымаў вельмі хуткі адказ. У яго быў такі дзявочий позірк, бісерны, ведаеце, вельмі чытэльны. Гэтыя две староначкі, яны там недзе ў Менску чакаюць мяне. Яны былі поўныя такіх незаслужаных кампліментаў, можа быць, там Караткевіч усім так пісаў, не ведаю, маладым, каб іх натхняць. А там, напрыклад, ён там цытаваў Шаляпіна, які напісаў Буніну. Он дословно цитовал: «Черт тебя подери, Ванька в глазах рябит от твоей образности». Может быть, тут таки был, намек, но я это зразумел так само, что вот тут, летний с Буниным параўнанне. Але был в этом листе такі момент. Моя эта закаханая пара глядела на сажалку под адрынай, и там были сузорьи, уначы
сузор'і жоўтагарлачыкаў. І Караткевіч піша: Володя, а белыя лілеі, яны закрываюць свае бутоны на ноч. Мне здаецца, што і гарлачыкі таксама. Ну, а я ведаў, што не. Это было праверана. І таксама такое узнёслае мне было пачуццё ў той момант, што я крыху ведаю нават хоць у нейкі нюанс, але больш, чым мэтр, больш, чым майстар. Ну і потым я сваю першую кніжку назваў па гэтым апавяданні. На жаль, ужо не было Караткевіча на свеце. І апошняе, можа быць, што варта нам сказаць сёння, што улада во все часы любила мертвых гениев. Мертвые гении не выступают на пляцах, не подписывают листов, не друкуюць памфлетаў. Но гэта ўлада нават не здольная на такое. Разумееце, мы памятаю, колькі не змагаліся, каб быў музей у кватэры Караткевіча на гэтай вуліцы, дзе ён жыў, Карла Марла, як кажуць у Менску, да? Я мару, што калі-небудзь, можа быць, эта вуліца будзе мець імя Караткевіча. Колькі не было прапаноў назваць у Менску імя вуліцу Караткевіча. Адказ быў: у нас ужо ёсць вуліца Караткевіча. Это імя героя Савецкага Саюза, які загінуў там. Ну і што? Ну той не Владимир Караткевич, той не пісьменнік. У Менску ёсць дагэтуль вуліца Ульянаўская і Леніна вуліца. До недавнего часу была вуліца Ціскі-Гартнага і Змітра Галуновича. Это одна и та же самая особа, да, як вы ведаеце, да, ну цяпер уже там поменяли. Вось. Не, улады адказвалі. Не, чаму? Таму што ён не быў народным. Каб быў народным, да, была б вуліца там і кватэра музей. І помнік варта было б мець у Менску. У Киеве, бачыце, ёсць помнік, а ў Менску нема. Ну і хочу нагадаць вам, што калі Павел Латушка быў міністрам культуры, узнікла, як бы набыла такую сілу ідэя экранізацыі «Каласоў пад Серпонтавым». Это недзе быў 10-е гады, 2010-е. Вось. Ужо абралі сцэнарыста. Сцэнарыст ужо мне патэлефанаваў, кажа, можа быць, вы будзеце кансультантам. Но потым на ўзроўні адміністрацыі прэзідэнта, як спадар Павел расказваў, все это зарубілі. Чаму? Таму што баяліся этого твора. Тая самая прычына была, чаму яго выкінулі цяпер са школьных праграм. У Рагачове ёсць дом дзядзькі Караткевіча, дзе ён напісаў «Ладдзю роспачы», многія іншыя творы ці фрагменты твораў. Быў час, калі таксама усур'ёз абмяркоўвалася ідэя паставіць помнік літаратурнаму герою Гервасію Валіваху з «Ладдзі роспачы», бо там была напісана гэта «Ладдзя роспачы». Замест гэтага паставілі помнік рагачоўскай згушчонцы. Велізарную эту блішанку згушчонкі там. Вось. Ну, я думаю, што яшчэ прыйдзе час. І апошняе, што я хочу сказаць, то вот у тым лісце Караткевіч, да мяне сваё улюбёнае слово ўжыў «прыўкрасны». Прыўкрасны, ён часта пісаў. Яго часам яму закидывали нават мовазнаўцы, што это украінізм. Вучыўся там, вывез адтуль это слово. Ну, цяпер ёсць уже публікацыі, і нашы лінгвісты, і Зміцер Санько, там, і Вінцук Вячорка, яны это все даследавалі. Это слово, ведаеце, вельмі пашыранае на Рагачоўшчыне, увогуле ў Прыдніпров'і. І гэта не толькі прыгожае, але гэта яшчэ мае такую канатацыю, што гэта, ну і штосьці яшчэ ў душы таксама. Вось, такое прыгожае. Ну і вот я одну со своих, будущих книг вырашыў назваць «Прыўкрасныя жанчыны ў гісторыі Беларусі». Дзякуй Караткевічу, дзякуй Ярославу, які выдаў гэты том. Набывайце.
Дякую сердечно спадару Владимиру за такі цікавы расповяд. Ну, спадзяюся, што і вам гэты расповяд спадабаўся. Калі гаварыць пра параўнанне, якое тут таксама прамільгнула паміж часам, калі выходзілі каласы і цяперашнім, ну, цяперашняя ўлада у Беларусі, яна не гуляе ў ніякую цэнзуру, мне здаецца. Проста вы выдаваеце што заўгодна, а мы вашыя кнігі проста забаронім. І некаторыя кнігі камуніката, ну, пра БНР, напрыклад, Дароты Міхалюк, выдатная манаграфія, лепшай нема фактычна. Яна была прызнаная беларускай пракуратурай як кніга, якая нясе змест, які можа пашкодзіць дзяржаўным інтарэсам Рэспублікі Беларусь. Камунікат таксама, як, напэўна, некаторыя з вас ведаюць, забаронены ў Рэспубліцы Беларусь, забароненая кніга Владимира Орлова, першая частка «Айчыны ад Рагнеды да Касцюшкі». Ну, на жаль, гэта ўсё так выглядае, але, ну, сапраўды, гэтыя кнігі, яны выходзяць па-за межамі. Я калісь дазволіў сабе на такі каментар для Белсата, які запытаў мяне, ці праект з выданнем кнігі Неклаева «Гэй, Бен Гіном» гэта паспяховы праект. Я тады дазволіў сабе на такі каментар, што, на жаль, гэта паспяховы праект. Ну, тады там на мяне шмат хто абурыўся, а я надалей лічу, што выданне беларускіх кніжак па-за межамі Беларусі гэта, на жаль, паспяховыя праекты. Таму што гэтыя кнігі, якія выдае камунікат, якія выдаюць іншыя мае сябры, яны павінны выходзіць у Беларусі. А калі яны выходзяць па-беларуску па-за межамі Беларусі і яны разыходзяцца, ну то гэта, на жаль, паспяховы праект. Але тым не менш, я вас вельмі заахвочваю набыць кнігу прыўкраснага апостала нацыі і прачытаць, як ён уваскрашае нашу гісторыю. Дзякую вам сардэчна. Дякую. Дякую вялікі папярэднім выступоўцам, а мы запрашаем на сцэну паэтку Валянціну Аксак з прэзентацыяй яе новага, зусім свежага зборніка, які вось толькі-толькі з'явіўся. «Вячэра з чужым каханкам», новая кніга, творчая сустрэча. Вітайце Валянціну Аксак. Валентин chyba, tak? Wy tu staniecie. Aha. Jeszcze raz serdeczne witaję, Jarosław Iwaniuk, Komunikat.org, wydawiec czerwowej kniги, jaką сёння będziemy prezentować podczas festiwalu Wierszy na asfalcie.
rady ўсё ж такі, што не толькі ў Вільні, дзе раней праходзіў гэты фестываль, але таксама у іншай еўрапейскай сталіцы, у Варшаве ёсць людзі, якія зацікаўленыя беларускай літаратурай, у тым ліку беларускай паэзіяй. Wieczera z czужym kachankiem гэта czargowy zbornik Walenciny Aksak, białoruskiej poetki. Zbornik czargowy, jaki wychodzić poza mierzami Białorusi. Ja wielmi rady, że Walencina Aksak dowierzyła komunikatu, dowierzyła mnie osobista i wyraszyła drugi zbornik swoich wierszów, jakie byli już napisane после wyjazdu z Białorusi, kab mógł wydać гэта Fond Komunikat.org. Raniej u 23 godzie Komunikat wydał knigę Ucioki z Paleścia. Ciapier wychodzić Wieczera z czужym kachankiem. Kniga, jako i pierwsza prezentacja odbyła się już u Białostoku, literalna paru dzień temu, to kniga nowienkaja. I prezentacja była wielmi atmosferna, wielmi ciepła, wielmi sympatyczna sustrecza z białoruskiej poetką i ja absolutnie upewniony, że to tak samo ciepła, serdeczna i atmosferna będzie siądnia. Walencina Aksak, kali łaska, zapraszają. Добрый день. Дзякуй за радасць бачыць вас усіх тут. Асаблівая падзяка тым, з кім мы прайшлі не адзін кіламетр, не адну сотню кіламетраў па Беларусі, з кім цягам многіх гадоў рабілі важныя справы ў супольных сценах, з кім пілі каву і не толькі па пятніцах, вымываючы цяжкія працоўныя будні. Я подумала, что это хорошая нагода нам с вами встретиться, дорогие сябры. И, может быть, мы еще не забылись один на одного, як то выглядае, бо пройшло уже 5 и более годов, на жаль. Так что еще раз дякую за то, что пришли. Тут перед початком сустрэчы один человек, які прочитал про авторку у книжцы, сказал: а тут написано, что ты живешь у Менску, а я тебе бачу весь час у гэтай краіне. Ну, на что я на подобное пытанне яму таксама отказала, что а я тут проездом. Вот такие тут чарговый пристанок. И на этой дорозе, вяртаючыся дадому, і напісана гэтая кніжка. Усе вы цудоўна ведаеце паланэс Агінскага, які называецца «Развітанне з радзімай». Не так давно наш сын Роман напісаў паланэс «Вяртання». Я паспрабавала уявіць, якім яно будзе, тое наше вяртанне. І што мы там убачым, а чаго ўжо ніколі не ўбачым. Ну вот з такіх матываў прыкладна я бы хацела пачаць гэтую нашу сустрэчу з гэтых такіх вершаў. І верш, які першым хочацца прачытаць, ён так і называецца «Вярнулася». Ускавышэў чарнелі арабіны, дубы струхлелі ў волкасці ніводныя прагаліны знаёмай, няма ў бароў, дубровах, у гаёх. На ўсіх палёх красуецца асцё. У паплавах сцяжыны блёкат праглынуў, а сад спасцігнуў лёс садому. Адно валун даў рады прадзерціся праз чартапалох, каб падняць высока голаў, ды шчарбатым ротам выціснуць насустрач усмешку скамянелую. Дзякуй, брат.
Голос. Цемра, губляя споживу, знемагая зашерхлая золь, отуляется тело блакитною хустай усихняя маці. 6 анёлаў разбэрсана шчуцця успавіваюць нябачна. Водар духоўнай духмянасці распырсквае сіні туман. Голас з ружовага воблачка струменіцца ціхімі словамі. Твоя ёсць зямля і неба твоё. Вербница. Мамины вочы распусціліся на ўсё заходняе неба. І яно расцвіло валошкамі. Выглядаюць мяне з вышыняў. Дзе я заблукала, што не патрапіла з вербнай галінкаю у храм. Сеецца дождж, як кроплі свянцонай вады, палівае прарослыя ў землях чужых флянсы з насення маминых кветак. Час перасаджваць лілеі. Дроны ляцяць. Знішчальнікі іх даганяюць. Друзачкі падаюць шчыльна на ўчора ўскапаную дзялку. Сёння гэткае, бачыш, выпала медзь у гнаенне лілеям. Часу іх перасаджваць ніхто і нішто не адменіць. Памагай жа мне, Божа. 2 кірлі. Две кирлі. Прилетали кирлі. Покружляли над домом, ды опусціліся на парэнчы гаўбца. Пасядзелі крыху нерухома, а тады, як угледзелі шпажнікаў шэраг стракаты, захіталі галоўкамі. Так, гэта яна, самотніца, якая між вербамі ніцымі шпацыравала ўздоўж свіслачы вечаровай. І кветкі такія, як тут, ёсць на ейным здымку даўнейшым. Выходзь, заблукалая, чапляйся за нашыя крылы, а мы па чарзе да імчым цябе хутка да роднай рэчкі. І вось мы ляцім. Пад намі мяжа. 2 стрэлы. Болей нічога не помню. Вогнішча з кнігаў. Холодно. Нейкія людзі навокал грэюцца пры агменях. Свае вялікія вогнішчы яны распальваюць малымі нашымі кнігамі. Іроніі са старонак даўняга болю страляюць знічамі сённяшніх іхніх гарэзіяў. Пераплаўляюцца ў забурэнні. Вуголле акладаў згасае, падпальшчыкі ідуць у загуслы туман, топкая твань балотаў пад кірзачамі радасна вытыркаецца пяхотнымі мінамі. Побач з імі хутка растуць дубкі маладыя, спяшаюцца стаць крыжамі, якія хтосьці паставіць у попеле з нашых кнігаў. Тартар. Ходи до мяне, ходи, дай мне руки твои, дай, левую дай, левую, правую дай, правую, сощепимся пальцами моцно, не бойся, что хистки мой човен, не бойся. Опоры моей у анёлаў проси, опоры. Упремся ў барты незварушна і вер мне, што даплывем. Вер, голубка над нами жагнаецца, белая птушка ў белых аблоках. Баюся, каханы, баюся, не веру і не прашу. Лодка твоя такая малая, а мора такое вялікае. Гайдаецца бездань, трухлявыя вёслы, чорны туман.
Нікога нідзе. Тар-тар. Морт-арт. Чырвоныя скляпенні на заходзе восені ў гатычнай чужыне нагадваюць вясновы ўсход над гонтавымі дахамі. У морт-арт параненай радзіме праз акіян блукалы сын да мамы на калені просіцца. Яна ідзе ў раманскі храм і туліцца да студа, а той халоднай рукой яе прыпадымае і ўсаджвае ў каменнае гняздзечка сваіх скрыжованых навечна ступакоў. Два келихі. Арган дайграў манюшкаву транскрыпцыю народных спеваў, і арганісты збег долу з вышак. Воплескі ўзляцелі да скляпенняў і выплеснуліся кудысь пад купал. Загаслі канделябры, базыліка маўкліва ўздзела вежы ў бяззоркавы сусвет. Пляц патануў у цемры, час апрытомніць, ды брысці ў куток, з якога мае выйсце на раскрыстаны паддашак. Там сёння ўранні залева спляжыла лілеі, а ўдзень не зацвілі улюбёнцы засцянковай шляхты, шпажнікі. Старое фота з імі дзесь згінула ў дарозе. Два келихі не дачакаліся віна. Тут таксама пытаюцца пра вокладку гэтай кнігі. Ясна пра назву. Мяне ў Беластоку спыталі, ці ўзгадняла я са сваімі блізкімі такую назву. Блізкія мае бачылі гэтую назву разам з астатнімі чытачамі. А ідэя з афармленнем належыць маёй цудоўнай рэдактарцы, з якой мы ўжо 6-ю кнігу выпускаем. Я безмерна удзячна ёй за працу са мной, за згоду працаваць. І вельмі цаню яе веды, яе тонкі густ і лінгвістычны, і мастацкі. І я вельмі сёння хацела, канешне, каб яна сказала нейкае слово, но яна толькі дазволіла назваць яе імя. Александра Макавік. Вось, дзякуючы ёй, такая кніжка. Ну, яе ідэя, а выкананне фонду «Камунікат» Ярослаў Іванюк і каманда зрабілі ўсё, каб гэтая кніжка падабалася мне найперш. Ясная рэч, спадзяюся, і вам спадабаецца. Ну, дык плаўна пераходзім да назвы. Дакладней да вершаў, якія нарадзілі гэтую назву. Гэта біблейскія матывы. Апошнім часам мне душэўнай гармоніі спрыяе чытанне біблейскіх тэкстаў ўсё больш і больш, а таксама разглядванне шматлікіх мастацкіх твораў на гэтыя тэмы. І асабліва часта апошні год, можа, два, я прысвячала разгляду карцін, напісаных на сюжэт, які называецца ў лацінскай традыцыі «Апошняя вячэра», ва ўсходняй традыцыі «Таемная вячэра». На гэтую тэму напісана ў сусветным мастацтве больш за 8000 твораў. Мой любімы Дюрер на сваім графічным аркушы пасадзіў там за сталом на апошняй вячэры сабе кагосьці на калені.
Ну, дык вось верш на коленях у Христа. «12, кажете, а вы перакананыя, што слушна палічылі? Вось сёння ўранні іх было, як па маёй рахубе, не больш за 11. Магчыма, што раней паказвалі ў сусвеце лічбу звыклую як аксіёму, бо ж тая ж на каленях ні ў які лік не ідзе. І ўвогуле яна этэрная, і ад павеву ветру над Гефсіманскім садам наўпрост залежыць яе прысутнасць тут і зараз. Гляджу і цяпер у цемень адамавых аліваў і ведаю, што Юда Іскарыёт яшчэ з вячэры не пайшоў, ніякіх слоў пра здраду яшчэ не прагучала. І паіменна іх 12. А хто ж тады 13, который на коленях у Христа? То колькі іх удзельнікаў тае вячэры? Ці палічылі іх тады? А і навошта? Чацвер пераплывае ў ноч на пятніцу, месяц чырванее няпрошаным гасцём, а ў кудзерах льняных, што на грудзях ягоных распасцерліся, адсвеціўся яены німб. Причастие. Ну, вы ведаете, что причастие – это эўхарыстычная дзея у богослужбе хрысціянскай, якая, в прынцыпе, тым, хто шчыра верыць у яе сілу, злучае вернікаў з Богам. Даравальная лыжачка не патрапіла ў вусны. Дарадаўца другі раз паднёс духмяны частунак, а ён саслізгнуў на падлогу. Вокам гненна яго падняла і праглынула маладая харыстка, абліччам падобная да салямонавых палюбоўніц. Толькі з трэцяе спробы хлеб, абмакнуты ў віно, адчуў паднябенне са смяглыя верніцы, таямніцу знакаў паўдзённых у занядбанай капліцы звон вечаровы раскрыў. «Я цябе выракаюся», гучала над местам. У сваім тагасветці яна ўжо нічога не чула. Дякую. Таксама ўсім вам вядомы сюжэт пра блуднага сына. Ну, нагадаю коротко, хто забыўся, было ў бацькі 2 сыны. Малодшы папрасіў аддаць належную яму спадчыну дачасна, так бы мовіць, яшчэ пры жывым бацьку, бо ён хоча пайти ў свет, яму надакучыла на гаспадарцы быць, ён хоча пабачыць свет, спасцігнуць свет. І гэта яго запаветная мара. Бацька згадзіўся, канешне, сын, ты мусіш свае мары ажыццявіць, і аддаў яму належную частку спадчыны, і той пайшоў. І дома застаўся старэйшы брат. Я паспрабавала паглядзець на гэты сюжэт вачыма вось гэтага старэйшага брата. Блудны брат. Валачыўся па цэлым свеце, блудзіў беспрабудна, блюзнерыў наўздзіў нават самым прапашчым грэшнікам, заблукаў у халодным, галодным краі вечныя цемры, ачуўся, працверазеў, узгадаў цёплыя матчыны рукі і навобмацак на карачках папоўз па коўскай зямлі, за кірунак трымаючы замерзлыя ямкі сустрэчных сваіх слядоў. Дацёгся, упаў, крыжом распластаўся перад родным парогам. Сілаў на слёзы не засталося, толькі вусны шапталі малітву аб дараванні.
Бацька пазнаў змардаванага абадранца. О, радасць, жывы! І загадаў зладзіць свята вяртання таго, хто змарнаваў спадкаемныя скарбы. Сын другі, прыйшоўшы спрацованы з поля дадому, убачаным абурыўся і выракся брата. Бяздзетная. Рукі складзеныя, як і спрадвечна, ва ўсіх мацярок. Да сэрца правая, левая крыжам на ёй. Захінае малятку, але пры грудзёх нікога няма. Чаму? Тоўпяцца вернікі без упынку ў месце намоленым, шукаюць таемныя знакі Маці Божыя нашай Вастрабрамскай. Спытваюць скрушна ў яе і адно ў аднога. Дзе ён? Куды падзеўся сынок ахоўніцы краю? Поўныя самі сябе, не чуюць адказу. Багацце яе змілавання сплывае вяллёй, незваротна. Дякую. Ну і загалоўны верш. Вячэра з чужым каханкам. Ногі умыла вадою, напоянай ружаў пялёсткамі, выцерла кудзерамі сваімі рудымі. Ён усміхнуўся, здарожана рукі раскінуўшы, на поручнях тапчана, схамянуўся, зніякавеўшы, нібыта ад слабасці, на якую не меў ані каліва права. Устаў, дакрануўся на момант да майго цемечка і пайшоў пад алівы, дзе ўжо сядзелі 12. Не паклікаў туды. Пад смоквай, дзе я засталася, добра бачна было, як ломіцца хлеб і як льецца віно, і як з твару змяніліся ўсе пасля нейкіх словаў знянацкіх. І тады мяне працяло, як маланкай, што мой каханы ніколі не будзе толькі маім. Ён усіхне, але я, грэшная ганарліўка, не хачу вячэраць з каханкам чужым. А цяпер ваши падступныя пытанні. Задавайце, адкажу на ўсе шчыра, наколькі магчыма. Можаце закідаць у мяне скамянелымі рэшткамі вашых сабоек ці яшчэ чым-небудзь. Ну, і падпішу з ахвотай кожнаму, хто захоча кніжку. Там вось у Ярослава яны ёсць. Гэтак зрэшты, як яшчэ трошкі некалькі ён там дадрукаваў, відаць, папярэднія ўцёкі з Палесся. Ну, то слухаю ваше пытанне. Калі ласка. Ведаеце, Валентина, хто гэта напісаў? І на хотел бы стать дочитан. На то ее причина. Это написал бы так, как умея бы акшат. Кто-то. Я ведаю, як яго завуць. Называць імя? Называць. Ну, аўтар гэтага пытання. Такія дакладныя рэчы можа толькі Владимир Прокопович напісаць. Ага. Калі ласка яшчэ. Нема больш пытанняў?
А, Завлекуху. Моя дорогая редакторка у анатацыі напісала: і ўсё ж дзеля справядлівага выраку варта прачытаць напісанае між радкамі гэтыя кнігі. Так што читайте меж радками. Ну а что почитать, я не ведаю. Может быть, я вам почитаю верш свой улюбённый. Ну, ведаеце, у маці ж не бывае нелюбімых дзяцей, правда? Яна всіх любіць. Так и я. Я вам почитаю верш «День народження», «День народину». Шизы орол лунае над поплавом, вызірае здабычу. Стаміўся, не ўцэліў, яшчэ і яшчэ заходзіць на новае кола, промах ізноў. Змізарнеў без спажывы, знядужаў, рашыў адпачыць у родным гняздзе, а ў ім арліца, распушыла пёры, заляцаецца, дзетак заводзіць пара. Не ўстане яе задаволіць птах састарэлы, скрушліва крылы згарнуў. А яна, маўляў, паспрабуй вырваць пер'е старое і дзюбай соскрэпці злінялую скуру. Ну што ж, я нічога не страчу, калі параду тваю дзетародную увасоблю. 40 дзён ён знішчаў колісь прывабнае апярэнне. 40 дзён піў ваду з ацаляльнай крыніцы і сёння ўранні адчуў маладое жаданне. Арліца шчаслівая яйкі нашчадкаў адклала. Абнаўляецца, як арол, маладосць мая у поглядзе закаханым. Ну і яшчэ, калі хочаце пра каханне. На апошняе свята. «Маё хай будзе са мной», сказала паэтка Данута і кінула ў полымя паўразбуранай печы жарсныя жыццяпісы перад тым, як выдаць кнігу цнатлівых прыгадаў пра мужчынаў сваіх. Чытала тыя аповеды, нібы перагортвала пустыя аркушы, думаючы спакойна, што і ў маіх шуфлядах таксама ніхто не знойдзе сведкаў гарачага шэпту і мілосных ускрыкаў. Але ж апроч іх могуць прагаварыцца і некаторыя іншыя рэчы. Пантуфлікі белыя з чорнымі слядамі вечара выпускнога, фальбоны даўгой аксамітнай спадніцы, у якіх схаваліся няўмелыя ручні вучня з кароткай маёй настаўніцкай кар'еры. Кабацік, гаплікі якога заўжды не вытрымлівалі спешкі твайго маруднага брата. Ядвабная блюзачка з безліччу дробненькіх гузічкаў, якія не патраплялі пад артрытныя пальцы каханка чужога. Склала ўсіх іх у куфэрак з-пад пасажных дарункаў і на вечку ягоным размашыста напісала: «Убраць мяне ў гэтыя строі на апошняе свята». Ну, не ведаю. Можа, такі рызыкоўны даволі верш. Ну, але, у прынцыпе, нейкая, можа быць, крэда для некаторых.
Любімся сёння. І хлеб, і віно, і яшчэ крыху сексу. Трыяда штодзённая той, якая ў чарзе да цноты сухой і галоднай першай стаіць на ўпёртай у цемру вясёлкавай колісь дарозе. Асалоды імгнення не адмяняе журба адыходу. Падай мне мой келіх, паўнюткі чылійскім шыразам, і скарынку ад бохана з печы з красамоўнаю назваю краска. Шырокі наш ложак запомніць кожнае новае слова і сфотаграфуе нябачныя ў камасутры цела ў расклады. Заўтра ніколі ўжо болей не будзе. Любімся сёння. Ну, хіба мо дастаткова?
Клачуцца на беларускую мову Марына Хобель, і яны прадставяць вершы з новай кнігі Анны, якая называецца хітрыкі альбо трикс. Вось таму праз літаральна 10 хвілінак пачнем, пакуль што можна адпачыць, купіць кніжачкі, падзяліцца ўражанымі. І, дарэчы, калі вы робіце якія-небудзь здымкі, посціце ў сторыс, можаце азначаць Беллит Інфа, і я рэпостну гэта ў наш аккаунт. Дзякуй.
Раз, два, раз, два. Ці добра мяне чутно. Мы працягваем фестываль, працягваецца другі дзень міжнароднага паэтычнага літаратурнага фестываля імя Міхася Стральцова. Я рада вас всіх бачыць, што вы прыйшлі, што вы купляеце кнігі, што слухаеце. І зараз хачу запрасіць на гэтую сцэну паэтку з Нарвегіі, з Осла, Анну Клейва і яе перакладчыцу Марыну Хобель. Калі ласка, апладысментамі сустракаем.
Вітаю всіх. Дякую, што вы прыйшлі паслухаць нас. Сёння мы сустракаемся з нарвежскай паэткай і перакладчыцай Аннай Кляйвай. Мяне завуць Марына Губель. Я пераклала вершы Анны з нарвежскай спецыяльна для гэтага фестываля. У астатнім я таксама паэтка, пісьменніца і перакладчыца ў асноўным на нарвежскую мову з беларускай, украінскай і рускай. Анна Кляева нарадзілася ў 1985 годзе і лічыцца адным з найважнейшых галасоў свайго пакалення. Яна дэбютавала як паэтка ў 2011 годзе са зборнікам 10 падобных версій. На сёння ў яе выйшлі 4 зборнікі паэзіі, якія атрымалі высокую ацэнку крытыкаў. І наватарскі празаічны твор «Echo Mountain. Гісторыі з Лос-Анджелеса». Гэты твор выйшаў у 2018 годзе. Разам з Вільде Тув яна з'яўляецца аўтаркай музычна-паэтычнага твору «Сонечны жаўток», што выйшаў у 2024 годзе. Яе найноўшы зборнік «Трикс», які я пераклала як «Хітрыкі», пабачыў свет у 2025 годзе, у мінулым годзе. Гэта сатырычны твор, у якім дэканструюецца мова капіталізму, даводзіцца да абсурду, да моманту, калі яна пачынае раструшчвацца на элементы. Вершы ў зборніку перацякаюць з сур'ёзнага да бязглуздага, з пракламацый да разважанняў, з фактаў да выдумкі. Яны дэканструюць таксама нашы ўяўленні пра сучасны свет, пра што лічыцца нармальным у гэтым свеце і пазіцыю, якую мы, людзі, займаем як від, ці думаем, што займаем. Анна абрала некалькі вершаў са зборніка, які яна спачатку будзе чытаць па-нарвежску, каб вы пачулі, як гучыць нарвежская мова, а потым я пачытаю тыя самыя вершы ў перакладзе на беларускую. Калі ў нас застанецца час, я думаю, што у нас застанецца трохі часу, мы таксама паразмаўляем трохі з Аннай, і калі ў вас будуць пытанні і час застанецца, то будзе нагода спытацца пра тое, што вас цікавіць. Дзякую. Зараз мы будзем пачынаць чытаць вершы. Ja, jeg tenker at vi gjør sånn. I don't speak Belarusian. I don't know if all of you speak English. I just want to say that I'm really happy to be here and honored to be here. Alt tørstar mer. Lyset som eksisterer i oss, eksisterer også i andre og i hele naturen. Dette kommer du på når du vasker ansiktet i salvie og lavendel. Sola dryp som vatten over deg. Vatten er det produktet denne dagligvarekjeda selger mest av. Det er ikke en identitet. Det er viktig å gi kroppen nok vatten og gi hua nok fukt, så den ikke krakulerer, tek fyr eller raser ut, så den klarer å produsere nok sevje. Hvis vi fyller kroppen vår med det aller beste jorda kan tilby, kan vi bli vårt beste sjølv. Jorda tilbyr et stort utvalg produkt. Det som kommer rett fra jorda er naturlig, rått, uten kjemikalier. Jeg ville lagt tunga mi på din støvete kropp. Усё прагне большага. Святло, што існуе ў нас, існуе таксама ў іншых, ва ўсёй прыродзе. Думка прыходзіць, пакуль мыеш твар шалфеем з лавандай. Сонца капае на цябе, як вада. Вада прадаецца найлепш з усіх прадуктаў у гэтай харчовай сетцы. І яна зусім не маркер ідэнтычнасці. Важна забяспечваць цела вадой, увільгатняць скуру, каб яна не трэскалася, не гарэла і не злазіла з цябе, каб яна вырабляла досыць соку.
Напоўніўшы целы найлепшым, што можа даць зямля, мы станем лепшымі версіямі сябе. У зямлі шырокі асартымент. Наўпрост з зямлі паходзіць усё натуральнае, сырое, без хімікатаў. Я б паклала язык на тваё пыльнае цела. Fleshy fruit. Ernæring er nøkkelen til en lysende livsstil. Hua di gløder av honning og rosevann, hårfjerning med sukkerboks. Jeg har alltid visst at kroppen kan smørjast med mat på utsida og innsida. Iskrem av appelsinblom og pistasje glir nedover halsen, kremar bryst. Rumpa er som ei iskremkule som smelter i handa. Krem på fingrene. Fermentert ris som gjærar inni deg, gjør deg glatt og glødende som en brøddeig. Du eser på de rette stedene om du øver inn de rette rørslene, om du gnir på de rette lampene, om du knip de rette fruktene. Døyperen Johannes bodde i ørkenen og åt ikke brød, i stedet åt han bare ertene på treet som nå er oppkalla etter han. De var mjølet hans og safta. Han saug belgene tomme for Johannesbrød og este som en brøddeig på alle de rette stedene. Han var profet og probiotisk. Han la hovedet sitt på et fat og var heilag. Heilage dråper rosevann. Små, runde eller pæreforma. Kjøttfulle frukter høster du fra hyllene. Heilage ord. Sjømose. Мясісты фрукт. Харчаванне – гэта ключ да светлага ладу жыцця. Твая скура зяе ад мёду і ружовай вады. Дэпіляцыя цукровым воскам. Я заўсёды ведала, што цела можна намазваць ежай знутры і звонку, як крэмам. Марозіва з кветак апельсіна і фісташак слізгае ўніз па горле. Змазвае горла, змазвае грудзі. Дупа, як шарик марозіва, што растае ў руцэ, крэм-бруле. Крем на пальцах. Ферментаваны рыс бродзіць унутры цябе, робяць цябе гладкім, льсняным, як цеста для хлеба. Ты разрастаешься ў правільных месцах, калі трэніруеш правільныя рухі, трэш правільныя лямпы, сашчыпваеш правільныя фрукты. Ян Хрысціцель жыў у пустыні і не еў хлеба. Замест гэтага ён харчаваўся зярнятамі з дрэва, якое названа ў ягоны гонар. Яны былі для яго мукой і сокам. Ён высмоктваў струкі цератоніі, янова дрэва, і разрастаўся ў правільных месцах, як цеста для хлеба. Ён быў прарокам і прабіётыкам, клаў галаву на талерку і быў святым. Святыя кроплі ружовай вады, маленькія, круглыя, альбо грушападобныя. Мясістыя фрукты збіраеш з паліц, святыя словы, марскі мох. Eksisterende kunder. Hvis vi fyller jorda med de aller beste kroppene vi kan tilby, kan jorda bli sitt beste sjølv. Наяўныя кліенты. Калі мы напоўнім зямлю найлепшымі целамі, зямля стане лепшай версіяй сябе. I've been meandering to say. Verken elvene eller de store flodene kan sløkke lidenskapen. Verken elvene eller de store flodene kan sløkke tørsten etter elvene, de store flodene, havet, lundene, landbruksområder, eiendommene, marknadsandelene, kroppsdelene som eser, bugnar, livet, det perfekte livet, det perfekte, spektakulære, skjønnheita, glitrande, jeg vil ha, rikdommen og æva. Пакручастае выказванне. Ані рэкі, ані вялікія плыні не могуць загасіць прагу. Ані рэкі, ані вялікія плыні не могуць загасіць смагу. Рэкі, вялікія плыні, мора, гаі, сельскагаспадарчыя угоддзі, нерухомасць, сегменты рынку, часткі цела, якія разрастаюцца, распухаюць, жыццё,
Ідэальнае жыццё, ідэальнае, неймаверная прыгажосць, зіхатлівая. Я хачу багацце і вечнасць. Verda var eldre før. Medan du kjører gjennom verda, ser du reklameskilt for tørken. Ekstrem tørke reklamerer skiltet. Snart er vassmagasina tomme. Husk å spare på vattnet. Husk å vise deg fram for følgerne dine som om du er deira BFF. Jeg veit du tenker på dette hver kveld, medan du drikk en ny vin som liknar solnedgangen. Du drikk ikke vatten, du sparer. Hvis du snakker slik som jeg, kjem følgerne dine til å engasjere seg mer. Du ser bra ut i sandfarger, du liknar ørkenen. Snakk om klimaendringer som om det er noe de deler. Snakk om tørken på en intim måte, som om det var det sjølv det gjaldt. Snakk om styrtregn uten å få kjeven ut av ledd, uten at bryna hektar seg fast på pannebrasken. Snakk om framtida uten å himle. Свет раней быў старэйшы. Едзеш па свеце і бачыш рэкламу засухі. Экстрэмальная засуха, кажа рэклама. Неўзабаве вадасховішчы апусцеюць, трэба эканоміць ваду. Трэба нагадваць пра сябе падпісчыкам, быццам ты іх лепшы сябра. Я ведаю, ты думаеш пра гэта кожную ноч, пакуль п'еш новае віно, падобнае да захаду сонца. Ты не п'еш ваду, ты эканоміш. Калі навучышся размаўляць, як я, твае падпісчыкі ўцягнуцца ў большай ступені. Ты добра выглядаеш у пясочнай палітры, ты як пустыня. Гавары пра змяненне клімату так, быццам падпісчыкі ў стане іх з табою раздзяліць. Гавары пра засуху інтымна, як быццам гэта датычыцца цябе непасрэдна. Гавары пра праліўныя дажджы, не звіхнуўшы сківіцы, не захрасаючы на лбе брывамі. Гавары пра будучыню і не ўтароплівайся ў неба. Åpninger. Den mest tilfredsstillende lyden er lyden av reine porer. Reine kanaler inn til mergen. Lyden av tomrom. Oljen og svetten skylde ut til havs. Lyden av disiplin. Du skal ha tru på hua di og legge masker av gull som strømper over ansiktet om natta. Og gjøre opptak av hua di, gjøre opptak av lyden av suksess. Små, reine åpninger som smalnar og knitrar i mørkere. Stjerner i ørkenen. Reine portaler til andre liv, til enklere tider. Hudormar, ormehol. Du spinn, du svimlar. Til profetiske tider, der nektaren rann som elver ord blomane, og elvene rann som nektar gjennom dalane, og åsane grønkast og gulna og dorma i en syklus. Og midt i elva sto døyparen og renska porer og sjeler. Han sto midt i straumen og var en portal til vår tid. Адтуліны. Гук чыстых пор задавальняе больш за ўсё. Чыстыя каналы да коснага мозгу. Гук пустэчы. Алеі і пот выплёскваюцца ў мора. Гук дысцыпліны. Трэба давяраць сваёй скуры, нацягваць залатыя маскі, як панчохі на твар уначы. Занатоўваць скураны стан. Запісваць гукі поспеху. Маленькія чыстыя адтуліны звужаюцца і патрэсківаюць у цемры. Зоркі ў пустыні. Чыстыя парталы ў іншыя жыцці, у лепшыя часы. Чорныя кропкі, чарвяточыны. Ты круцішся, галава ідзе кругам. Парталы ў прарочыя часы, дзе нектар цёк, як рэкі з кветак, і рэкі цяклі, як нектар, паўз даліны і пагоркі, што зелянеюць і жаўцеюць і засынаюць у адвечным цыкле. А пасярод ракі стаяў хрысціцель і ачышчаў поры і душы. Ён стаяў пасярод плыні і быў парталам у наш час. Am I true? Am I truthful? Har du økonomisk tillit? Kjenn etter med tungespissen. Men til hva pris?
Hvordan kan jeg være i nærleiken av noe som helst, lenge uten å ta farge av det? Lener meg inn i ditt stoff, teiknar flammer eller tre, flammer eller tre, flammer eller tre. Du ser på meg som om jeg var hysterisk, men til hva pris? Til en svært god pris. Hvordan kan jeg regulere sjølvet som om det var ei bedrift, eller på andre måter tre inn i marknaden og vinne? Men til hva pris? Guds. Til hva pris? Min. Til hva pris? Lykkelig. Ці я сапраўдная, ці я праўдзівая. Ці маеш фінансавую ўпэўненасць? Памацай кончыкам языка. Але якой цаной? Як я магу быць побач з чымсьці доўга, не пераймаючы колер? Схіляюся ў тваё рэчыва, малюю полымя ці дрэва, полымя ці дрэва, полымя ці дрэва. Ты глядзіш на мяне так, быццам у мяне была істэрыка. Але якой цаной? Вельмі годнай цаной. Як я магу рэгуляваць сваё я? Быццам гэта фірма, ці іншымі спосабамі выйсці на фінансавы рынак і выйграць. Але якой цаной Божай? Якой цаной маёй? Якой цаной шчаслівая? Hver morgen vaknar jeg levende og ser. Кожнай раніцай я прачынаюся жывой і гляджу. Turisme. Dette nåletreet er eldre enn jeg, eldre enn bøkene. Det står tørt og kaldt i skogen langs kanten av det øverste fjellet. I skogen av tørre fliser som veks langs flere tusen år, flettar seg i hverandre. Dette treet har vilkår, et langsamt og ensamt liv. Ta et bilete av meg i treet, få treet til å halde meg, få treet til å se på meg, få væra til å vogge meg. Jeg klatrer opp, så jeg kan hukse at jeg var her for all framtid, så treet kan hukse meg for all framtid. Jeg er portrettør og navngiver, jeg døyper treet slik barnet døyper en kalv. Турызм. Гэтае хвойнае дрэва старэйшае за мяне, старэйшае за кнігі. Яно стаіць сухое і халоднае ў лесе на ўскрайку самай высокай гары. У лесе высохлых дрэваў, што растуць праз тысячагоддзі, сплятаюцца адно з адным. У гэтага дрэва ёсць умова, павольнае самотнае жыццё. Сфатаграфуй мяне на дрэве. Зрабі так, каб дрэва мяне трымала, каб яно на мяне глядзела, каб свет мяне калыхаў. Я караскаюся ўверх, каб вечна памятаць, што я тут была, каб дрэва памятала мяне вечна. Я раблю партрэты і даю імёны. Я хрышчу дрэва, як дзіця хрысціць цяля. Was lost but now am found. Før vi kom var havbotten totalt ukjent. Vi kartlegg havbotten for kommersiell verdi, et næringsliv under vatten, systematisert, klassifisert. Vi eier disse investeringene, vi kjenner oss som heime. Inni denne mobiltelefonen finnes flere titalls små biter, neongrønne, sjøgrønne, spygule, blodraude mineral, små lekkerbiskiner, små vellykka tukt til havbotten, små vellykka funn, små skatter. Havbotten veks sakte, endringene eksisterer i geologisk tid. Ikke noe vi kan se med våre små øyne. Våre små livsløp. Vi legger en bit neongrønt mineral på tunga, tripper inn i framtida. Была згубілася, але цяпер знайшлася. Да нашага прыходу марское дно было зусім невядомае. Мы картаграфуем мора для камерцыйнага выкарыстання. Падводны бізнес, сістэматызаваны, класіфікаваны. Гэтая інвестыцыя – нашае ўладанне. Мы адчуваем сябе як дома.
Унутры мабільнага тэлефона ёсць дзесяткі друзочкаў, неонава-зялёных, аквамарынавых, ванітна-жоўтых, крывава-чырвоных мінералаў, маленькія красунчыкі, маленькія паспяховыя налёты на марское дно, маленькія паспяховыя знаходкі, маленькія скарбы. Марское дно змяняецца павольна, пераўтварэнні існуюць у геалагічным часе. Мы не можам іх бачыць нашымі маленькімі вачыма. За нашы маленькія жыццёвыя цыклы. Мы кладзем друзок неонава-зялёнага метала на язык. Дробненька тупаем у будучню. Johannes sier, det må sjølve kjøpe vattnet det skal døypast i. Det må sjølve rense vattnet for mikroplast og salt. Det står sjølve ansvarlige for vattnet det skaffer, for innholdet, for bruken og følgene, for eventuelt spill, for sløseri, for skjending, for å ta vatten for gitt, for å ta vatten fra andre, for å sammenlikne vattnet dykkar med mitt. Jeg er et vitne og skal rense dykk. Dekk kroppen med vatten og drikk det. Og alle skal leve rike liv, og overflatene skal glinse, og ansikta glatte seg ut, og jorda skal ha gjort bot. Ян каже, вы мусіце самі купіць ваду, якой вас пахрысціць. Вы мусіце самі ачысціць ваду ад мікрапластыку і солі. Вы самі адказныя за ваду, якую прынеслі, за яе склад, выкарыстанне яго наступствы, за выпадковыя страты, марнатраўства і забруднення, за тое, што ўспрымаеце ваду як належнае, за тое, што адбіраеце ваду ў іншых, за параўнанне вашай вады з маёй. Я сведка і ачышчу вас. Пакрыйце сваё цела вадой і піце яе. І ўсе будуць жыць багатым жыццём, і паверхні будуць зяць, і твары стануць гладкімі, і зямля выкупіць сваю правіну. Гэта быў апошні верш з тых, што мы хацелі сёння прачытаць. Дзякуй. Зараз я пагляджу, колькі ў нас ёсць час. У нас ёсць час. Вельмі добра. Тады, пакуль я перакладала, у мяне ўзнікла некалькі пытанняў, і я спадзяюся, што вам таксама будзе цікава паслухаць адказы на іх. Першае пытанне, якое, для кожнага паэта быць паэтам значыць нешта сваё. Я хацела спытацца у Анны, што для яе значыць быць паэткай, і якое месца, на яе думку, займае літаратура ў сучасным свеце. Hva betyr det for deg å være poet? Og hvilken rolle tenker du at litteraturen har i verden i dag? Okay, det Ja, og я буду перекладати, накольки у мене тримається. Hva betyr det for meg å være poet, og hva slags rolle tenker du at litteraturen har i verden i dag? For meg er det å være poet en måte å forstå den verdenen jeg lever i, tror jeg, og liksom gjøre nytt, eller klare å formulere det jeg ser. Og ja, det er vel kanskje litt viktig for meg å klare å si noe om det jeg ser. Для мяне быць паэтам – гэта спосаб зразумець гэты свет, сфармуляваць тое, што я бачу. Ja, altså det å formulere, at det er viktig for meg å liksom klare å formulere, eller hva heter det for noe? Make sense of, liksom. Få noe ut, klare å forstå. Можа так, я не ведаю, ці ўсе ведаюць англійскую мову, перакладаць, конечно, я магу перакладаць, але было б, можа, лепш, каб Ганна размаўляла па-ангельску. Нехта не разумее англійскую. Усе разумеюць? Не ўсе?
Å diskutere det? Det er ikke alle som skjønner engelsk. Nei, oss tar det. Окей, да, добре, тоді ми будемо спробувати. Я буду перекладати, я може буду занотовувати, ніж так, аби не перепитувати. Окей. Men kan jeg si noe mer om det? Ja. Altså jeg tenker jo på en måte at det poetiske språket, fordi det er så annerledes enn liksom vanlig språk, hvis det er lov å si det, kan uttrykke ting som, det kan uttrykke andre ting enn vanlig språk kan, og derfor synes jeg det er interessant å jobbe med poesi på en måte, fordi jeg tenker at det kan, i hvert fall følelsesmessig, kan det uttrykke veldig andre ting da, enn annet språk. Поетичная мова, яна вельмі адрозная ад звычайнай мовы, і я адчуваю, што калі я пішу вершы, я магу таксама фармуляваць фармуляваць сабе па-іншаму і разумець тыя рэчы, якія для мяне важныя ў свеце, разумець іх таксама па-іншаму праз паэзію. Og så tenker jeg at sånn litteraturens rolle i verden er jo på en eller annen måte er jo det veldig kontekstavhengig. For eksempel sånn som for døkk som er fra Belarus, eller folk som er fra Palestina, som kjemper på en måte en kamp mot undertrykkelse, så er jo litteraturen viktig på en annen type måte enn den er i Norge. Vil du... Што датычыцца месца літаратуры ў сучасным свеце, то гэта вельмі абумоўлена кантэкстам, бо зразумела для людзей у рознай сітуацыі літаратура значыць таксама розная. Напрыклад, для беларусаў, якія праз літаратуру змагаюцца з несправядлівасцю ў сваёй краіне, ці палестынцы, якія таксама праз літаратуру адстойваюць сваё месца ў свеце. Og så tenker jeg at så er det jo masse sånne fortellinger hele tiden om at liksom ingen leser lenger, litteraturen på en måte er ikke like viktig lenger, og de fortellingene tenker jeg at det ikke jeg tenker at det er litt sånn avsporing, eller det er i hvert fall ikke noe som folk som driver med litteratur egentlig trenger å forholde seg til. Jeg tror litteraturen alltid kommer til å være kjempeviktig for mennesker, både å skrive den og lese den, og da tenker jeg uavhengig av sånn kamper da, på en måte. Jeg tenker det, ja. Я думаю, што літаратура заўсёды будзе важная для людзей, і няма нагоды слухаць тых, хто кажа, што літаратура страчвае сваё месца ў свеце, яна гэтага не робіць. Заўсёды гэта будзе важна, каб зразумець сабе і сваё месца ў свеце. Ja, da har vi svart. Да, наступнае маё пытанне – гэта назва зборніка, бо для мяне таксама гэта назва «Трікс». Яе можна перакласці трыма рознымі словамі на беларускую мову. У выніку я запыталася у Анны, што значыць гэтая назва, і я хачу таксама, каб вы пачулі яе адказ. Таму маё пытанне, ці можа Анна расказаць, адкуль прыйшла гэтая назва і што яна значыць? Det titlen Trix. Hvor kommer den fra, og hva den betyr? Altså først og fremst så hadde jeg lyst til, boka handler jo om liksom på en måte veldig masse dystert, men den har jo også en sånn humor i seg, så jeg hadde lyst til å finne en titel som kunne reflektere at det er en humoristisk diktsamling, fordi det er på en måte litt sånn mot forventninga til en diktsamling, kan man si. Кніга, у ёй здымаюцца вельмі такія змрочныя, сумныя тэмы, але у ёй таксама шмат гумару, і мне хацелася, каб назва кнігі, яна адлюстроўвала якраз тое, што зусім не відавочна, што гэта паэтычны зборнік, ён таксама гумарыстычны ці сатырычны. Og så kom da Trix inn som
gjennom da den tricksterfiguren. Og det handla ganske mye om at liksom, den som snakker i diktene er veldig upålitelig forteller, bytter liksom ham på en måte, og skifter posisjon veldig ofte, og er veldig sånn lurendreier da. Så da tenkte jeg på tricksterfiguren, og så kom triks gjennom det. Я так само думала про фігуру трикстера, які у гэтым выпадку мае дачыненне да расказчыка у зборніку, бо гэта лірычнае я, ці я не ведаю, як яго назваць, но вельмі яму нельга давяраць. Ён ці яна мяняе пазіцыі, і гэта якраз тая фігура трикстера, яка з'являється як быццам би розказчиком у зборнику. Og så er det her elementet med liksom kapitalismekritikken, som liksom er på en måte, kapitalismen er jo på en måte et eneste stort triks, og all reklame er jo triks, altså det er på en måte den der overtaler oss om at oss trenger en ny bil eller en ny kropp, alt det er jo veldig triksete da. І так само гэта думка пра капіталістычны мір, капіталістычны свет, які якраз таки выкарыстоўвае тыя хітрыкі свае, якія каб упэўніць нас, што нам патрэбныя новыя рэчы, новыя машыны, ці мы павінны нешта змяніць у сябе, то, як мы выглядаем, гэта недастаткова, нам трэба яшчэ нешта зрабіць з сабою, каб пасаваць да гэтага свету. Ja. Думаю, что jag tänker att det är greit. Моє наступне питання – гэта пра то, якія тэмы і пытанні важныя для цябе ў тваёй творчасці, і ці змяніўся твой фокус на працягу тваёй літаратурнай кар'еры? Hvilke temaer og spørsmål som vender du tilbake til i tekstene dine, og har nå endret seg i løpet av karrieren din? Jeg tenker jo egentlig at alle bøkene jeg har skrevet er veldig forskjellige. Altså, jeg har ikke et sånt forfatterskap der jeg liksom skriver den samme boka om igjen, på en måte. De er veldig forskjellige, alle sammen. Усі мої книги вельмі розныя. Я не той пісьменнік, який піше увесь час одну і тую книгу розними словами. Усі яны про інше і написане іншим способом. Men så ser jeg jo at jeg skriver jo ganske mye om steder og menneskets tilknytning til steder, og jeg har liksom flere bøker som tar utgangspunkt i konkrete plasser, Paris, Los Angeles og mitt eget hjemsted. Så det er sånn tema jeg har, tilknytning, sted, individet i et samfunn da. Але я заўважаю, што ўсе мае заўважаю, што у мяне ёсць тэма, скразная тэма, гэта пра месцы і дачыненне людзей да месцаў. Я пішу вельмі часта пра канкрэтныя месцы, тыпу Париж, Лос-Анджелес, ці тое месца, дзе я нарадзілася, і даследую дачыненні людей до гэтых месцаў. Og så de to siste bøkene, den her og den som kom året før, det er jo liksom, det var et ganske langt opphold mellom den boka før og de to siste. Og her, da ser jeg jo liksom at jeg har vendt meg ganske mye mot, begge de to er jo liksom økokritiske. Jeg går liksom veldig inn i spørsmål knytt til naturtap, klimakrise, men med veldig ulik modus da. У двох моїх апошніх книгах я звертаюся до теми екології, кризису
клімату і природи, яка знішається людьми. Я вибачаюсь, я наогул не вельмі, мне цяжка перакладаць на мне мовы не існуюць адначасова ў галаве у мяне. Таму мне трэба думаць. Unnskyld det? Ja, veldig. Ok, skal vi oss videre? Окей. І у мяне ёсць апошняе пытанне, пэўна, якое можа найбольш актуальнае для беларусаў. Для многіх беларусаў вельмі важнае моўнае пытанне, на якой мове чалавек піша, і выбар мовы пісьма – гэта свядомы выбар кожнага пісьменніка, і адначасова гэта палітычнае выказванне ў Беларусі, ці за яе межамі, без гэтага ніяк. Анна піша на новай нарвежскай мове, якой карыстаецца каля 10-15% нарвежцаў. Пэўным чынам можна параўнаць становішча новай нарвежскай мовы з становішчам беларускай мовы у Беларусі. Таму маё пытанне, ці быў гэты выбар свядомым для Анны? Ja, for mange belarussere det veldig viktig med språk og hvilket språk man skriver på. Så jeg spør deg om det var bevisst valg for deg å skrive på nynorsk. Ja, veldig bevisst. Samtidig som det er veldig naturlig for meg å velge det. Так, это быў вельмі свядомы выбар, але для мяне вельмі натуральна таксама пісаць на менавіта новай нарвежскай мове. Mine foreldre har jobbet med liksom å fremme det nynorske språket, så de er begge sånn entusiaster. Så jeg har liksom vokst opp med 2 foreldre som er opptatt av det, og det var også liksom undervisningsspråk i den kommunen der jeg vokste opp. Мае бацькі, яны абое былі вельмі апантаныя якраз новай нарвежскай мовай і карысталіся ёю і хацелі, рабілі прамоцыю этой мовы таксама для мяне. І да таго ж у камуне, дзе я вырасла, камуна это тыпу раён, у камуне, дзе я вырасла, там вялося навучанне на новай нарвежскай mове. Men så er det likevel sånn at liksom, når du kommer på videregående nivå, for eksempel, så vil de aller fleste velge bort nynorsk fordi at det er et mindre språk, og fordi veldig mange kan bokmål uansett, fordi det er det som er i reklamer, i offentlige, ja, de er veldig eksponert for bokmål. Så liksom når jeg ble 16 og begynte på videregående, så var det veldig sånn, jeg valgte det, nesten alle andre slutta å skrive det, i min kommune da. Але калі пачынаеш вучыцца у вышэйшай, я б не сказала, што это вышэйшая школа, але ў Нарвегіі такая сістэма, што спачатку вучышся 7 гадоў у дзіцячай школе, потым школа для юнацтва яшчэ 3 гады, і потым як гімназія, пэўна, ідзе яшчэ 3 гады навучання у як вышэйшая школа яна называецца, але яна не зусім вышэйшая, гэта паміж школай і універсітэтам. І вось калі выходзяць дзеці, заканчваюць гэту юнацкую школу, як 10-годку, ідуць далей, навучаюцца у гэтай вышэйшай школе паміж школай і універсітэтам, там уже можна выбіраць букмол, гэта асноўная форма нарвежскай мовы. Можна выбіраць гэтую асноўную форму, і большасць так і робяць. Яны выбіраюць гэта, таму што гэта больш распаўсюджаная форма мовы. Але Анна выбрала свядома нова-нарвежскую. Яна была адна з вельмі нямногіх, хто абраў гэтую мову навучання. Og så er det jo sånn at når man skriver liksom diktsamlinger i Norge, så er det veldig, da er det ingen som kommer til å prøve å si at du skal skrive bokmål, fordi diktsamling er liksom ukommersielt, det er en liten sjanger. Vær så god, skriv nynorsk, du trenger ikke å selge masse bøker, på en måte. Men jeg har hatt flere forespørsler til oppdrag der jeg har blitt bedt om å skrive bokmål, for eksempel
som journalist eller som skriver en barnebok. Og da har jeg sagt nei, jeg skriver på nynorsk, og da har jeg mistet de jobbene. Калі пішаш вершы, это зусім некамерцыйная дзейнасць, таму усе прымаюць, што пішаш на нова-нарвежскай мове, добра, пішы далей, усё роўна гэта некамерцыйныя кнігі і нікога не хвалюе, на якой мове ты пішаш. Але часам прыходзяць запросы, запытанні, ці то, напрыклад, дзіцячая літаратура, ці журналісцкія нейкія рэчы. І тады бывае, што бывала, што пыталіся, ці можаш ты напісаць гэта на букмоле? І я казала, што не, я пішу толькі на нова-нарвежскай мове, і тады проста губляла гэтыя запыты. Яны не здзяйсняліся, бо хацелі, каб букмол больш распаўсюджаны, больш чытачоў, калі хацелі прэзентаваць гэта для большай колькасці чытачоў, то часта запытваліся пра букмол. The bokmål is like a version of Danish from when Danish or Denmark sort of colonized Norway, and everyone learned Danish in Norway, and so bokmål is like the remnants of that. It's very close to Danish. New Norwegian is made up by a guy in the 1800s who walked around Norway and listened to all the different forms of Norwegian that people were speaking orally, and made notes and tried to put it together into one language. And he used the old Nordic, Old Norse as like a fundament for the grammar of the New Norwegian. So it's completely made up, but it's made up of the Norwegian dialects from all over the country. So it's supposed to be like a language of the people. Yeah. Калі не ўсе зразумелі, то я раскажу, што букмол гэта дацкая мова, якая яна вельмі падобная на дацкую мову, але трошкі іншая граматыка, але там зусім не вельмі. Скажем так, гэта мова каланіялізму, каланіяльная мова, мы беларусы гэта вельмі разумеем, калі б нам далі, напрыклад, рускую мову, проста вымаўленне не тое. Мы размаўляем з беларускім вымаўленнем, але па-руску. Гэта тое, што ёсць букмол. А нова-нарвежская гэта сканструяваная мова. Адзін такі энтузіаст быў, які хадзіў, збіраў дыялекты, і на аснове ўсіх гэтых дыялектаў нарвежскіх ён сканструяваў такую нова-нарвежскую мову. Гэта тое, што цікава, што гэта толькі пісьмовая мова, на ёй ніхто не размаўляе, на ёй пішуць, размаўляюць на сваіх дыялектах. У гэтым розніца. Ну і вядома, што лічыцца, што нова-нарвежская мова, яна бліжэй да гэтай сапраўднай нарвежскай, што гэта мова для людзей, для нарвежцаў. Det slik at man kan si at i dag noen tenker på bokmål som på kolonialismen? Ja, det slik at man tenker det? Eller det bare norsk, da?
Nei, det er ikke, bokmål blir ikke tenkt på som, det er mest som en slags, jeg vil si at det er mest som en slags retorisk lek å si at det er kolonispråket, eller en spøk på en måte å si det. Men det er sant at Danmark fremdeles er ganske arrogante overfor Norge. Ні, зараз большасць не глядзіць, можна так сказаць, але гэта будзе, можа, ўспрымацца трошкі іранічна, бо тая мова, што была, яна забылася, яе ўжо няма. Нарвегія была пад Даніяй, там, мне здаецца, 400 гадоў ці нават 500 гадоў, то бок, калі была нейкая мова там да таго, ўжо не мае сэнсу некае аднаўляць. Таму не, ну, яна вымаўленне, яно зусім іншае, чым у Дані. Але калі глядзець, як датчане ставяцца да нарвежцаў, усё ж такі ёсць такое трохі стаўленне, як да трохі як гэта сказаць, такое паблажлівае, так, дзякую. Og så vil jeg også bare legge til at Norge har jo også påtvunget sitt språk på den samiske befolkningen, som jo egentlig er de som er blitt mest kolonisert i Norge, av da, både Danmark og etterpå av Norge. Норвежцы самі выступалі ў гэтай ролі, каланіяльнай ролі ў дачыненні да самаў, якія прайшлі праз гэтую асіміляцыю, даволі пачварную асіміляцыю з боку нарвежскіх уладаў. І толькі вось зараз, не так даўно, літаральна не так даўно, фокус змясціўся на аднаўленне самскай мовы, на іх шмат гэтых моваў, бо гэта не адна мова, там некалькі варыянтаў, некалькі розных моваў, якія зараз ідзе фокус на літаратуру на гэтых мовах, на пераклады на гэтыя мовы. Ці ёсць яшчэ пытанні да нас? Калі ласка. Да вокладкі, так. Det spørsmål om omslaget. Ja. Hvorfor det plutselig en sånn drageslange, og hva har den slangen å gjøre her? Og hva slags, det veldig mye slanger i norsk tradisjon? Ja. Ikke spesielt mye slanger. Bildet er et utklipp av et større bilde av Albrecht Dürer, illustrasjon til Johannes' åpenbaring av apokalypsen. Ja, du kan begynne med det, så skal jeg forklare meg. Окей. Гэта частка вялікай, як сказаць, не малюнка, вялікага твора, дзе Johannes' åpenbaring, det er ikke den samme Johannes som er i boka, men det er på slutten av Bibelen, så er liksom hele verden går under. Ja, om dommedag, liksom. Гэта з... Я не ведаю ні на якой мові. Як... Revelation по engelsk. Revelation? Ja. Ja, Johannes Revelation. Як це буде по-білоруську? Revelation of John. I think it's Revelation of John in English. Revelation of John. It's like the end of the Bible. In the Bible. А як це буде по-білоруську? Я навіть не можу пригадати ні на якій мові. Кромя апокаліпсис. Апокаліпсис, так? Так, то бок гэта з апокаліпсису это цмок. Av Albrecht Dürer. Av Dürer. Albrecht Dürer. Og i det bildet så er det
eller i den fortellinga, så kommer, som det bildet illustrerer, så kommer den apokalyptiske jomfrua, som er en karakter. Hun kommer liksom ned til jorda og blir jakta av den her dragen, som prøver å spy ild på henne, og så redder jorda henne ved å åpne seg og sluke henne. Så det er liksom både ildtemaet, tørken, ørken som er med i boka, men også at den apokalyptiske jomfrua er en karakter i boka. Jeg har liksom tatt henne inn i boka. Så det er derfor dragen er med. Окей. Тяжко мені це все пересказати, бо тут шмат усього. У Апокаліпсисі там є така фігура, дівчини, за якою якраз на яку полює цей смок. Я так само не пам'ятаю гэтага, але такое ёсць. І ён вогненны цмок, які імкнецца спаліць гэтую дзяўчыну. І адсюль ідзе асацыяцыя да клімату, змянення клімату, пустыня, што становіцца зямля цяплейшая з кожным годам, ператвараецца ў пустыню і так далей. Så egentlig ba jeg illustratøren om å klippe ut jomfrua, men så klippet hun ut dragen i stedet, og så synes jeg det ble fint. Гэтая дзяўчына, яе няма тут, толькі застаўся гэты цмок. Ён дызайнер вокладкі вырашыў, што гэта вельмі добрая ідэя пакінуць гэтага цмока як сімвал змяненняў, якія адбываюцца ў нашым свеце. Ці адказалі мы на пытанне? У кагосьці яшчэ ёсць пытанне? Ты, пэўна, мы... А ёсць яшчэ? Ці будзе публікацыя? Ну, хацелось бы верыць, але пакуль мы не ведаем. Я пераклала гэты вершы толькі для фестываля, і потым паглядзім. Ну тады мы дзякуем. Выбачаюсь. Знайшла яе, я знайшла мову. Як перакладчык. Ну, калі ведаеш нарвежскую мову, то, конечно, ведаеш і тую. Так. Ну як, я ж сказала, што это 10-15%, хто выкарыстоўвае гэтую мову, але гэта пісьмовая мова. І там розніца насамрэч не такая вялікая. Бок конечно, я разумею яе, няма праблемы. Просто я сама не пішу на новай нарвежскай, бо я вучыла букмол. Гэта больш распаўсюджаная мова і распаўсюджаная версія нарвежскай мовы. Окей. Тады я думаю, што мы дзякуем за ўвагу. Спадзяюся, вам было цікава. Thank you so much. Дзякую вялікі нашым гасцям з Нарвегіі. Чароўна гучыць нарвежская мова. І цікава гучаць беларускія пераклады. Праз 5 хвілінак у нас будзе госця з Польшы, польская паэтка Крыстына Домбровска.
і яе перакладчык Андрэй Хаданович. Так што запрашаю заставацца ці прыядноўвацца. І яшчэ раз нагадваю, можна рабіць фота, відэа і адзначаць Белліт Інфа, каб у нас быў прыгожы контент. Дзякуй.
Сябры, добрый вечар тым, хто далучыўся. Калі ласка, займайце свае месцы. Зараз у нас пачынаецца творчы вечар польскай паэткі Крыстыны Дамбровскай разам з яе перакладчыкам Андрэем Хадановічам. Калі ласка, запрашаю вас на сцэну, паважаныя калегі. Крыстына, Андрэй. Шановные коллеги, дорогие сябры, покупники и кніга-распаўсюднікі, делікатна прашу, гэта першае папярэджанне і апошняе без мату, сцішыць гукі мабільных тэлефонаў, а таксама галасавых звязак, бо тое, што зараз будзе адбывацца, будзе вельмі цікава з некалькіх гледзяшчаў. Па-першае, я хочу, каб вы выкупалі ў сваіх апладысментах госцю, а адначасова гаспадыню гэтай пляцоўкі, бо з аднаго боку Крыстына Дамбровска адгукнулася на прапанову пачытаць на фэсце Стральцова, а з другога боку яна сапраўдная варшавянка, і для яе гэта не далёкая паездка, а кароткі пешаходны шпацыр. Прашу любіць і шанаваць Крыстына Дамбровска. У ей боку стоит белорусский тлумач, ей, который в меры скромных здольностей będzie czytał jej wierszy w języku białoruskim. Прывыкайце, шановныя калегі, у нас будзе двухмоўная вечарына. Чытаць вершы мы будзем 2 разы, як найлепшыя японскія хайку, бо і першы пратне вас паэтычнымі іррацыянальнымі дрыжыкамі, а ўсе сэнсы паўкладаюцца падчас другога чытання. Гупел стаць, можа сядаем пры той канапе. Мы почитаем з одной крысиной книжки на пачатку. І гэта книжка «Сцежкі дзвянковыя ці гукавыя дорожкі». Потым мы пагутарым крышачку. Я думаю, что вечер другого дня фестывалю у самым цэнтры Варшавы добрая аказія, каб тут пагучала польская мова, а мы яе зразумелі як сваю. А калі я буду штосьці занадта занудна мадэраваць, далучайцеся да мяне са сваімі пытаннямі таксама. Бліжэй да канца мы з Крысею пачытаем таксама з яе больш новай чарговай кнігі «Горад з Індыю. Място з Інду». А
з гэтай кніжкі мы яшчэ не чыталі з Крысяй ніколі, бо гэта зусім свеженькія выбраныя вершы. Усе 3 томікі паходзяць з вельмі прэстыжнай, вельмі снобскай, myślę, że złote marzenie każdej polskiej poetki lub poeta mieć książkę lub kilka w tej serii, w tym wydawnictwu A5. Czyli zaczynamy od czytania, tak? Czy... Ну, давайте прочитаю колькі словаў уступу пра нашу аўтарку. Паэтка, перакладчыца, эсеістка, нарадзілася і жыве ў Варшаве, то бок все-таки гаспадыня нашага фестывалю, а мы у пэўным сэнсе госці. Вучылася графіцы ў Варшаўскай акадэміі мастацтваў, аўтарка паэтычных зборнікаў «Бюро подружжя», «Бяле кrzesło», «Час і прысвона», «Сцежкі дзвінковыя», «Място з Інду» і вершы «Выбраныя». Перакладае з ангельскага паэзію Уільяма Карласа Уільямса, Уільяма Батлера Йейтса, мой любимый паэт. Кланяюся, абдымаю ўсіх перакладчыкаў Йейтса на ўсе даступныя і недаступныя мне мовы. Томаса Гарді, Чарльза Сіміка, лісты Элізабет Бішоп і Роберта Лоуэлла, перакладала памфлеты Джонатана Свіфта. Сёлета вельмі і вельмі вядомая і цэнёная, шанаваная, бо перакладае кніжку за кніжкай нобелеўскай лаўрэаткі Луізы Глюк. Арарат, зімовыя прыпісы нашай wspólноты, «Дзікі ірыс». У 13-м годзе атрымала прэмію фонда імя Касцельскіх, прэмію імя Віславы Шымборскай, лаўрэатка літаратурнай узнагароды горада Варшавы у 19-м годзе, удзельніца шматлікіх літаратурных фестываляў ва ўсім свеце. Паэзія Крыстыны перакладзеная на шматлікія мовы, а год таму пачала перакладацца і на беларускую мову. А яшчэ паэзія Крысціны Дамбровскай амаль кантрабандай трапіла на тэрыторыю дзіцячай паэзіі, бо Воля Гапеева уключыла верш Крысі ў свой перакладзены з-за шматлікіх моваў. Пакуль я не падрыхтаваў такой кніжкі, можна браць аўтограф на гэтай дзіцячай кнізе, якой вам памахвае лонданскі выдавец Ігор Іваноў, выдавецтва «Скарына». Так, вось жа, чытаем. Czytamy. Dzień dobry, bardzo się cieszę, że mogę tutaj czytać dla was. Czyli mówię po polsku, tak? I Mówisz i masz święty spokój. Dobra. Zacznę od wiersza tytułowego z tej książki, Ścieżki dźwiękowe. On jest w 3 częściach, ale czytam jedną część. Недосканалыя перакладчыкі могуць перакладаць адну з 3 гэтых частак, бо другую і трэцюю сама Крыся кажа абсалютна не перакладальная. Trzeci szczególnie, 3. część. No. Czytajem pierwszy. Dobrze. Ścieżki dźwiękowe. W krajach, gdzie dubbinguje się zagraniczne filmy, światowa gwiazda i jej lokalny głos, zawsze ten sam, tworzą symbiozę do końca życia gwiazdy albo głosu. Co dzieje się, kiedy umiera gwiazda? Głos traci twarz i wraca z ekranu na ziemię, bez pracy, nieswój w swoim pierwotnym ciele, w którym mówi się zgodnie z ruchem warg, a gdy umiera głos, znajdują nowy, tak podobny, że prawie nie słychać różnicy, ale słychać spoza ścieżki dźwiękowej obcy język, którego nie da się wyciszyć. Гукавыя дорожкі. Першы. У краінах, дзе дублююць замежныя фільмы, сусветная зорка і яе тутэйшы голас, заўсёды той самы, ствараюць сімбіёз. Да канца жыцця зоркі або голасу. Што адбываецца, калі памірае зорка? Голас губляе твар і з экрана вяртаецца на зямлю?
Беспрацоўны, сам не свой у сваім старым целе, у якім прамаўляеш згодна з рухам вуснаў. А калі памірае голас, знаходзіцца новы, такі падобны, што амаль не чуваць розніцы, але па-за гукавой дарожкай чуваць чужую мову, якую немагчыма przyciszyć. Ten wiersz, który teraz przeczytam, to byłam pewna, że on jest nieprzekładalny, droga pszczół, no ale okazuje się, że Andrzej znalazł jakiś sposób. Непрыкладальны опrócz wypadków genialnych białoruskich tłumaczy. Oczywiście, no właśnie. Połowa sali genialni białoruscy tłumaczy. Oczywiście. Za chwilkę poprawią moje błędy. O, droga pszczół, śmierć to kurwa na estradzie, pisze do mnie portugalska poetka w odpowiedzi na mój mail o pogrzebie babci. Tak naprawdę pisze, to zakręt na drodze, ale jak wiadomo, na drodze z języka do języka pełno jest zakrętów. Raz opowiadałam jej po angielsku wiersz Leśmiana, w którym pszczoły przez pomyłkę skręciły w świat czy bez świat zmarłych. Próbowała wymówić słowo pszczoła. Była blisko, wyszło jej Pessoa. To z Pesoi ten cytat. A morte a curva da estrada. Wolę go w błędnym polskim przekładzie. A ty co byś powiedziała, babciu? Зараз перад тым, як я прачытаю тэкст, я папрашу прысутнага тут Ігора Крэпса памахаць рукой Крысціне. Крыстына на tej sali białoruski tłumacz wierszy Fernanda Pessoa, z którym grasz tu w tekście. Дорога пчел. Смерць – гэта курва на эстрадзе, піша мне партугальская паэтка у адказ на мой мэйл пра пахаванне бабулі. Так напраўду піша, гэта паварот на дарозе. Але, як ведаем, на дарозе ад мовы да мовы процьма розных паваротаў. Неяк я расказвала ёй па-ангельску верш Лесьмяна, дзе пчолы памылкова памірнулі ў свет ці па-за свет памерлых. Яна спрабавала вымавіць слова «пшчоła». Амаль атрымалася. Выйшла «Pessoa». А гэта з Pessoa цытата «А morte curva da estrada». Мне больш даспадобы у памылковым польскім перакладзе. А ты што на гэта скажаш, бабуля? Każdy raz zauważysz, jeżeli przed czytaniem wiersza kolejnego będziemy prosić kogoś machać do nas rękami, potem dostaniemy oklasków. Może... Kontrabanda. Pani Kubicka, która w młodości, gdy zobaczyła na niebie samolot, rzucała kosę i kryła się w zbożu, leci pierwszy raz do córki w Ameryce. Córka właśnie wychodzi za mąż. Za nic ponia, sarka pani Kubicka. Pod ubraniem przemyca dla niej swoją wydobytą ze skrzyni suknię ślubną. Owinęła się nią w pasie jak bandażem. Wie, jak znajdą, to odbiorą. Całe życie odbierali wszystko. Idzie do kontroli bezpieczeństwa. Każą jej zdjąć kilka wierzchnich warstw. Pani Kubicka drżącymi palcami rozsupłuje chustę, rozpina guziki. Przechodzi przez bramkę. Pikanie. A może to jej serce? Jeżdżą po niej obce ręce i huczy jej w skroniach. Ktoś coś mówi, powtarza, że już. Jest już wolna. Dopiero wtedy czuje, ile waży ta suknia i jak drapie w gołe ciało. Pani Kubicka siedzi w samolocie, widzi w oknie malejące łaty pól. Контрабанда. Пані Кубіцка, што ў маладосці, убачыўшы самалёт у аблоках, кідала серп і хавалася ў калосе, ляціць першы раз да дачкі ў Амерыку. Дачка якраз выходзіць замуж. За пустадомка, фыркае пані Кубіцка.
Пад адзеннем таемна вязе для яе здабытую са скрыні вясельную сукенку. Агарнула талію быццам бінтамі, разумее, калі знойдуць, то адбяруць. Усё жыццё заўсёды ўсё адбіралі. Ідзе на кантроль бяспекі. Ёй кажуць зняць колькі верхніх слаёў. Пані Кубіцка дрыготкімі пальцамі развязвае хустку, расшпільвае гузікі, праходзіць брамку, штось пікае, або, можа, гэта ейнае сэрца, мацаюць чужыя рукі і звініць у скронях. Хтосьці штосьці кажа, паўтарае, што ўсё, што яна свабодная. Толькі тады адчувае, колькі ж важыць тая сукенка і як жа драпае голае цела. Пані Кубіцка сядзіць у самалёце, бачыць, у акне драбнеюць лапікі палёў. Biogramy. Praca dorywcza. Redaguję biogramy ludzi z warszawskiego getta, którzy stworzyli archiwum Ringelbluma. Mają być zwięzłe, nieprzeciążone, żeby chciało się je czytać. Nie przeciążyć notki o kimś, po kim nie zostało nawet pełne imię, tylko inicjał Esch Scheinkinder. Nie przeładować biogramu Salomei Ostrowskiej, zatrudniona w punkcie kwarantanny dla przesiedleńców na Lesznie. Nie wiemy, skąd była, kiedy się urodziła, gdzie, kiedy zginęła. Pomijać szczegóły, które dziś nic nikomu, chyba że specjaliście, nie mówią. A oni każdy szczegół, głos, cień głosu, ile się da, ile zdążą, próbowali zmieścić w metalowych skrzynkach. Rozprawy naukowe, wywiady, dzienniki, wiersze, reportaże, obrazy i listy. Kartkę ciśniętą przed śmiercią z pociągu. Bądź przytomna, bo jedziemy na wesele. Skracam życiorys 18-latka. Pomógł zakopać pierwszą część archiwum. W testamencie napisał: nie znam mego losu. Nie wiem, czy będę mógł wam opowiedzieć, co się stało dalej. Pamiętajcie, nazywam się Nahum Grzywacz. Адразу скажу, што ў перакладзе ёсць памылка. Мяне камп'ютар выкінуў радочак з яго. Я сумленна устаўлю яго. В руцы з павротам вручі jedna linijka, która wypadła z białoruskiego. Niech to będzie największa strata dzisiaj. No. Biografii. Jak freelancerka рэдагую біяграфіі людзей з варшаўскага гетта, якія стварылі архіў Рынгельблюма. Яны маюць быць лаканічныя, не перагружаныя, каб іх хацелася чытаць. Не перагрузіць даведку пра таго, хто не пакінуў пасля сябе нават поўнага імя, толькі ініцыял Шайнкіндер. Не абцяжарыць біяграфію Саламеі Астроўскай, што працавала ў карантынным пункце для перасяленцаў на Лешне. Невядома, адкуль была, калі нарадзілася, дзе і калі загінула. Апускаць дэталі, якія сёння нічога нікому, акрамя спецыяліста, не скажуць. А яны кожную дэталь, кожны голас, цень голасу, усё, што могуць, колькі паспеюць, спрабавалі змясціць у металёвых скрыначках. Навуковыя працы, інтэрв'ю, дзённікі, вершы, рэпартажы, вобразы і лісты. Цыдулку перад смерцю кінутую з цягніка. Будь разважнай, бо мы едзем на вяселле. Скарачаю біяграфію 18-гадовага хлопца, які ў запавеце напісаў: «Я не ведаю свайго лёсу, не ведаю, ці змагу вам расказаць, што было далей. Памятаеце, мяне завуць Нахум Грywacz». Ale akurat do tego wiersza to pasuje, że linijka zaginęła w komputerze. Czyli dodamy na dole kartki, tak? Jako przypis. Tak. Teraz krótki wiersz bez tytułu. Ten ocalał i ten. Z różnych placówek piekła.
są już ostatni, jeżdżą na rocznicę. Ale nigdy razem, tam gdzie jeden przemawia, drugi nie chce, nie znoszą się, konkurują. Jak zwykli, żywi ludzie. Może to ich ocala. Перакладаючы, думаў, што гэта сітуацыя і да беларускіх літаратараў вельмі пасуе. Polskich też. Ацалелі і той, і гэты. У розных гарачых кропках пекла. Гэтыя ўжо апошнія. Ездзяць на ўгодкі. Але разам ніколі. Там, дзе прамаўляе першы, другі не жадае. Не зносяць адзін аднаго. Яны ж канкурэнты. Як звычайныя, жывыя людзі. Можа, гэта іх і ратуе. Nasz język. Kiedy mówisz, czy mogę jeszcze pospać, bo mam w sobie bryłę snu i ona musi się roztopić jak lód na wiosnę. Kiedy narzekam na zastój w pisaniu, a ty radzisz cierpliwości, ucz się jej ode mnie, na co ja, że to tak, jakby się uczyć wegetarianizmu od kota. Kiedy wspominamy naszą całonocną jazdę w wietnamskie góry, wytrząsaczem wspomnień, albo jak w jednej z europejskich stolic rozglądaliśmy się gwałtownie za podwórkiem moczooddajnym. Kiedy spotykamy się w pół drogi między moją a twoją sekluzją i ruszamy na obchód dzielnicy, a w oknach stare kobiety opierają łokcie na poduszkach obserwacyjnych. Chcę wtedy wciągnąć nasz język na listę zagrożonych języków mniejszości, bo zna go tylko 2 ludzi i trudno go ochronić, a równocześnie na listę najmocniejszych, bo jak na razie chroni nas. Myślę, że przynajmniej tego wiersza, może białoruscy tłumaczy tak, ale sztuczna inteligencja jeszcze nie przełoży właśnie tych słów z wspólnej mowy 2 ludzi. Nasza mowa. Калі ты кажаш, ці магу яшчэ паспаць, бо мае ў сабе крыгу сну, якая мусіць растаць, нібы лёд увесну. Калі я скаржуся на ступар у пісанні, а ты мне раеш цярпенне, вучыся ў мяне, на што я гэта як вучыцца вегетарыянству ў коткі. Калі мы згадваем нашу ўсяночную езду па в'етнамскіх гарах на вытрасальніку ўспамінаў, або калі ў адной з еўрапейскіх сталіцаў мы прагна ўглядаліся ў двор па-малому патрэбны, калі сустракаемся на паўдарозе між тваёй і маёй самотняй і рушым наўкруг па раёне, а ў вокнах старыя жанчыны ўспіраюцца локцямі на падушках-агледушках. Мне хочется нашу мову уключыць у спіс моваў меншасцяў пад пагрозай знікнення, бо яе ведаюць толькі 2 людзей, але адначасна у спіс наймацнейшых, бо тут і сёння бароніць нас. Słowa w powietrzu. Pośrodku skweru stoisko z plikiem czystych kartek. Na sznurku zapisane kartki, przypięte klamerkami, jak schnące, świeżo wywołane zdjęcia. Brodaty młodzian kręci się przy plakacie z hasłem „Zbieram wasze historie”. Nikogo nie zaczepia, nie musi. Ludzie sami podchodzą i czytają, siadają, piszą. Dziecko o dinozaurach. Dziewczyna po kilku próbach samobójczych o tym, że nie ukrywa już blizn na nadgarstkach. Inna o włóczędze z muzyką w słuchawkach, także wszystko jest pantomimą. Czarny mężczyzna o poniżeniu. Ktoś o chorobie, zatrzymanej, na razie. Hinduska o tym, że miała aranżowane małżeństwo i bardzo kocha męża. Dorastali w różnych światach, ale stworzyli wspólny. Piszą niektórzy pierwszy raz o sobie, jakby się nagle otwierali przed obcym, spotkanym w podróży. Piszą anonimowo, podpisują się własną historią. Zbieracz tych opowieści zrobi z nich książkę, ale zanim je przejrzy i przesieje, zanim zatrzaśnie pod okładką, kołyszą się w powietrzu. Словы у паветры.
Пасярод скверу столік са стосікам чыстых аркушаў. На вяроўцы ўжо спісаныя, прышпіленыя шчымлёткамі, нібы вільготныя праяўленыя здымкі. Барадаты маладзён круціцца з плакатам, на ім надпіс «Збіраю вашыя гісторыі». Ні да кога не чапляецца. І не трэба, людзі самі падыходзяць і чытаюць, сядаюць, пішуць. Дзіця пра дыназаўраў, дзяўчына па некалькіх спробаў самагубства, пра тое, што ўжо не хавае шнараў на запясцях. Іншая пра валацугу з музыкай у навушніках. Так што ўсё робіцца пантамімай. Чорны мужчына пра прыніжэнне, хтось пра хваробу, якую спынілі, пакуль. Індуска пра тое, што мела шлюб паводле дамовы і вельмі кахае мужа, што яны раслі ў розных сусветах, але стварылі супольны. Пішуць некаторыя першы раз пра сябе, як быццам раптам раскрываюцца перад незнаёмцам, сустрэтым у падарожжы. Пішуць ананімна, падпісваюцца ўласныя гісторыі. Збіральнік тых аповедаў зробіць з іх кнігу, але перш чым іх прачытае і прасее, перш чым прыхлопне іх вокладкай, яны калыхаюцца ў паветры. Puściłam jeden wiersz, który nie jest w wierszach wybranych, ale jest w tej książce Ścieżki dźwiękowe. Bestiariusz. Na początku nie wierzyłeś, że jestem tym samym znakiem zodiaku, co ty. Szybko zmieniłeś zdanie. O tak, jesteś baran i to jeszcze jaki. Teraz dodajesz baran, ale z 3 rogami. Czasami 2 ukrywasz i stajesz się jednorożcem. Зараз пачне ікаць на адлегласці жывы класік польскай паэзіі, мэтр Рышард Крыніцкі, магчыма, ягоная жонка Крыстына Крыніцка, бо я задам пытанне, я буду чытаць зараз пераклад, а публіцы прашу падумаць, а вы б уключылі яго ў томік выбраных вершаў Крысі Дамбровскай. Бестыарый. Спачатку ты не верыў, што я адзін з табой знак задыяку. Ды хутка змяніў думку. О так, ты баран, ды яшчэ які. Цяпер дадаеш баран, але з 3 рагамі. Часам 2 хаваеш. Хаваеш і робішся аднарогам. I teraz na koniec tej pierwszej części czytania taki wiersz, który właściwie trochę jest autoportretem o włosach moich. Jeżeli siwe włosy są białą flagą wywieszoną pod ostrzałem czasu, to dlaczego jej nitki, które u kobiet w mojej rodzinie pojawiają się już około 20, krnąbrnie sterczą, nie idą na układy z grzebieniem? A jeżeli są jasnym płomieniem rebelii, objął głowę i ani jej się śni gasić go bezpieczniejszym kolorem. Mamo, nie umrnij, powiedział syn przyjaciółki, kiedy przestała się farbować. Bo ludzie z brązowymi włosami to będą długo żyć, a ci z białymi zaraz umrną. Ty mówisz do mnie, srebrny baranku, życzliwi orzekają, tu mi siwizm. Dla zięby, co tak ma, że zawsze wplata białe elementy w ścianki gniazda, mój siwy włos byłby budulcem nie gorszym od skrawków brzozowej kory. Strasznie czytać. Prawie wszyscy na 100% rozumieją. Nie. Siwieją tłumacząc takie wierszy, lubiąc ich a jednocześnie muszą tłumaczyć. Ja też po polsku z takim sobie dzieckiem czuję się, wymawiam słowa, nie znając, że jeszcze nie istnieją, ale tak ale dziecko jesteś powie poetą i już przez to. Też. Калі
сівыя валасы. Калі сівыя валасы – гэта белы сцяг, вывешаны пад абстрэлам часу, чаму тады ягоныя ніткі, якія ў жанчын з маёй сям'і з'яўляюцца амаль у 20, так адважна тырчаць і не ідуць на пагадненне з грабенцамі? А калі гэта светлае полымя бунту, які ахапіў галаву, і ёй і ў сне не прысніцца гасіць яго бяспечнейшай фарбай? «Мама, не паміры», – сказаў сын сяброўкі, калі тая перастала фарбавацца. «Бо людзі з цёмнымі валасамі жывуць доўга, а з белымі хутка паміруць». «Ты кажаш мне, срэбны баранчык». Простыя людзі гавораць, чым сівей, тым красівей. А для зябліка, што любіць уплятаць штосьці белае ў стенкі гнезда, мой голас быў бы будаўнічым матэрыялам, не горшым ад кавалачка бяросты. Крыся Дамбровска і яе гукавыя сцежкі, гукавыя дарожкі, сцежкі дзвеньковыя. Праз нейкіх колька хвілін мы яшчэ пачытаем з наступнай кніжкі. А я так пару пытанняў за дужа часу тэж не мамы на гаданіну. Нех за нас згадаю нашы вершы і тлумачэння. Najbardziej lubię. Поляcy tego nie musieli oglądać, a ja w sowieckim dzieciństwie koniecznie mój ulubiony film. Больше мы с вами враги не будем говорить, пускай за нас говорят наши карамультуки. Właśnie karamultuki będą mówili za nas. Co czujesz, słysząc swoje, słuchając swoje wierszy w tłumaczeniach tak na głos po raz pierwszy? Nie myślę, że codziennie czytasz w cyrylicy, że linijka po linijce sprawdzałaś moje tłumaczenie, a tu Sztuczna inteligencja sprawdzała, oczywiście. Czyli tak? Nie, ale już raz słyszałam, jak rozmawialiśmy w podcaście w radiu i mam takie dwie... Ой, кохана, jesteś. Mów dalej, mów. Krystyna reklamuje у вашому осередку, шановні глядачі, слухачі, проект «Санаторій під кліпсідрой», наші розмови, праз, зум на простори польської культури. Хто ще не глядів, не слухав, обов'язково поглядіть і послухайте. Mam wrażenie, że te wiersze po białorusku brzmią tak z jednej strony bardziej miękko, a z drugiej strony bardziej zadziornie. Coś jest takiego zadziornego w ogóle w języku białoruskim. I wiesz, i ty też, Andrzej, tak ekspresyjnie czytasz, więc ja mam takie wrażenie, że one taką mają trochę inną energię. I coś takiego łabuzerskiego. No. Im mniej jestem pewien w tłumaczeniu, tym bardziej ekspresywnie tak dodajesz czytam. Tego. No, więc w ogóle lubię, wiesz, lubię słuchać swoje wiersze w tłumaczeniach, szczególnie na języki, które rozumiem, ale nie do końca, bo wtedy się skupiam na dźwięku. No i wydaje mi się, że w twoim przekładzie bardzo dobrze to brzmi. Z jakich nastrojów, z jakich humorów, no nie wiem, nie mogę o tym teoretyzować i też bez pomocy sztucznej inteligencji teoretyzować po polsku. Mam polszczyznę, jaką mam, ale tak na przykładach są poeci, poetki, którzy muszą albo mocno popłakać się albo napisać wiersz i wiersz działa jako terapia. Jeszcze nie dla czytelników, dla autorki, dla autora. Są może trochę rzadsza kategoria, ale uwielbiam ludzi, którzy tak niesterpno chcą
nie mogą tego znieść, muszą natychmiast podzielić się radością, To jest szczęściem najtrudniejsze. i tak dalej. Z jakich uczuć, z jakiego budulcu ty to robisz? Wiesz co, no z radości to jest najtrudniej i nie wiem, już chyba Larkin powiedział, że szczęście pisze białym atramentem. Więc ja, wiesz, z radości, ze szczęścia nie potrafię pisać. Muszę być czymś poruszona. Wiesz, z tym popłakaniem się to mogę się popłakać, ale później musi trochę czasu minąć, żeby jakiś też był, bo jak jest jakiś ból czy cierpienie, to dla mnie muszą być dwie strony doświadczenia. Z jednej strony to cierpienie, z drugiej strony jakiś dystans, żeby to, no żeby nie pójść w jakąś grafomanię, o ja nieszczęsna i tak dalej. Ale na pewno to, co mi jest potrzebne w wierszu, to jakiś kontrast, jakiś dramat, ale nie w sensie dramat egzystencjalny, tylko musi być napięcie między jakimiś albo obcymi sobie obrazami, albo sprzecznymi emocjami. Musi być jakiś rodzaj konfliktu. I takie wiersze z radości jest taki wiersz Miłosza Dar, taki krótki, że tam stałem w ogrodzie i podlewałem kapryfolium i tam koliber, coś tego. Ja nie potrafię takiego wiersza napisać. Po prostu wyszedłby mi jakaś laurka sielankowa. Więc no muszę mieć jakąś ból w środku ukryty trochę. A tak mając 90 lat gdzieś To po myślisz, że- doświadczeniach Miłosza można coś optymistycznego już pisać? Ale on to pisał wcześniej chyba. Już dość Już dość późno. Jeszcze nie w Krakowie, gdzieś w Jeszcze Berkeley. nie w Krakowie, nie, no w Berkeley, pisał. to o czym on miał pisać, już mógł tylko o tych kolibrach. Ale tak, no ja po prostu potrzebuję jakiegoś rodzaju, też dobrą inspiracją do wierszy jest jakiś rodzaj ciekawości, zderzenia z obcością, zderzenia z jakąś sytuacją, na przykład ten wiersz o tych słowach w powietrzu. To była rzeczywiście taka sytuacja, którą widziałam na Washington Square w Nowym Jorku. Rzeczywiście był chłopak, który zbierał takie ludzkie różne opowieści. I mnie to tak zafascynowało. Ja spędziłam tam chyba pół dnia rzeczywiście czytając te różne historyjki. Więc czasami jest coś takiego, że po prostu jakiś rodzaj też przeżycia, gdzie ja jestem obserwatorką, ale też no, wchodzę w to emocjonalnie. Rozmaite mogą to być inspiracje, ale musi być jakiś niepokój w tym po prostu. I też jakaś zagadka dla mnie, żebym ja w ogóle miała taki impuls, bo samo pisanie wiersza też jest jakimś rodzajem rozwiązywaniem zagadki. Jakbym od początku wiedziała, co chcę napisać, no to wtedy trochę nie ma sensu. No. Ktoś musi zadać to głupie pytanie 14 lutego. Czy łatwo jest napisać wiersz z miłości? Nie. Czy wychodzi z tego wierszy, wychodzą często o miłości? Czy to jest to samo, czy to absolutnie różne wiersze? Poczekaj, bo czy... Jedna sprawa napisać wiersz z miłości, druga, to jest... kiedy sobie czytelnik, krytyk patrzy na to, mówi, o, to jest... A to bardzo ciekawe jest. To jest wiersz o miłości, proszę państwa. Tak, ale wiesz, że to jest bardzo ciekawe, bo faktycznie zdarzało mi się pisać wiersze z miłości, które nie są wierszami stricte miłosnymi. Jest w nich jakaś taka energia. To jest fajne pytanie i ciekawe na walentynki. Natomiast wiersze takie stricte miłosne jest trudno pisać, no bo zawsze jest takie niebezpieczeństwo jakiegoś w tym banału. No ale po prostu się pisze i potem sprawdzasz, czy to banał, czy nie. No nie. Wydaje mi się, że w ogóle nie ma się czego bać w pisaniu, jakichś tematów, czy... No tylko się wszystko sprawdza w praniu. Nie wiem, czy jak się u was mówi, że sprawdzać w praniu coś. Uskrycie pokaże, tak? Zwykle mówimy w takiej sytuacji. Słuchaj.
Zapomniałem. Takie mądre pytanie Ale to- chciałem zadać i zapomniałem go. Widzę, że No, chcesz no, mnie pomóc. Chcę pomóc, ale pomóc chcę, ale Ale jakoś... ale nie wiesz, o co mnie chodziło. Czy żałujesz, albo czy często bywają sytuacje, jeździsz po całym świecie, jesteś tłumaczona na dziesiątki języków, masz zagraniczne książki, ale jednak coś nie da się, nie przejdzie tej kontroli jak sukienka pani Kubickiej. Żałujesz tych polskich wierszy, których nie ma i nie może być w tych zagranicznych antologiach? Po białorusku też. Aha, czyli wierszy, których się nie da przełożyć. Tak, to trochę mi zawsze żal, ponieważ też sama tłumaczę. No to żal mi, jak coś tak nie przejdzie do innego języka. A z drugiej strony to są takie wiersze właśnie z tego względu jakoś tam szczególne. No więc tak, no a w ogóle z przekładem jest tak, że się mnóstwo traci, no ale też się zyskuje różne inne rzeczy. A poza tym też nigdy nie wiadomo, bo tak jak z tym wierszem, z tą kurwą na estradzie, no to ty przełożyłeś na białoruski, tłumacz portugalski przełożył. Całe szczęście, że mamy białoruskie czytelnicy. Nie musiałem zamieniać tą kurwę jakimś Właśnie. innym słowem. O to chodzi. Ale co dziwne, że tłumacz na portugalski, Piotr Kilanowski, on jest Polakiem, ale mieszka wiele lat w Brazylii, on to przełożył na portugalski. I ja tak trochę powątpiewałam, czy to się sprawdza, ale jak tam posłał moje wiersze do jakiegoś pisma, to w tym piśmie właśnie ten wybrali, więc jakoś tam to musiało przejść właśnie tą kontrolę bezpieczeństwa. I mi się wydaje, że też w pisaniu nigdy się do końca nie wie, no bo tutaj jest na przykład wspaniała tłumaczka Leśmiana, który się wydaje nieprzekładalny, Kaciaryna, chociaż oczywiście, że faktem jest, że łatwiej na język słowiański, a dużo trudniej na przykład na, nie wiem, angielski, to chyba w ogóle jest niemożliwe. Kacia, może dawaj skażesz w Tylko- mikrofon. Że Chodziło mi o to, że najtrudniejsze u Leśmiana nie są neologizmy, nie są leksyka, tylko styl. I podczas tłumaczenia na białoruski bardzo pomaga nam to, że nasze kultury ukształtowały się na jednym obszarze. tak. I nie wyobrażam sobie, co robią tłumacze na przykład na angielski, chociaż widziałam, byłam trochę zszokowana, kiedy Urszula Kochanowska zrobiła się Benem Johnsonem, także Świetne. tak. Tak, ale właśnie mi się wydaje, że nigdy po pierwsze się do końca nie wie, co jest do przełożenia, bo tu siedzą geniusze na przykład przekładu i przekładają różne rzeczy nieprzekładalne. Ale no tak, no, wracając do pytania, żal jest takich wierszy, które no, nie mogą przejść przez tą barierę. Wtedy wszyscy cudzoziemcy powinni się uczyć tego języka. Za chwilkę zabrzmią kilka wierszy z miasta z Indu. Może chciałabyś krótkie wprowadzenie w te zrobić? No to, Z czego jest to miasto? To powiem o tym, bo tu akurat tego wiersza nie będę czytać. Miasto z Indów, wszyscy mnie pytali, czy to jakieś Indie, Indus i tak dalej. Chodzi o metal, Ind. Tytułowy wiersz z tej książki też się nazywa Miasto z Indu. Co mnie zainspirowało w czasie pandemii, kiedy nie można było w ogóle dotykać i tak dalej, ten świat cały zmysłowy był bardzo ograniczony. Ja w wolnych chwilach wchodziłam na stronę takiego, to się nazywa Biblioteka Materiałów w Londynie. Jest coś takiego w Instytucie Designu, mają taką bibliotekę materiałów i tam są rozmaite dziwne i niedziwne
substancje i rzeczy. I tam znalazłam właśnie informację o indzie, metalu, który jak się go zacznie coś z nim robić, manipulować, nim zginać, to on krzyczy jak człowiek, protestuje. I to mnie bardzo zainspirowało, że metal, który się wydaje, mamy te frazeologizmu, że nie wiem, serce z żelaza i tak dalej, to że metal jest czymś takim wrażliwym i właściwie czymś ludzkim. No i napisałam wiersz właśnie wynikający z tej inspiracji. Wyobraziłam sobie całe miasto, które by było z takiego wrażliwego metalu i każdy właściwie ruch by powodował jakiś potworny krzyk. No a że cała ta książka powstawała w czasie, nie wiem, najpierw była pandemia, potem wybuchła wojna w Ukrainie. I ja staram się nie uprawiać publicystyki w poezji, no ale te różne wydarzenia się tam przedostawały. Więc jakoś metafora tego Indu, który tak krzyczy, no to okazało się, że pasuje, żeby po prostu objąć całą tą książkę. No, coś takiego. No i miałeś prawie zrobioną książkę, już początek, środek, koniec i nagle wojna i musiałeś coś dodać do niej. Tak. Wybuchła wojna w lutym 2022, już 4 lata będą i ta książka była właściwie złożona i ja jeszcze tam dodałam 2 wiersze, które napisałam po wybuchu wojny w Ukrainie. No bo jakoś nie wyobrażałam sobie, żeby ta książka miała się ukazać jeszcze w czerwcu, czyli już kilka miesięcy po inwazji rosyjskiej. I musiałam po prostu jakiś taki wpuścić tam kawałek tej rzeczywistości. Власне, читаємо ми зараз кришечку насуперек композиції книжки, трохи вбрев композиції książki. Починаємо з гэтых 2 апошніх вершаў, а потым читаем больш тыповыя для miasta z Indu. Jeżeli w ogóle o poezji można powiedzieć słowo typowe. Już. Przygotowanie. Tak, przygotowania. Ludzie zabezpieczają posągi przed ostrzałem. Pierwsza warstwa miękka otulina, żeby kamień oddychał. Druga wełna mineralna, ognioodporny płaszcz. Najcenniejsze zdejmują z wież, cokołów, krzyży i chowają w bunkrach. Istoty z krwi i kości, z żywych tkanek, nerwów próbują chronić stare rzeźby, swoje boginie, bachantki, królowe i święte, swoich bezbronnych aniołów stróżów. Приготовление. Люди ратують статуї ад абстрэлу. Першы слой – мягкая мешкавіна, каб камень дыхаў. Другі – азбест, вогнетрывалы плашч. Найкаштоўнейшыя здымаюць з вежаў, пастаментаў, крыжоў і хаваюць у бункерах. Істоты з крыві і плоці, з жывых тканак і нерваў спрабуюць ахоўваць старыя скульптуры сваіх багінь, вакханак, каралеў і святых, сваіх безабаронных анёлаў-абаронцаў. Kosmos. Do niedawna kosmos się rozszerzał o nowe słońca, mgławice, konstelacje, drgania fal, oddech galaktyk. Teraz skurczył się do zdjęć satelitarnych przedstawiających Ziemię. Nawet nie całą, tylko jeden kraj. Nawet nie cały, tylko jedno miasto, jedną ulicę, szary asfalt. Na nim rozrzucone ciemne obiekty o wielkości podobnej do ludzkich ciał. Tak podaje New York Times. Tygodniami niepochowani, sztuczne oko satelity jest ich grobem i pustka w naszych źrenicach otoczona przez życie. Космос. Да нядаўняга часу космос пашыраўся за кошт новых сонцаў, туманнасцяў, сузор'яў, вібрацый хваляў, подыху галактык. Цяпер ён скурчыўся да здымкаў са спадарожнікаў, што паказваюць зямлю. Нават не ўсю, толькі адну краіну, нават не ўсю, толькі адзін яе горад, адну вуліцу, шэры асфальт, а на ім раскіданыя цёмныя аб'екты, падобныя памерамі
на чалавечыя целы. Так падае Нью-Йорк Таймс. Цэлымі тыднямі непахаваныя. Штучнае вока спадарожніка, іх магіла і пустата у нашых зрэнках, у акружэнні жыцця. I co? I teraz te wiersze, które są, bo te dwa, które przeczytaliśmy, to one zamykają tą książkę. Tak odwróciliśmy kolejność, a teraz trochę wcześniejsze. Ultrasonografia. Robiła pani w tym roku USG piersi? Wydaje mi się, że tak, jakoś wiosną. Ale nie u nas. Nie, na Waryńskiego. Aha, już sobie przypominam. Jechałam tam na rowerze i co chwila mijałam wolontariuszy z żonkilami. Rozdawali je przechodniom. Czyli to było 19 kwietnia, w rocznicę wybuchu powstania w getcie. Moja doktor uśmiecha się, a do mnie wraca tamten dzień, słoneczny, ciepły. Rozbierałam się do badania, zamknięta w klitkowatym przedsionku gabinetu. Zdjęłam koszulę, ostrożnie, żeby się nie odkleił papierowy kwiat na wysokości serca. I wtedy zawyły syreny. Ультрагукавое даследаванне. Ці вы рабілі сёлета УГД грудзей? Мне здаецца, што так. Неяк увесну. Але не ў нас. Не, на Варынскага. Ага, ужо згадваю. Я ехала туды на ровары і ўвесь час сустракала валантэраў з жоўтымі нарцысамі, што раздавалі мінакам, то бок гэта было 19 красавіка, у гадавіну пачатку паўстання ў гетта. Моя доктарка усміхаецца, а да мяне вяртаецца той дзень, сонечны, цёплы. Я распраналася перад кабінетам, замкнёная ў цесным перадпакоі. Зняла кашулю асцярожна, каб не адклеілася папяровая кветка ля самага сэрца. І тады завылі сірэны. Dziękuję. Teraz taki wiersz, z kolei już trochę zmiana też... Z miłości i o miłości I właśnie taki z tego, no, już nie będę mówić, tylko po prostu przeczytam. Grupa Laokona. Zróbmy grupę Laokona. Po rozstaniu tego brakowało jej najbardziej. Zróbmy grupę Laokona. W ich języku był to sygnał do pieszczot. Skąd im się to wzięło, ten cholerny Laokon i synowie szarpiący się z wężami? Splot ciał w agonii przetłumaczyli na miłosny żart. Bawili się, przekomarzali. Zróbmy grupę Laokona. Przed rozstaniem rzadko już to słyszała i rzadko mówiła. Unikała wtedy grupy Laokona. Jeżeli on był wężem, to w końcu ją uwolnił. Jeżeli ona Laokonką, to się wyleczy, chociaż oboje umarli jak Laokonowe dzieci. Група Лаакаона. Зробім групу Лаакаона. Пасля расстання. Гэтага ёй бракавала найболей. Зробім групу Лаакаона. На іхнай мове гэта быў сігнал да любошчаў. Адкуль гэта ў іх узялося? Гэты халерны Лаакаон з сынамі, што барукаўся са змеямі. Сплеценне цел у агоніі яны перайначылі на любоўны жарт. Забаўляліся так, дражніліся. Зробім групу Лаакаона. Перад расстаннем яна гэта чула ўжо рэдка. І рэдка казала сама. Яна пазбягала тады групы Лаакаона. Калі ён быў змеем, то адпусціў яе на волю. Калі яна Лаакаонкай, то некалі акрыяе. Хаця абое памерлі, як Лаакаонавы дзеці. Echolokacja. Jeszcze długo po końcu wysyłał jej sygnały, jak ultradźwięki, którymi nietoperz namierza owada. Trafiona, żądliła powietrze, a wtedy już ją miał. To trwało, dopóki wreszcie nie spróbowała inaczej
nie wiedząc, że tak robią wyćwiczone ćmy. Przeszyte piskiem nietoperza, natychmiast składają skrzydła, spadają na ziemię, ratują życie. Myślę, nam tu sama miłość została. Czytamy taką poezję. Tak. Mhm. Хтосьці іншы скажа, што гэта пра мастацтва і пра прыроду. Рэхалакацыя. Калі ўсё скончылася, ён яшчэ доўга дасылаў ёй сігналы, нібы ультрагукі, якімі кажан высочвае жамярыцу. Уражаная яна джаліла паветра, а пасля рабілася яго здабычай. Так было, пакуль яна ўрэшце не паспрабавала іначай, не ведаючы, што так робяць дасведчаныя метлушкі. Агаломшаныя піскам кажана, яны вакамгненна складаюць крылы, падаюць на зямлю, ратуюць жыццё. Teraz taki wiersz, który chyba był trochę wierszem pandemicznym, chociaż nie ma tu żadnych wprost odniesień. Ukwiał i rybak klaun. Ryba klaun może żyć w symbiozie z drapieżnym ukwiałem tylko pod warunkiem, że ma tę samą powłokę co on. Jeżeli zachoruje lub zrani się i straci swój niewidzialny pancerz, parzydełka ukwiału ją zabiją. A co, gdy cały świat się zmienia w drapieżny ukwiał i przemykasz wśród jego ramion jak ryba klaun, znienacka pozbawiona ochronnej powłoki. Inni ludzie są parzydełkami, a zarazem każdy jest jak ty, bezbronną rybą klaunem. Актынія і рыба-клоун. Рыба-клоун можа жыць у сімбіёзе з драпежнай актыніяй толькі тады, калі мае гэткую ж слізістую абалонку, што і тая. Калі яна захварэе ці параніцца і страціць свой нябачны ахоўны панцыр, жыгучыя клеткі актыніі яе забіваюць. А што, калі ўвесь свет ператвараецца ў драпежную актынію, і ты крадзешся між яе мацунамі, як рыба-клоун, раптоўна пазбаўленая выратавальнай абалонкі. Іншыя людзі жыгучыя актыніі, і адначасна кожны і кожная – гэта ты, безабаронная рыба-клоун. I ostatni wiersz, to jest wiersz, który zamyka też te wiersze wybrane i zamyka je dlatego, że jest jakoś dla mnie ważny, więc też cieszę się, że Andrzej go wybrał do tłumaczenia. Dziękuję za to bardzo. Cała przyjemność po mojej stronie. Zamiast oskarżać, pożegnaj dawną siebie. Zakop pestki owoców, które ukradła, gdy była głodna, lub ułóż z nich litery, ale przestań strzelać nimi z procy w jej już zawczasu kulące się plecy. Daj jej się wyprostować. Spójrzcie sobie w oczy. Zamiast obwiniać, zaproś ją na wino albo i piwo, którego naważyła. Wznieście toast bez słów. Upijcie się na smutno, na wesoło, na głupio i mądrze, na trzeźwo. I nie dorabiaj dodatkowych kluczy do życia, którym żyła, zanim ty nastałaś. Niech ona ma jedyny zestaw. Niech sama zdecyduje, kiedy wrócić, czy może i czy chce tam ciebie wpuścić. Замест прысудаў развітайся з колішняй сабой. Закапай костачкі пладоў, якія яна скрала, калі была галодная, або складзі з іх літары. Але перастань страляць імі з рагаткі ёю заўчасна згорбленую спіну. Дазволь ёй разагнуцца. Зірніце адна адной у вочы. Замест абвінавачванняў лепш запрасі яе на віно, або і піва, якога яна наварыла, і ўзнясіце тост без словаў. Упіцеся сумна ці весела, глупа ці мудра, упіцеся цвяроза і не рабі дадатковых ключоў да жыцця, якім жыла яна, пакуль не настала ты. Хай яна мае адзіны камплект. Хай сама вырашае, калі вярнуцца, ці зможа і ці захоча.
цябе туды упусціць. Крысціна Дамбровска. Dziękuję, dzięki. Добрыя людзі, мы робім маленькі перапынак перад ноччу паэзіі. Музыкі, якія будуць нам дапамагаць, тут заабсталююць нешта, з'явяцца новыя мікрафонныя стойкі. За гэты час можна звяртацца да Крыстыны Дамброўскай па аўтографы, кампліменты, казаць і слухаць па аўтографы на кніжцы, выдадзенай з Карыны. Гэта добра, калі адзін верш у кнізе выклікаў бы ажыятаж, напрыклад. Мне здаецца, што кнігавыдаўцы, перакладчыкі і паэткі гэтага заслугоўваюць. Крысціна Дамброўска. Dziękuję bardzo i dzięki.
Міхась Стрельцов. Ты пайшла. Ты чамусьці пайшла. І я стаў калодзежам без вады, стаў вясновым кустом без лісця, але болей за ўсё стаў падобным на клетку, якую пакінула птушка. Чую у садзе чужым пяе, бачу між дрэў залачоную клетку. Уздыхае мора, калышучы ў лонне хваль, тоецца ўздых уначы, прахалодаю дыхае вечар. На світанне уздыхае, прачнуўшыся, ветер. А ўсё пайшло ад уздыху твайго і майго. Добрыя людзі Міхасю Стрельцову і ўсім удзельнікам ночы паэзіі дапамагаюць Роман Жеребцоў і Владимир Ленкевич. Старайцеся делікатна уплетаць свае апладысменты ў музычнае чарадзейства, якое робяць хлопцы, а галоўнай сёння чарадзейкай будзе сувядоўца гэтай вечарыны Дар'я Белькевіч, якую запрашаю да суседняга мікрафона. Прывітанне, сябры. Як ваш настрой? Толькі у Алены добры, а ва ўсіх астатніх? Да, нормально? Ну не, это не для ночи поэзии. Давайте яшчэ крыху болей. Вельмі прыемна, што, думаючы, як і што зрабіць у гэты вечар, вы не моцна мучыліся выбарам пайсці на народзіны Міхася Стрельцова альбо пайсці святкаваць Дзень Святога Валентина. На канцэрт Джей Морс, так? Мы вам Мы дуже бачым гэтыя удзячныя. пустыя крэслы слухачоў Джей Морса тут. Дакладна. Сёння мы задали нашим удзельнікам ночы паэзіі не самую простую задачку. Мы папрасілі іх прачытаць вершы пра каханне, а менавіта свой уласны улюбёны верш пра каханне, чужы улюбёны верш пра каханне, ну і астатняя праграма, якую яны ўжо самі абяруць. Вось, і першага удзельніка, кого мы запрашаем на гэтую сцэну, калі ласка, сустракайце, Владимир Орлов. Пасля твоих звонков меняется надворье. Капец звенить, або кладецца снег, завею, або знічку неба дорить, и волк лапланскі паскарае бег. Пасля твоих звонков коты пяют на дахах, сомнамбулы их кормять с теплых рук. И сэрцы пачынаюць гулка тахкаць у вожыкаў з-пад Прагі і прылук. Пасля твоих звонков вяртаецца надзея, і суіцыду хтосьці кажа бай. Растуць валютаў курсы, а зладзейкі замест кішэняў лезуць на Тутбай. Мой Боже, мы сусвет народзім новый в сваіх абдымках. Ты багаславі, мы выдайдзем для закаханых мову са смеху, стогнаў, слёзаў і любві. Мы улежнымі пабудзем з гэтай поўняй, але пад коўдрай хопіць і турбот, каб закахана беларускі слоўнік удруг аддаць пад самы Новы год. А зараз верш Владимира Караткевича «Снегир». О, радзіма, мой светач, цудоўны, адзіны, явар мой,
мой агністы снягір на сасне. Ледь цябе не забыў я з чужою жанчынай, што ў дусы не хацела і ведаць мяне. Ёй былі непатрэбныя звялыя травы, і ад верусу горкі вятрыска павеў, і твая некрыклівая гордая слава, і твая перамога, і мукі твае. Зараз нехта другі перад ёю варожыць, сыпле золата мар, лье славесу ў ваду. Што паробіш? Была яна вельмі прыгожай, за такімі і ў пекла мужчыны ідуць. Я пайшоў бы таксама ў пакельным дыме, можна ўскласці на ногі цярпення браню і ўсё роўна спяваць аб азёрах радзімы, плечы гордыя ўзняўшы над морам агню. І няхай першы камень у вочы мне кіне той з мужчын, хто не зможа мяне зразумець, той, хто маці сваёй не мяняў на жанчыну залатога пяску на брынклівую медзь. І канец. Сталі толькі маім успамінам ласка шэрых вачэй, заінелая скронь, лес нахмураны, хвоя, лебяжий іней і рука, што легла на маю далонь. І для шчасця, для сонечнай яснай кароны не хапіла маска адзінага мне, не хапіла радзімы іскры чырвонай снегіра на заснежанай сіняй сасне. Дарагія сябры, учора мы вспоминали нашего дорогого сябра і калегу Романа Цымберава, які вырос у цікавага вельмі паэта, які быў аўтарам 5 кніжак паэтычных. Учора ўжо прагучаў адзін з вершаў романа, адзін з такіх недаўніх вершаў, але я бачу, што сёння пераважна іншая публіка у нас на вечары паэзіі, і я той верш таксама хочу прачытаць для вас. Але спачатку той верш, які учора не гучаў, таксама романа. Мора хвалюецца раз, мора спыняе час, стварае першых жывых, дробных, прасцейшых тых, што не мелі ні ног, ні вачэй, каб глядзець у цемру начей, акіянаў бязмежных пангеі ад бязмежнасці вар'яцелі. Мора хвалюецца два, ужо цвіце марская трава, і каралі будуюць лясы, ля астравоў паласы. І рыбы ядуць адна адну то ўначы, то ахвяруючы дню, самыя смелыя на кавалках сусы, атрымаюць радыкуліт і душы. Мора хвалюецца тры, над ім залатыя вятры нясуць аргой герояў, не ведаючы спакою. Яно ж забірае з сабою усіх, хто стаміўся плыць, і парка рыжа іх ніць сваёй старэчай рукою. Яно ўсё пяе песні трытонам, сваім супакойлівым тонам, і тым невядомым, прасцейшым, народжаным глеі першым, героем, багам і пачварам, адэптам багоў і ахвярам. Свету салёная кроў і хор пазабытых багоў. Ну, нехай душа романа пачуе вашы воплескі і вось на гэты верш шляхамі Міцкевіча. Рэч паспалітая ў снезе, бо зіма пануе скрозь ад Менску да Варшавы, у лёдзе все дарогі і пераправы, і на дарогах ні душы няма, апроч ганцоў ды сляхты па гасцях за сценкі спяць, пад песні завірухі, паўсюль пустэча, ды нудзьба і скруха. І кожны стаў з сабою сам на сам. Весна абудзіць
занядбаны край. Дарогі ажывуць, адновяць пераправы, краю воскресне для любви і славы. Пакуль зіма, чакай вясны, чакай. Грынвіцкі мерыдыян. Я думаў, гэта дзіцячая забава пераступіць цераз медны пасак мерыдыяна і апынуцца ў заходняй паўкулі. Але, зрабіўшы гэты крок, раптам зразумеў, ты засталася ва ўсходняй, і мне зрабілася страшна. Ну, як вы разумееце, я ўжо свае вершы пачаў чытаць. Падарожнікі. Трое мужчын ідуць паўз мяне па чыстым снезе. 3 ланцужкі слядоў цягнуцца за імі. Трое маіх сяброў ідуць па белай нерушы, і ланцужкі іх слядоў абрываюцца. Спачатку за адным, потым за другім, потым за трэцім. Трое маіх сяброў ідуць па снезе, не пакідаючы слядоў. Чаму за вамі няма слядоў, спалохана крычу я. Я маўчаў, калі трэба было гаварыць. Я гаварыў, калі трэба было маўчаць. А адказвае другі, а ты, мой самы дарагі сябра, чаму ты не азірнуўся? Ён глухі, адказвае першы. Ён нямы, адказвае другі. Трое падарожнікаў ідуць паўз мяне па чыстым снезе. Дякую. Ну, і... Асвея. Асвея – гэта самая вялікая беларуская выспа. Асвея і возера, конечно. Так завецца. Асвея. Дарога в свее, ці можа якраз са свеяў, або да сябе самога, ці да цябе, як зазвычай. Асвея, возера ў сквары, нашая фата Маргана лайбаю на небакраі ў чаротавых хвалях плыве. Асвея, намёт на ўзлобку, стрэча з ваўком, маім братам, які тут мае радзіну, ваўчыцу і 2 ваўчанят. Асвея, поўнач на выспе, поўня ў паўнюткім зацьменні, таму і мабільная сувязь з вялікай зямлёю маўчыць. Асвея, агонь на строме, водбліск здзічэлага саду нячутна выйдуць за яблынь душы былых астраўлянаў. Асвея, душы прысядуць, хто з коткаю на каленях, а хто з дварняком каля ног, босых, парэпаных, вечных. Асвея, стихота и радость. Мама приснится под ранне, насыпле кишені рисок, промовить: «Ваўчо ты, Вова!» Асвея, зноўку приеду, скочу з моторки на берег. Чекать мя на строме, брат мой, які тут живе з радзінай. На березі іншага часу. Там, на березі іншага часу, на апошняй выспе, знікомага сусвету, апануюць мяне ўспаміны. Празрыстасць імклівая плыні ўспомню жыцця, дзе рыбінай быў. Успомню пчалы пацалунак, быў кветкай калісьці. Сонечны вецер згадаю з веку свайго птушынага. Жыцця, дзе быў чалавекам, успомню каханне. Дякуй. Зараз усё будзе абсалютна інакш, чым звычайна бывае на ночы паэзіі. Можа быць, гэта насуперак віленскім традыцыям ночы паэзіі створыць варшаўскую традыцыю ночы паэзіі. Гэта значыць,
Мадэратары не будуць чакаць да самага канца, прадстаўляючы сваіх калегаў. Цяжкая зброя, калі казаць пра хвалі, якія сыходзяць ад паэзіі і накрываюць нас. Мне здаралася раз прачнуцца у сваім пакоі, пачуўшы праз дзверы у калідоры гатэля паэтку, якая прахадзіла туды-сюды, адпрацоўваючы інтанацыю верша, які увечары таго ж дня парваў вялікі ўкраінскі фестываль, вельмі добра зайшоў у Тэрнополі. Чалавек, якая перфекцыяністка ва ўсім, магчыма, таму за ёй ходзяць клубы аматараў. Слухайце, Сергій Жадан, якому толькі што спачатку адабралі, а потым вернулі візу і права наведваць Беларусь, феерычна бажыў у грае, светлая памяць, граю, як і менскім усім пляцоўкам фестывалю, а досыць вялікая групка дзяўчат дысцыплінавана яго слухала, а потым падышла да мяне як да відоўцы. Калі нарэшце будзе чытаць Дар'я Белькевіч? Людзі, калі нарэшце будзе чытаць Дар'я Белькевіч? Вітайце, прыўкрасная паэтка, перакладчыца, самая падпольная з лаўрэатак экстрэмісцкай прэміі імя Наталлі Арсеньевай. Дзякую, Андрэй, за такое прадстаўленне. Я не ведала гэтую гісторыю з Жаданом. Спадзяюся, ты я не прыдумаў для канферанса. Добра, клас. Мы заўжды рэальна, калі з Андрэем вядзем падобныя імпрэзы, пакідаем нас саміх на канец, і ўвогуле я ўжэ ў канцы не хачу выступаць, але сёння здарылася так, як здарылася. Першы верш, які я прачытаю, гэта чужы верш пра каханне, і гэта верш Максіма Танка, які называецца «Зацьменне сонца». Казалі, поўнае зацьменне сонца. Казалі, змрок зямлю ўсю атуліў. Казалі, зоры былі бачны ў небе, а мы з табою гэтага чамусьці і не заўважылі, хоць і глядзелі пільна праз невялічкае закуранае шкельца, што я прынёс табе і на якім астаўся помніў нашых пальцаў след, адбітак нашых вуснаў і насоў, якія потым не маглі адмыць. Ты не цікавілася часам, калі настане новае зацьменне. Мой уласны улюбёны верш пра каханне вельмі кароткі, і гучыць ён так. Не пішу пра каханне, яно мярцвяк, пра яго альбо добра, альбо ніяк. Зараз пачынаецца вольная праграма. Бурбалкі ад дажджу плывуць уздоўж тратуара. Хочацца выбрацца з вечнага траўру, перастаць капаць з дахаў, якія едуць, пакуль я сяджу ў грамадскім транспарце. Кіроўца тралейбуса не адрывае вачэй ад дарогі, даючы рэшту, лічыць манеты на вобмацак і не памыляецца. Прыкладна так я ўяўляю сябе Бога. Мы едзем дадому напаўпустыя, наступны прыпынак таварная, а нам няма чаго прадаваць, бо самім амаль нічога не засталося, акрамя квітка у светлую будучыню. 5 дзён у Маладзе. Добра быць пальмай каля белага маяка. Добра быць ружовай цаглінай у музеі музыкі. Добра быць залатой завушніцай у вуху вішпанца. Добра быць блікам у бакале белага віна. Добра быць пылінкай на спадніцы танцаўшчыцы фламенка. Добра быць міжзубным «th» у слове «gracias». Добра быць на асфальце, пад сонцам,
абкружаны ураганам чаек, расплавіўся желатинавы мішка. Блакітная птушка, самацэнзура, аднолькавы час. Літары падаюць з клавіатуры ў радок, як на дах алыча. Малітва памылкам, дызайн неідэальнага чалавека. З літасцю звера, з лімітам даверу. Сядай са мной і размаўляй. Вабь, прымай і любі, каб у абдымках чырвоных лап перанароджвацца ў агні. Паперка з імем тваім выцягнутая на каляды. Ці будзеш шчодрай куця для закутых клятвай. Свет у тваёй уладзе. Ладзіць бы з галавой, мець бы магчымасць улазіць у чужыя. Жылы накручваюцца на жорны, хай бы і далей жылі сабе і жылі. Бела, чорным. Сітуацыя патавая. Спаць і сніць сінь. Плысці ў спрыяльных абставінах, не мець пачуцця віны, мець шанец, гарэць, загнаць звера, які распальваецца ў палоне. Прызнанне — бурбалка, што вырываецца з горла, калі крычыш, бо тонеш. Калі згубіў уласны голас, як я зараз, будь як мяккі знак, змякчай сэрцы тых, хто перад табой. Сум па чалавеку, якога ні разу не бачыў, як прыціскаць да грудзей пусты цёплы кубак, гарбату з якога выпіў хтосьці іншы. Пушынка з таполі на грудную кішэньку упала, цяжка на сэрцы. З любоўю злуюся, зліваюся з малаком. Маласэрнасць ператворыцца ў міласэрнасць. Мы паратворымся. Дар пацалунак Христоў. На сонца зварот, на раство нараджаецца хараство. Наступны пераклад з польскай мовы польска-перуанскай паэткі Алалі Малага я хачу прачытаць, каб прыцягнуць вясну ўжо нарэшце да нас, цёплае надвор'е, пра кончыкі галінак. У сакавіку, увечары, калі ўжо цёмна, але яшчэ не цалкам, быць лініяй, быць пунктам судакранання на гандлёвай сцежцы ў птушак, на мяжы паветра, паміж пустэчай і сутнасцю. Станавіцца уключаным у сябе, надаваць вагу форме. Форма алешыны, форма таполі. Іголкі, вожыкі, грыбы растуць на вачах, каля грузавікоў і легкавушак. З вясны яны таксама вырастаюць. Чалавечыя дзеці будуць вішчаць ад шчасця і фоткаць. Зараз я, напэўна, зраблю дуже странную рэч. Некаторыя з вас ведаюць, што я яшчэ і пішу песні, і часам іх спяваю. І як вы чуеце мой голас, вось уже месяц у такім стане і ніяк не можа паправіцца. Дарэчы, калі у вас ёсць парады, я пасля выступа іх з радасцю прыму. І справа ў тым, што напісала песню і не магу запісаць чыставы вакал. І я вырашыла, чаму б не прачытаць прынамсі тэкст гэтай песні зараз, пры тым, што да тэмы ён, мне падаецца, даволі пасуе. Вось, так што гэта такая прэзентацыя тэкста песні. Даволі арыгінальна, па-мойму. Кішэні поўныя сонечнага святла. Як добра, што на мяне не хапіла зла. Золата б'ецца зялёным, бурштын і смала. За мёдам да кветкі смела ляці пчала. Ночка з прамення зорных вачэй не звяла. Сустрэнецца з мякаццю джала, джала, піла. Навечна сяброўкі ў змове хула і хвала. Самота запросіць у госці, сядай да стала. Раздай падары тое, што ўнутры. Калі адчуваеш,
прашу цябе, гавары. Раздай, падары тое, што ўнутры. Калі адчуваеш, прашу цябе, гавары. Дзякуй, гэта ўсё. Але я пакуль не сыходжу са сцэны, таму што вяртаюся да сваёй ролі мадэратаркі гэтага вечара і хачу запрасіць на сцэну вельмі светлага чалавека, вельмі светлага паэта, які мае, мне падаецца, вялікую душу, суперажываць усім, такую вялікую эмпатыю, каб пісаць вершы, якія ён піша. І гэта Дзмітрый Страцоў. Сустракайце. Мой добрый день, я так тебя люблю. Да будет день, и день меня пьянит. Дыханье день, я так тебя люблю. И пенье день, и день меня пьянит. Дыханье день, и дева день и ночь. И дева день и ночь и день, и дева день и ночь меня пьянит. Да будет ночь, я так тебя люблю. И дева день, я так тебя люблю. И дева ночь меня пьянит. И день и ночь, дыханье, день и ночь. И пенье день и ночь, и день и ночь, дыхание, пенье, дева, день и ночь, мышление, ночь и день, и ночь и день, и утро, день и ночь меня пьянит, и вечер, ночь и день, я так люблю, мой добрый день, я так тебя люблю, да будет ночь. И ночь меня пьянит. Максим Круцов, український військовець і поет, загинув, обороняючи Україну 7 студеня 2024 на Харківщині. Переклад з української Волі Франко. Буду ісці праз блокпосты яе вуснаў, называть паролі, маленькая, пяшчотная, цудоўная, хадзі сюды, зважаць на інжынерныя загароды ейныя шыі, пальцамі заблытаюся в паўціне яе валасоў. Буду ісці мінным полем ейнага цела, подрываться, уваскрашацца, як у гульні з захаваннем і пачынаць нанова. Тут я нават згодны здацца. И небольшой цикл, из которого будет понятно посвящение. Я скажу тебе, жена, ты частица и волна. Я скажу тебе, душа, ты на ощупь хороша. Я скажу тебе, спьяна, ты война, волна, вольна. Ты жена, застегнутая на все пуговки. Тишина, застегнутая на все буковки.
В газетных язвах, в пластиковой бижутерии, как ты играешь, моя жена, мой гул, мое биение, как ты вступаешь, будешь, затопляешь гортань и ноздри благом, гимном, гневом, долой хулу, газету, партитуру, веди сама, как тьма, как боль, как пень. Жена зевает, Бог. Жена зияет, Бог. Жена сияет, Бог. Вечереет жена, весела, как вино. Мы дрожим у окна и смеемся в окно. Дорога чуть видна, до друга далеко. Вдруг полная луна разлила молоко. Дом на 4 ветрах, там на 4 углах, мед на 4 столах, тем, кому неведом страх. Тянется тень от горы, плавится день от жары, режется сыр для еды, нежится мир у воды. Далекие костры, как лезвие остры, да ближние кусты, как шествие просты. На горах воробьи, на морях корабли. Вечереет жена, дорога чуть видна, дом на 4 ветрах, тянется тень от горы, далекие костры на горах. За 20 лет привыкаешь к жене, 20 лет все та же, та, что пьянила, как Бог. За 20 веков привыкаешь к Богу, 20 веков все тот же, тот, что пьянил, как жена. Дякую. Прекрасны і любімы і безумоўна ён гэтага заслугоўвае Дмітрый Строцаў. Паэт, якога зараз паклікаю, не толькі паэт, бард, чалавек, які носіць сваю воршу з сабою. Чалавек, які напісаў такую песню на амаль хрысціянскі тос за ворагаў, што гэта, на мой густ, адна з найлепшых беларускіх песень на словы Караткевіча, а далі Бог, шмат хорошых ёсць і шмат хто пісаў і выконвае. Каб не забылі, што ён перадусім паэт, бо ён блістаў недаўна ў Гданьску у святле сафітаў, як адзін з лаўрэатаў прэміі Гідройця за свой раман, напісаны не ў вершах, а ў прозе пра воршу розных часоў. Перадусім паэт. Чакаю на кніжку з інтрыгоўнай для мяне назваю «Каб не сралі голубы». Спадзяюся, што ён крышачку паправіць наш задзірысты пафас сённяшні, а можа быць наадварот, штосьці вельмі пяшчотнае і сур'ёзнае, як умее нам пачытае. Зміцер Дідзенка, любіце, шануйце, карыстайцеся. Добрый вечер усім. Кніжка «Каб не сралі голубы» чакае свайго выдаўца. Так. Давайте Караткевич сперша.
Белая песня ў лугах залацістых, кліч адзвінеўшых стагоддзяў зямлі. Кволая, чыстая, быццам дзяўчына, царква на нерлі. Кроў і забойствы ва агні і дыме, подласць і жорсткасць у лютым баю. Нават яны праходзілі міма, пашкадаваўшы нявіннасць тваю. Усім, хто навек адыходзіў к ценям, снілася ты на райскіх лугах, з яснай журбою паўбіенным, з ценем усмешкі ў мокрых вачах. Любы твой брат загінуў на ловах. Вочы твае для нас збераглі літасць і слёзы, і цёплыя словы, што не заб'еш на грэшнай зямлі. З дальніх стагоддзяў праз цёплыя губы чую прызыўны твой галасок. Братка мой мілы, братка мой любы, выйдзь да мяне на круты беражок. Ну, а цяпер, уласна, свае. Перажыць зіму, сотня дзён і ўсё халады. А сказаць каму, дык пачуеш, тае бяды. А сказаць табе, дык ні слова не будзе ў адказ. Перажыць зіму, паасобку апошні раз. І цяпер вольная праграма, што называецца. Это вершы напісаныя яшчэ там, яшчэ у Беларусі, бо я толькі год як адтуль выехаў, і тут яшчэ напісалася нешмат. Яшчэ не пакінуты горад, заціснуты ў даўкі бетон, яшчэ не растрачаны порах, хоць сувязь згубіў батальён. І нехта дапіша таропка, прыціснуты долу агнём, што б'емся мы ўсе паасобку, а выйдзем з прадажным кляймом. Адысей. Несціханыя маршы ваенныя ў вушы лезуць настырна, пішчом. Пакідаючы айкумену, азірніся цераз плячо. Застануцца ў памяці знакам луг туманны, у хаце павук. І шурпаты ад ветраў і такі пад тваёю ступнёю брук. Чорна-белыя фоткі на сценах, медны меч і шчыт, сенажаць. Небагатая айкумена, але ўсё ж шкада пакідаць. І пазней на слупах геркулесавых, абабіўшы расу на траве, ты пабачыш, як ціха над лесам сонца ў меднай трырэме плыве. Варвары. Перагорніш лісткі каляндарныя, колькі іх да бліжэйшай зімы. Мы жылі ў чаканні варвараў, аказалася, варвары мы. Мы штодзённа гадзінай шараю узіраліся ў сэрцы цьмы і чакалі нашэсця варвараў. Аказалася, варвары мы. Паўтараем выракі карныя пад пранізлівы спеў сурмы. Мы жылі ў чаканні варвараў, каб жа ведаць, што варвары мы. Тут кожны трэці хоча ўзняцца з каленяў, і піўны жывот — першы прызнак мача. Тут кожнае новае пакаленне адразу сябе запісвае ў страчанае. Тут кожную восень называюць апошняй і перагортваюць календары. Тут вечна пяюць над счарнелай пожняй пра маладосць памерлыя песняры. Тут гуляюць ухованкі і даганялкі, і вэа віктіс таму выбірай. Тут кожны, хто выскачыў за межы, сталкер. А хто застаўся апошні — самурай. Давайте трошку такое больш лірычнае. У кастрычніку бег запавольваюць рэкі і бакамі чапляюцца за берагі. Восень пахне пранізліва, небяспекай, і трапечуць пад ветрам яе сцягі. Шызы дым, нібыта на полі бою,
і ветрамі разрабаваны сад, і плыве высока над галавою жоўты клён, мой паплечнік верны і брат. Ад купалля і да калядаў, і ў купальскі зноў карагод ходзіць сонца над вертаградам, пераскокваючы жываплот. Недзе вырокі і загады славяць геніяў галасы, а на ўскрайку майго вертаграда пурпуровыя верасы. І шыпшына моя прынада, і вярбы буйны вадаспад. Я адвечны тут вертаградар, і жыццё маё вертаград. Ну і каб нагадаць пра голубоў, нецвярозы верш. Калі жыццё цябе дастала, і сэрца прагне перамен, налі гарэлкі, як купала, або абсэнту, як верлен. Жыццё змяняецца бурліва і не суцішыцца ніяк. Налі сабе, як таўбін піва, або шампану, як бальзак. Калі ўжо перамога блізкай прачуваецца запой, тады ўжо можна выпіць віскі, як Эдгар Алан Бляха По. Дзякуй. Рыцар. Таксама практычна валентинкавы верш. Чулі і ў сталіцы, і ў правінцыі пра мяне і пра майго коня. Што паробіш? Я вядомы рыцар. Замкі, цмокі, іншая фігня. Ратавалі мы з канём дзявіцаў, трэба ўратавалі б і сусвет. А куды дзявацца? Я ж, рыцар, цмокаў я шынкую на абед. Днямі прапаноўвалі жаніцца. Спіс прынцэс паклалі, як меню. Але скуль ля вам, я слаўны рыцар, я коня на дзевак не змяню. Дзякуй. І апошні, кароткі, каб вас не грузіць. Прыкінуўшы расцяжкі і нагрузкі, каб лішнюю вагу сабе не браць, кахаюся з табой па-беларуску, бо заўтра трэба бульбу выбіраць. Дзякуй. Вялікі дзякуй Змітру Дзядзенку. Давайте яшчэ раз падзячым. Дарэчы, калі вы хацелі азнаёміцца з прозай спадара Змітра, то у выдавецтве «Камунікат» вось там мусіць быць ягоная кніжка «Гульні Цірцэй», вельмі раю. Яна была ў сёлетнім шорт-лісце Гідройца, таму абавязкова для прачытання. І наступная аўтарка, якая выйдзе на гэтую сцэну. Я вельмі рада, што, нягледзячы на всю тую працу грамадскую, актывісцкую, сацыяльную і тую нагрузку, якую мае гэты чалавек, яна ўсё роўна захоўвае ў сабе важную іпастась паэткі і прадстаўляе яе часта. І піша, спадзяюся, новыя вершы і радуе нас сваёй творчасцю. Я запрашаю на гэтую сцэну Тацяну Недбай. Добрый вечер, сябры. Я з вялікай такой насцярожанасцю стаўлюся да свята Дня Святога Валентина, але скарыстаючыся нагодай, я хацела бы згадаць пра іншага Валентина Стефановича, які мой калега, мой сябра, праваабарончага цэнтра вясны, які сёння знаходзіцца ўсё яшчэ ў турме. І калі не памыляюся ў ПКТ, то бок яму зрабілі больш жорсткім рэжым, і пажадаць яму і ягонай сям'і, каб яны хутчэй уз'ядналіся, былі разам, Аліне Стефанович, дзеткам іх, ну і, канешне, таксама усім іншым палітычным вязням, усім іншым раздзеленым сем'ям таксама жадаю хутчэй аб'яднацца. Я прачытаю верш не свой пра каханне, які мне вельмі падабаецца. Гэта верш Андрэя Адамовіча падчас чакання букалічнай элегіі.
Калі я прачынаюся на світанне, мне не хапае часу на тое, каб даведацца, хто перамог. Калі я падпальваю сваю першую цыгарэту, мне бракуе паветра на тое, каб зайсціся ў кашлі. Калі я п'ю першы ранішні кубак кавы, дык не кладу цукру, бо калоцяцца мае рукі. Але не істотна гэта, але не істотна. Калі ў дзень я скошаным полем іду, мне не хапае асфальту, каб пабачыць, як варыцца паветра. Калі я гляджу на аблокі, мне бракуе вострых суворых формаў, каб адарвацца ад сваіх думак. Калі я стаю пры дрэве, дык чакаю першых кропель дажджу, бо мне сумна ў адзіноце. Але не істотна гэта, але не істотна. Калі я адчуваю пальцы ветру на скуры, мне не хапае пачуцця гумару, каб барэю прамовіць энцыкліку. Калі я хапаю сонца за валасы, мне бракуе хуткасці ў думках, каб заплесці салярныя тэксты. Калі я заходжу ў ваду прыўкраснага возера, дык не плаваю доўга, бо зацягваць нешта не мае сэнсу. Але не істотна гэта, але не істотна. Калі я саджуся за стол, мне не хапае упартасці, каб з'есці абед цалкам. Калі вяскоўцы збіраюць сена, мне бракуе словаў, каб апісаць, як конь у зубах трымае сухую траву. Калі я слухаю сябра, дык гляджу яму ў вочы, бо думкі мае далёка. Але не істотна гэта, але не істотна. Калі я бяру ў рукі кнігу, мне не хапае ўвагі на тое, каб зразумець, што папера і туш – літаратура. Калі я забіваю камара на сваёй шыі, мне бракуе літасці на тое, каб не размазаць яго ад вуха да падбароддзя. Калі я бачу, як дзяўчаткі ідуць праз возера, дык адварочваюся хутка, бо не жадаю быць смешным. Але не істотна гэта, але не істотна. Калі я бяру ў рукі асадку, мне не хапае волі, каб да нататніка дацягнуцца. Калі я бачу, як сонца сядае на захадзе, мне бракуе фантазіі і натхнення, каб уявіць, што зранку яно з'явіцца на ўсходзе. Калі захацець пачынае першая зорка, я падпальваю 20-ю цыгарету, бо прыемна быць падобным да Деміурга. Але не істотна гэта, але не істотна. Калі я засынаю ў ложку, мне не хапае тваіх уздрыгванняў, каб адчуць вастрыню быцця. Але са сваімі вершамі пра каханне складаней, і я папрашу дапамогі Андрэя Хадановіча дапамагчы мне прачытаць верш пра каханне, які я не чытала 20 гадоў, больш за 20 гадоў, і які згадаўся цяпер. Я помню гэты тэкст, дзякуй. Двухсэнсоўная роля. У прынцыпе, ўсё ж... Мне учора, я думаў, што галоўнае свята учора – гэта мой дзень нараджэння, а потым мне кампетэнтна патлумачылі. Учора быў сусветны дзень любові да сябе. Я думаю, ўсё, што сёння прачытаюць паэткі, будзе, безумоўна, пра любоў, пра каханне, пра карацей, пяцірадковая какетлівая самазакаханасць у жанры лімерыка. Прыгажуні з далёкіх Ждановіч спадабаўся Андрэй Хадановіч. Тоняўся ў пачуцці, цяжка выйсця знайсці, ды няма безвыходных становішч. Дзякуй, вялікі Андрэй. І адказ. Ліст прыгажуні з далёкіх Ждановічаў. Ліст пішу я з далёкіх Ждановічаў сімпатычнаму Хадановічу. Абяцалі вы мне, прачытала бы ў сне, так сказаць, так бы мовіць, становішча. Цэлы месяц чакала на станцыі, ля бамжоў сагравалася танцамі. Ёлы-палы, вы дзе? Ці не ў Карагандзе, ці ў якой буржуйскай Францыі? Ці вы гэта сказалі для публікі? Толькі чула ўся наша рэспубліка. Закахалася ў вас, профіль ваш і анфас. Застаецца ж мне дзірка ад бубліка. Рэйтынг ваш бабілёнскую вежай падымаецца коштам драпежным праз дзявочае сэрца. Выглядаеце перцам для паэтаў сваіх і замежных. Разгубіліся вы? Дык падказваю. Згодна з тым запісана, што і сказана, вы, як чэсны паэта, у бліжэйшае лета ажаніцца са мной абавязаны.
Прыязджайце за мной у Ждановічы, аддамо пашпарты ва ўстановішчу. Хай займае вам дых, ні бяды, ні нуды, бо няма ж безвыходных становішчаў. Ёсць знаёмы ў мяне ў рэзідэнцыі, ён дазволіць вам быць мнагажэнцам, а пасля у падарожжа з вамі пусцімся, можа, за астатнімі, чый вы сужэнца. А калі з падарог Адановічу не прыедзеце спраўдзіць становішча, буду прозу пісаць і Арлова чакаць. Прыгажоня з далёкіх Ждановічаў. Я дарма адпусціла Арлова, раней часу ён ужо сышоў. Які жахлівы лёс абмінуў паэтку Тацяну Недбайду, слухаючы гэта. Марына, дзякуй табе вялікі і прабач. Яшчэ адзін верш, які не ўвайшоў у мае кнігі, але які таксама хачу прачытаць сёння, дыстанцыюючыся ад пафасу пэўнага рытуальнасці гэтага свята. Вось бывае так. Знаёмішся з нейкім хлопцам. Балватня нязмушаная, лёгка і весела так. Скайп-кантактамі абмяняліся, выбралі опцыю пасябраваць на Фейсбуку, колькі смайлікаў у лістах. Далей перадышка на працы і супольная кава ў онлайне з парай показак і цытат, копі-пейст, гіперлінк, інтэрнэт. Нічога прыватнага і асабістага, а віртуальны лайнер вас пасля вяртае кожнага да сваіх планет. Магчыма, вы нават пашчыруеце неяк увечары. Яму заўтра да бацькі ехаць у вёску, перакапаць агарод. І сярод гэтых размоваў ты ўявіш сябе з ім у вечнасці, уявіш вочы унукаў, дзяцей і ўнукаў, якія працягнуць ваш род. І ловіш сябе на думцы. Мамы ў яго ўжо няма, акей, хаця ёсць агарод, трэба будзе палоць памідоры. Дом пад Мінскам – гэта, вядома, з плюсаў, але, вырашаеш, працяг немагчымы, бо іншыя ў цябе планы – жыць ля мора. А з ім проста добра перакінуцца цёплымі словамі, пазычыць салодкіх сноў і пачуць, што ты прыгожая, бо вы разам з ім да паловы начы, нібы да жыцця паловы, заседзеліся, дык кожны расчуліцца можа. А ён жа зусім не той, ты кажаш сабе, зусім не такі. Порткі з 3 палоскамі, памідоры з дзядоўнікам, трункі такія, што ты не п'еш, ты не ўзяла. А возьмеш – кінь. Але бялізну пайшла і выбрала ў краме з карункамі. Пасля зазірнеш да яго на Фейсбук, а там нейкая краля, Лера. Ні сястра нябы, ні племенніца. І па фотцы нічога ў ёй асаблівага. А ён ужо з паўгадзіны онлайн. І табе не піша нічога, халера. А ты ўжо з паўгадзіны глядзіш на статус і думаеш, блін, ну і ладно, няхай яна і мые яму посуд, гатуе абеды, пад дзядоўнікам памідоры гадуе, глядзіць старога, і ты зараз яму сама напішаш, каб ён проста ведаў, што ты ўсё адно не пусціла б яго далей парога, што цябе дастала гэтая бытавуха, што ён злыдзень, паматросіў і бросіў, а ты дзеля яго эпіляцыю воскам. І што з таго, што ты з ім знаёмая ўсяго тыдзень, з хлопцам, што носіць порткі з 3 палоскамі. І яшчэ ў межах вольнай праграмы я прачытаю адзін верш, у меня яшчэ ёсць некалькі хвілін. Верш прысвечаны Максіму Знаку, які сёння тут меў прэзентацыю зранку, які, на шчасце, сёння з намі у Варшаве ўжо на волі. Цяпло вярнулася ў Беларусь, а мы не. Наша старасць і страсць настойваюцца на віне, а мы застылі паміж эпохамі і вымярэннямі. Як вада, як ветер, не напоўніць нас аб мяне. Чужое жыццё гасціннае альбо не, а сваё жыццё не кранае глебы карэннем. Мы хістаемся на скразняку аружа вятроў, сваімі шыпамі занурваюцца ў нашу кроў, праходзіць наскрозь, як сон кепскі, не наталяючы. Падаць рукой да мяжы і падаць руку тым, каго ты яшчэ не страціў на скразняку, і згадаць паіменна, хто выправіўся ўдалячынь, хто няўлоўнай стрэмкай становіцца мерай дзей, хто упартай трываласцю, сілай лучыць людзей, з кім гаворыш ты і плачаш па кім уначы. Як таго, хто блізка, але ні радка, ні вачэй,
але голас ягоны гучыць грамчэй і грамчэй, хоць ён сам расклад вымірае турэмнымі міскамі. А лета цячэ скрозь пальцы, і матылькі сядаюць на фоткі тваёй і яго рукі, пакуль матылькі яшчэ не прызнаныя экстрэмісцкімі. Гэта верш з кнігі. Гэта верш з кнігі «Там за сцяной», выдадзеная ў выдавецтве «Хохрот Мінск». Дзякуй вялікі Дзіму Строцеву, і гэтую кнігу можна набыць таксама ў Дзімы. І калі гэта зрабіць цяпер, то тут таксама ёсць мастачка, якая намалявала ілюстрацыю да гэтай кнігі, Ірына Козікава. Я дзякую вялікі вам, скажу, і яшчэ адна рэч. У нас ёсць адна цішотка, падпісаная Максімам Знакам, цішотка з ягонай выявай, калі мы адвакатавалі за ягонае вызваленне. Хто хоча, за яе можна атрымаць у падарунак за данат на пен, данат, каб мы маглі зрабіць цішоткі ў абарону іншых палітычных вязняў, людзей слова. Дзякуй. Ну, разам прадставім наступнага аўтара, правда? Давай, пачынай. Пачынаць? Ну, ён класны паэт. Як вы думаеце? Давайте будзем адгадваць. Яшчэ падказкі? Ну, ён ужо, да? Некаторыя называюць яго секс-сімвалам беларускай літаратуры. І чамусьці гэта сказаў Зміцер Бартосік. А Зміцер Бартосік другі дзень злыя жарты жартуе. Ну, тады інтрыга Калі ўжо. Віталя так прадставілі у Тэрнополі, Віталь выйшаў на сцэну, паказаўся ва ўсёй красе публіцы і сказаў: ну, цяпер вы разумееце дэмаграфічныя праблемы Беларусі, чулі б вы, якімі шалёнымі апладысментамі і рогатам яго прывіталі. І гэта ўсё астатняе, што рабіў Віталь на сцэне, было лепшае, лепшае і лепшае ад гэтага таленавітага жарту. Ёсць у Віталя іншы жарт. Новыя вершы пішуць тыя, у каго старыя кепскія. Гэта як бы дазваляе трымаць паузу у дзесяцігоддзі пасля адной з найярчэйшых кніг сучаснай беларускай паэзіі. Дарэчы, калі я... замкнёныя на ключы. Дарэчы, калі я запрашала Віталя на гэтую імпрэзу, ён сказаў, што пастараецца дапісаць да гэтай імпрэзы новы верш. Ты дапісаў? Будзеш чытаць? І цяпер у цябе 4 новыя вершы. З часоў дзвярэй замкнёных на ключы. Ну, запрашаем. Віталь Рыжкоў. Любімый беларускі сучасны паэт Віталь Рыжкоў. Як вам такая пражарка у выглядзе прадстаўлення? Сергей Жадан. Плыві, рыба, плыві. Вось твои островы, вось зараснікі травы, вось твой стырнавы. Скіроўвае маршрут, шые табе парашут, пасвіць каля стырна, на глыбіні ля дна. Як падаюць на прасткі зоры ў вусце ракі, тады твой стырнавы словамі цягне з дрыгвы. Вось гэта мае сны, вось гэта рыбакоў чаўны, вось ноч, вось і маяк, вось смерць, пэўна моя. Жыццё зацішшы ўздых, яго хапае на ўсіх, яго дастаткова ўсім, усім каханням маім, таму ляці, рыба, ляці. Я ведаю, дзе прайсці, ведаю гэты брод, зраблю наадварот. Толькі словы твае, тайну і цуду аер, толькі малітвы і схоў у адным з гарадоў. Кахай, рыба, кахай, хай безнадзейна, хай без спадзеву зусім, цешся, рыба, з усіх, кахання каштуе ўсяго, нават болю твайго, каштуе расстанняў тваіх, варта пакута ўслых, злога сабак выцця, вартае, каб не паспець, вартае нават жыцця, не кажучы ўжо пра смерць. Да, в якости эпиграфа будет такое, штосьці типа свеженькое. Один человек, неважно кто, юнаком побоялся признаться ў пачуццях, не дазволіў ёй словы ў адказ падабраць, а сабе пачуць іх.
І ўсё засталося ў далёкім тады, сненнем, з якога не хочаш прачнуцца. Але гэта козытны ўспамін, і немагчыма яго не пачухаць. Я вучуся прымаць наступствы, разумець, што былое нікуды не знікне, але, імаверна, аднойчы адпусціць, і болей не будзе балюча і прыкра. Памяць падступна ўсаджвае іклы ў самы лядашчы, сардэчны мускул, сціскае піздзец, трываеш звыкла, гэта вельмі па-беларуску. Сэрца больш не змяшчае людзей, але ведаеш, час ідзе. Я не заўважаю хаду падзеі, але часам пытаю, ты дзе? Мы не тое, каб не маладзеем. Мы шукаем, як перагнаць надзеі юнацтва. Я і адбег дармальна, ды азірнуўся спытаць, ты дзе? Навошта кранаю свае нарывы? Ты знікла ў дыме, да цябе куды мне? Не тое, каб ты мне дарыла крылы, проста тады мы не дагаварылі. А тут нядаўна мяне накрыла гэтымі ўсімі старымі, гэтымі ўсімі тваімі, маімі, гэтымі ўсімі. Я ачомаўся толькі на пустцы. Я баяўся, яно не адпусціць, так і сталася ўрэшце. Вусціш, гэта вельмі па-беларуску. Ні цябе, ні мяне, ні нас тут, так наступствы ідуць у наступ. Мы раскрыліся, скінулі маскі, але размаўляць няма з кім. Уніз, у нязлад, дзе святла, нябачна праз гарызонт, бярэ пачатак страла, проста з вулю зор. Сюды, дзе бабы спрадвек ставілі мёд уначы, і знічка ў паветры раве, воскавыя свячы. Каб болей было з зямлі, каб дзіцятка хоць адно, каб з рогу ў карону ліць збожжае віно, з громам ляціць пчала ў свае залатыя палі, каб нават краем крыла не дакрануцца зямлі, сюды, дзе паміж крыжамі сцежак няма амаль, і цела паэта джала зламанае аб асфальт. Калыханка для нікога. Ніяк не засне дзіця, без слоў яму гавару. Лепш не ўяўляй сцяг, які твая Беларусь. Лепш уяві, як ноч суздрома хінае край, і ўсім там усё адно, ну не відно, і хай. Лепш уяві, як змрок з цемры цячэ ў душу, каб беларус змоўк, каб не ствараў шум. Не згадвай сваіх сяброў, не думай пра гарады, і не лічы звяроў, лепей лічы гады, лепей забыць дом, дом то мінулы час, іначай сонечным днём будзеш хацець крычаць пра тое, што мы маглі б весці свой рэй у бой, глядзець да гарэй у глыб, будучыні сваёй. Гэтае сненне даруй, нам ніяк не ўхапіць, спіць уся Беларусь, ну то і ты спі. Рука, забыўшыся тчэ, чарговы вуснічны верш, дзе ўсё ў нас будзе яшчэ горш і натуральна лепш, каб рацыі я не меў, заладзіў, што твой крумкач, чарговы зязюлю спеў, стамілася ткаць рука. Мы ніколі не вернемся, бо вяртацца не будзе куды. Нібы рыбы, шукаючы нерасту ў рацэ без вады, паўзучы, адчуваючы рэбрамі, як палохае невядомае. Так, нікому мы тут не патрэбныя, але не былі і дома. Без сям'і, без роду і племені, без падворку свайго і могілак, але ўсё адно не вернемся, бо не будзе прычын увогуле, ні бізуном і ні пернікам, ні наіўнай надзеяй на лепшае. Мы ніколі не вернемся сабою ранейшымі. Пішучы пра сябе, прыпыняешся, пачынаеш і сам чакаць з засяроджанай радасцю абывателя. Як адбудзецца нешта, пра што здолееш напісаць. І аднойчы яно з табой адбываецца. Гэта ўсё пачыналася з вершыка пра лася, праходзіла праз дэвальвацыю слова сябр, праз людзей, што па вялікім рахунку не так, ні сяк, і гэта яшчэ не скончылася. Начная кавярня ў цэнтры, на бары п'янае шоу, не звяртай увагі, што ў цябе ўсё-ткі стой. Я ад цябе сыходжу, і я жадаю, каб ты сышоў. Лоб на трэцю ноч сам па руцэ спаўзае на стол. Больш ніколі сябе нікім не лічы. Начны, клуб, мае аднагодкі, Вольга з сяброўкай Аленай. Вольга нядаўна разведзеная, на чужым плячы, засынае імгненна. Верш, як жывот жанчыны, мусіць быць такім, каб да яго хацелася прыкласці вуха. Здаецца, не меў я прычынаў ламіцца вось так на прасткі. Паэзія брала мяне на понт, а жыццё за грудкі. Толькі гэта мною і рухала.
На стэндзе беларускага панцэнтра ёсць невялічкая колькасць трэцяга перавыдання гэтай кніжкі. Яна будзе толькі сёння увечары і толькі. Калі маеце жаданне прыдбаць гэту кніжку з аўтографам Цебес, то запрашаю туды. Дзякуй за ўвагу. Вялікі дзякуй, Віталь. А цяпер я хочу запрасіць на сцэну паэтку, якую я лічу такой фрэш-вумен беларускай літаратуры, якая вельмі упэўнена стала часткай беларускай літаратуры, мае кніжку, і я вельмі ўсцешана тым, што вось так з'яўляюцца новыя імёны. І хочу запрасіць на сцэну Марыну Хобель. Вялікі дзякуй. Што я магу сказаць? Вершы пра каханне гэта не зусім маё. Я пашукала і знайшла хіба толькі 2 вершы, які умоўна можна назваць вершамі пра каханне. Адзін з іх вы зараз пачуеце. Часам я ўспамінаю нешта даўняе. Далёкія падзеі, паўсцёртыя месцы, і не магу зразумець, былі яны насамрэч ці калісьці мне прысніліся. Для мозга няма розніцы паміж сном і явай. Тое і адно і іншае аднолькава магчымы, альбо немагчыма. І калі ты мне снішся, я магу рабіць выгляд, што пражываю гэтае жыццё зусім іначай, разам з табой. І зараз я прачытаю 2 вершы аднаго з маіх улюбёных беларускіх паэтаў. Гэта Веніамін Блажэнны. З гэтай вось кніжачкі, гэта кніга верлібраў яго. Яна выйшла ўжо даволі даўно, у 2011 годзе у выдавецтве Дмітрія Строцева «Новыя мехі». І яе, дарэчы, можна набыць вось там, дзе прадаюцца кнігі выдавецтва «Хохрот». Там таксама ёсць і моя кніга. Вселенная перемалывает жерновами смерти хрупкие кости, нежнее сахара, веселых женщин, романтических мальчиков. Женщина, ваше бедро скользнуло по мраку крылом лебедя. Мальчик-поэт, как забытый цветок нечаянной встречи, рифму «любовь» прикусил неживыми губами. Наступный верш называется «Девушки». Когда вороны каркали смерть, а вам, голубки, прочтите в книжке увлекательно. Я вижу ворона, обжившегося в голубином гнезде. Я вижу черного ворона смерти, обжившегося в голубином гнезде человечества. Ну і прачытаю колькі сваіх вершаў, новых вершаў. Ніколі не ведаеш, што заўтра могуць абазначыць твае сённяшнія словы. Яны яшчэ не нарадзіліся, а ты на ўсялякі выпадак праглыні іх адразу. Цвёрдыя шарыкі захраснуць у гартані, будуць ціснуць на звязкі, сасуды і цягліцы, распіраць і рваць твою глотку знутры, вывальвацца вонкі скрозь гніенне мяккай матэрыі. Ты проста маўчы, і ты прывыкнеш. Табе паступова стане лягчэй. Будзе нават недзе прыемна раняць несказаныя словы ў нікуды праз некрозныя дзіркі ў горле. Ці магчыма згубіць сваю мову? Як грошы, як гадзіннік, як людзі губляюць час. Ішлі, смяяліся, і раптам яго няма. Раструшыўся смехам, забруюся вясновым пылам уздоўж дарогі. І мы ўжо не тыя. Няісныя целы мроюцца ў паветры, няісных вуліц, няіснага горада. Так і з мовай. Размаўляеш, вучыш вершы, і раптам пустка ў галаве, правал, карставая варонка, у якую валіцца слова за словам, як машыны з людзьмі.
І вось уже возера на гэтым месцы, і табе кажуць: смотри, как красиво, какие ровные берега, глубокий синий цвет, и лодка красиво плывет, оставляя белый след. Твой рот карчанее формой нового берега, з яго не льецца нічога, а ў ім шкляная роўнаць мовы расчапляецца на склепкі. І ты жуеш, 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 рэжаш язык тут і там, выразаеш старыя гукі. Гэтае цвёрдае Ч, цвёрдае Р, фрыгатыўнае Г, толькі шкло і кроў, стекло і кровь. Кровавые ошметки забытого старого плюхаются на землю. Можно ли забыть свой чужой язык? О нет, теперь уже не забудешь, теперь всегда будешь повторять. Смотри, как красиво, величественно, могуче. Какие совершенные берега, какой чистый глубокий синий цвет. И белые барашки вьются, вьются вслед за кораблем, на котором для тебя не предусмотрено место. Ну і апошні верш, ён такі даволі доўгі. Не буду вас стамляць сваімі вершамі. Не поддаваться бессенсности, не поддаваться смерти, не поддаваться часу ці яго адсутнасці, не поддаваться чужым ацэнкам, не поддаваться параўнанням, ніколі нічому не поддаваться. Калі ты занадта маладая ці занадта старая, калі ў цябе не тая мова, не тыя словы, не тая сацыяльная значнасць, заўсёды не той узрост, занадта мала ўпэўненасці ў сабе, занадта многа сумневаў, як куча смецця ў доме збіральніка з вузкімі пратаптанымі сцежкамі ў кухню і прыбіральню, сярод горы коробак хламу. І ў кожны свой выхад вонкі капаеш новы тунэль. Не, я ўжо не маладая, мне 26, мне 33, мне 38, ну колькі можна? Не, я яшчэ не старая, мне 42, мне 50, мне 65. Калі адбыўся гэты імгненны пераход з цела неразумнай дзяўчынкі ў цела дурной старой? І хіба я не магу ўрэшце рэшт гаварыць, як хачу, як атрымліваецца? Адкуль гэты паганы пластыр, гэтыя ніткі, гэты клей? Не, я не адсюль, не адтуль, я наогул не адкуль, у мяне няма полу, няма ўзросту, якая розніца, хто гаворыць? Вялікая розніца, супервялікая розніца. Ад мяне нічога не застанецца, ніхто не палезе ў нетры захламленай нары, новыя дзеці не здолеюць разабраць мае цьмяныя пісьмёны, ты ніхто. Прыйшла з ніадкуль, пойдзеш нікуды, і чарговыя маладыя праз секунду старыя праспяваюць журботны плач па сабе на тваіх спаракнелых костках. Дзякуй. Наступны паэт. Ёсць паэты, якія заходзяць усім адразу, бо з першага ж радка зразумелая эмоцыя і зразумелае пасланне яго вершаў, ці яе вершаў. Гэты паэт, як на мяне, арэна непрадказальнага бою, іранічная стыхія ці лірычная стыхія пераможа ў кожным канкрэтным вершы, які ён піша, які ён чытае. Запрашаю вас у гэтую інтрыгу паэт Ілля Кульбіцкі. Калі не разбярэцеся з першага чытання, ад летась ён аўтар кнігі і можна вывучаць пісьмова. Можна записывацца ў клуб прыхільнікаў Іллі Кульбіцкага. Дзень добры. Так, я трохі зламаю правілы, што датычыцца кахання, будуць абодва вершы чужыя, але абодва ў маім перакладзе. Таму сярод усіх маіх улюбёных паэтаў усіх народаў ёсць адна паэтка, якую, калі хто ведае, звычайна як кампазітарку. Это Юкі Кадзюра. Часам здараецца, што я яе перакладаю, зараз прачытаю нешта. Там, дзе маліны густа раслі, закаханасці слодач у сэрцы саспеў, вусны духмяны сок чырваніў, ім адно пра любоў шчабяталася. О, няхай не спыняецца лета зіходкае, хай святлом перапоўніцца, каб пра дні навальнічнае, змрочнае, нават і згадкі ўжо не знайсці.
Ты падары мне вечнасць, малю, каб замкнуўся свет цэлы у тут і цяпер, у гэтых вачах яшчэ маладых, што з пустэчай пакуль не сустрэліся. Толькі маленькі фігавы плод, ды крупінку кахання цябе я прашу. Толькі пакінь на бледным лбе пацалунак, які застанецца навек. О, няхай затрымаецца лета зіходкае, бо святло перапыніцца, і раней, чым пара, стане памяццю, смутку цень на шчокі твае апусціцца. Лес акаваны сцюжай, але дрэва бачыць пра лета зіходкае сны. Тут у сляпучым ветры чуваць і цяпер, як смяёмся з табою мы. Як чакае кветка позняй вясны, гэтак я пад ветрам ледзяным дрыжу. Прытулі мяне крышачку бліжэй, тваё жыццё хачу адчуць я. Краем безгасподнім пераходзячы, лугам безнябесным пралятаючы. Хочацца дамоў, нельга нам дамоў, перагукаліся дзве птушкі жаласна. Каго люблю, толькі з тым я мару побач заставацца ўсё жыццё. І таму нічога больш і не прашу, а пра цябе толькі малюся. Хай нашы слёзы песняй зробяцца, хай разліюцца салодкім сэрэнато, без званочкі. Месца, дзе лета мусім адшукаць, тож гэтай ноччу за зоркаю апошнюю мы вырушым у шлях, рука ў руцэ. Надта доўга сонейка хавалася, так што здубянелі душы нашыя. Больш не верыцца, не зняверыцца б. Так мы з табою праз каханне крочылі. Цябе люблю, і з табой я мару побач заставацца ўсё жыццё. І калісь надыдзе час, калі зямля самотная вернецца да святла. Мы ж і надалей крочым па жыцці, і рэха крокаў спявае сэрэнато, без званочкі. Летнія цені будзем мы складаць, і ўрэшце рэшт мы па іх да неба мірнага дабяромся. Хай нашы слёзы песні зробяцца, в даліне сноў разліюцца сэрэнато, без званочкі. Месца, дзе лета, мусім адшукаць. Там шлях апошні адолеўшы, мы спынімся, каб крылам даць спакой, і там заснём, рука ў руцэ. Пераможная. Тут шлях абрываецца, і на тым баку все рухі хутка замруць. Калісьці бязмоўныя, все мы ведалі адно, як несці цяжар. Той зыбкаю раніцай разлівалася наўкола песня падман, няўмольны, бязлітасны, і рваўся з горла пераможны напеў. А сёння зіхціць, як лёд, як блакітны лёд на небе, месяц і вось. Ноч п'яная ад святла, няздольная больш свае сакрэты трымаць. Ды ёсць на зямлі яшчэ незлічоны лік навек замкнёных дзвярэй у цемры няходжанай. За нейкімі з іх і нам схавацца дазволь. Маленькі наш човен быў, каб на іншы бераг пераправіць час. Згубіўшы стырно, цяпер ён плыве, куды марская хваля нясе. Вясна захлынаецца, ды працягвае люляць жаданне ў душы. Так будзем і мы спяваць аб шчаслівых днях, хоць самі падаем з ног. Часам чуем дзелінь-дзелінь, той халодны дрыготкі звон. І тады ў глыбіні вачэй феерверкі успыхваюць. Як збег чорна-белых рыс, як малюнак рэзкі аж дарэзі ўваччу. Хай будзе наш дух, пакуль косці гэтыя не скінуць плоцевы ўбор. Бо каб пратрываць яшчэ хоць імгненне, мусім мы спяваць і спяваць. Нічога не маем мы, адно наш нягеглы пераможны напеў. Ды кожны яшчэ нясе ў самай глыбіні навек замкнёных грудзей. Нібы несціханы шум, разбіта на 100 аскепку, дрыготкі звон. Плыве саладзей за сон, за салодкі сон, матыў, што прыносіць ноч. Мелодыю маўчыні, чуваць тым бліжэй, чым мы, далей ад яе. А месяц зіхціць, як лёд, як блакітны лёд на небе. Таму і дасюль, хоць падаем самі з ног, і голас дрыжыць, але ўсё адно мы пяём.
Аплодисменты Юкі Кадзёры. Ну, далей будуць мае вершы, але першы прысвечаны таксама ёй. У будучыню, паўтараю за вамі, дагэтуль жывы, гледзячы з-пад яваравага каптура у змрочную глыбіню старажытнай вуліцы, дзе першы ліхтар вызірае з-за рога. Паглядзі на горад, на бляск і тлум, не хавайся ў горад, у шкло і бетон. Паглядзі за горад, на цішу і снег, не ўцякай за горад, у пушчу і твань. Не глядзі пад ногі на коўскі брук, паглядзі ўгару, на ліхтарны слуп. Ды не маруш вачэй, ні падман, ні здань, сапраўды. Стаіць чарадзева, там непахісна, і ўдалячы не глядзіць, рассякае позіркам гушчу хмар. Ейны ўбор ці чырвань, а ці смарагд, а на крылах ейных святло ці ноч. У вачах яе ці агонь, ці лёд, а маны і сумневу няма. Здрыганецца розум, бяжы, цякай. Ды прашэпча сэрца, застанься, стой. Бо калі расчыняцца дзверы хмар, і ў паветра ліній надол падзе, і праспектам рынецца, як патоп паднябесных духаў драпежны рой. Хто на валу стрэне, як не яна? Хто засведчыць гэта, калі не ты? Ад салютаў аглухшы, ды прапіўшы крыжы, шпацыруе Варшава ў навагодняй імжы. Тлум і гоман на вулках, і няўцям мінакам, што кагосьці між імі выклікае рака. Панна лёду і паперы, мучкі з лавы ўстае і расходзіцца шэрань ад абцасаў яе. У тонкіх пальцах паветра заціскае як след, як аркуш альбома перагортаны свет. Знікла хмельна, вочы звыкліся ўжо, юбілейную плошчу замятае сняжок. Дзесь затупалі боты і закерхаў мотор, адсачылі паскуды ды імчаць як віхор. Не даедуць, адразу з-пад дзявочай рукі галалёд зазмяіўся на 4 бакі, а дзяўчына знікае з-за кулісай часоў, пакідаючы ззаду толькі віск тармазоў. Снег вісіць у паветры між кавалкаў нябёс. Тут прастора як пушча, тут і час як алёс. Гэта выварат Менска, веку ў вонкавы бок, дзе будоўлі і руіны запляліся ў клубок. Дзе тут шлях, дзе напрамак, ні чутно, ні відно. Але трэба наперад, у глыбіні, на дно. Асцярожна і зважна панна ідзе на прамкі, разгінае прасторы і гартае вякі. Снег ад друзу стагоддзяў адлятае бышрот. Выйшлі цені са шчылін, шчэрыць кожны рот, прагнуць бою ў жаўнеры людажэрнай маны, хоць мінулі ўжо войны, дзе палеглі яны. Атачылі дзяўчыну, цягнуць кіпці свае, толькі зданем не ўгнацца за рукамі яе, што карункі за кляну рассцілаюць наўкол. Здані гнуцца, як карты, ды ўмярзаюць у дол. Снег старое бярвенне абляпляе, як пух. Панна дыхае цяжка, пераводзячы дух. Шлях, адолеўшы ўрэшце, прыхаваны здаўна. Да праўдзівай нямігі падступае яна. Снег кіпіць у паветр, кроў гудзе ў галаве, бо зялёная магма ў шэрым змроку плыве, і трапечуць маланкі над паверхняй жывой, і калышацца бераг бы тканіны сувой. І здаецца распораз, што з пякучай вады узыходзяць усходу небылыя сады. А прыслухацца трохі і чуваць унутры, як на горцы каменнай горка выюць вятры. Запрыкмеціўшы панну, прыціхае вада. Тут любога асілка ахапіла б жуда, толькі постаць прамая і прасцёрта рука. І тады да дзяўчыны прамаўляе рака. Я б цякла бесклапотна шчэ гады і гады, каб не чэзлі крыніцы дзіватворнай вады. Бо не толькі спакою, а і цудаў няма, там, дзе ўсцяж над зямлёю заўладарыць турма. Тож як зменаў не будзе, так усім і скажы, то нарэшце пакіну я свае рубяжы, з глыбіні да паверхні шлях праб'ю на пралом,
і ў асфальтавым ложы распачну крыгалом. Хай жа ведаюць каты, брахуны і рвачы, як паўстану, нікому ад мяне не ўцячы. Не схавацца ні ў склепе, ані ў лесчы на дах, ані ў соснах між соснаў, ні на дне ў драздах. Разбірацца не буду, хто там цар, хто халоп, бо ад краю да краю гэткі будзе патоп. І ачысціцца горад, як сыду з пакваля, і адновіць крыніцы той, хто прыйдзе пасля. Каб жа шанец апошні даць і целу і крыві, вось, бяры маю сілу, ды наўсцяж аб'яві. Благословенных тобою мой удар ад мяне, а праціўнікаў Хеўру шкадаваць не мне. І змяёю маланка абвявае руку. То не ў замеці хмельна, бы ў густым малаку. Ад хлінтвіну ў гуморы міма ідуць мінакі, што ім справы да нейкай нетутэйшай ракі. Панна Люды паперы тэлефон дастае, і хаваюцца іскры паміж пальцаў яе. І хаваецца сіла, ды не перастае. Дякуй, шановний Ілля. А зараз просто мяне распірае ад хвалявання і радасці, бо я вельмі люблю гэтую паэтку. Больш за тое, я далёка не самотны ў гэтым пачуцці. Магчыма, гэта найулюбёнейшая замежная паэтка ў гісторыі фестываля Стрэльцова. Можа быць, таму што і не да канца замежная. Магчыма, гэта самая беларуская, украінская паэтка. А яшчэ яна перакладчыца беларускай паэзіі на украінскую. Моцна пашчасціла з гэтым, магчыма, самаму украінскаму з беларускіх паэтаў Сергею Прылуцкаму. Але гаворка зараз не пра яго. Вітайце, прыўкрасная Олена Степаненко. Дякую, дорогенькі. На жаль, Сергія перевели в штурмові війська, і через те він не зміг приїхати. Йому ще треба буде напрацьовувати відпустки, щоб змогти якось кудись подорожувати. І тому я зараз буду намагатися не дуже поламати білоруську мову, яку я страшенно люблю, і прочитати його тексти, написані з великою любов'ю і до України, і до мене, і до білоруської мови. Танга з курткай. Пакуль я сам, пакуль цябе няма, пакуль між нами межы, бы нейкі ідіот, нібы вар'ят, я танчыв танга алкагольнае з тваей адзежай. Пусты рукав, нібы твоя рука кладецца на плечо, гучыць сірена, чыгунка ўдалечы шуміць, нібы рака, і б'ецца сэрце пад ваўняную кішэняй. Тут у пакоі захаваўся водар твой, і водар кавы, не найгоршыя часіны, і куртка абдымаецца са мной, нібы найлепшая в маім жыцці жанчына, кружляючы ад шафы да дзвярэй, між кніжнымі паліцамі, бесслоўна, п'янеючуцца мацней цэлыя гузікі, разгублена, натхнёна. Ці знікне колісь гэтая туга? Ці будзе доўгім вымушаны танец? Тваю нагу шукае п'яная нага, і нумар набірае п'яны палец. Дякую. Пад дахамі зялёнымі, як кроны, людзей знікомых цені, галасы, жывых, памёрлых, блізкіх, незнаёмых, плывуць паўз цёмныя лясы. Уцякае звер пад рэха запальнічкі, унутры рыпяць ментальныя масты, пад дахамі зялёнымі дзвезнічкі, трымаемся за рукі, я і ты. За гэтым невідочным даляглядам, завуцішу такою дарагой, любові і ненавісці атрады адвечнай свой працягваюць двубой. Між цішаю і гулам пагмення, ніякіх ліній на абодвіх даланях, злятае з даху і сідае на калені. Прыгожий птах, прыгожий мёртвый
Ну і текст написаний рівно 12 років тому. Це був 2013 рік, коли ми приїхали у Мінськ і жили у прекрасного Андрея Адамовича і його родини. І, власне, потім я жила у Адамовича, коли ми втекли з Бучі, і це було у Вроцлаві уже після революції, коли вони самі були такими самими втікачами, але вони нас у себе поселили з нашим сином Адамом. Але от тоді ніхто не знав, як це може бути, просто от ми знали, що мається бути фестиваль Стрельцова, що мається бути слем, і Андрей мав виступати, я мала виступати. І Андрей каже, я тебе вб'ю в першому раунді. Я кажу, це я тебе вб'ю в першому раунді. І, коротше, Андрія дискваліфікували за матюки. А цей текст я написала реально 14 лютого, здається, 14 чи 16 року, я не пам'ятаю, Андрею. Але це було написано в Мінську 14 лютого, реально. Я зараз не пам'ятаю, якого року. Ну, власне, слухайте цей текст про любов. Щозими приходили греки, палили Трою. Смажили на багаттях сємки, зефірки, коней, засинали в тунелях метро, заростали дітьми, щитиною і травою. А на весну не пам'ятали, хто я і що зі мною. На плацкартній полиці з болящою головою. Хто-небудь Бога ради, дайте мені закурити. Скажіть мені, що це за станція, придебенція, ресторація? Вимийте мені рота з милом, зминіть руки з пальця. Картонний такий, синій. Але я тебе опізнаю навіть через повіки на стрільнім столі у моргу, на вокзалі столиці Мордору, на базарі Троєщини, септо Трої. Хочеш? Я буду твоїм піонером-героєм. Другом заклятим, ніжною буду сестрою, палаючою сосною, балакучою купиною, шилом у сраці, тим, хто дмуха тобі на вавку у раненім пальці. Дозволь мені просто зустрічати тебе із праці, носити сердечні рани твої, як ранці, робити твої домашні завдання. О, Донно Анно, Донна моя субмарино Анно, моя Валеріанно, мій Сибазон вік один, серце сіпається п'яним циганом у тонкій мотузці судин. Знаходжу м'яту цигарку, затягуюся глибоко, сонце встає чомусь не із того боку. Я не хочу більше жити один, а ще більше, аби ти залишалась самою. Подай мені праву руку, іди за мною. Поклади мене біля води, напої мене гасом, кетчупом, крейдою, лимонним соком. Час вичавлює нас на зморшки, плутає гарантійні строки. Сонце щодня встає не з того боку. Але бачиш, греки пішли, але значить зима сходить на пси. Ось моє серце, бери його і неси. Пігулкою під язиком чи гумкою від трусів. Просто бери це грьобане серце, чуєш? Неси. Це от вірші про любов мирних часів. А тепер вірш про любов. Це тільки частина, я його завтра почитаю в своєму вечорі. Це повний цикл, а зараз тільки частина, називається «Сарабанда». Присвячується Маріані Кіновській, чий чоловік загинув на Різдво. Марія і 7 кинджалів сидить при вікні сама. Втратила того, що мала, якого не мала, того, кого так кохала, плекала, нікому не віддавала. Сама ж як дитя мала, так би її обійняла і колихала б її, колихала, якби не в сраті кинджали. Знову летять кинджали. Каже Марія, сидячи при вікні, серце моє проросло муравою на цій війні, стільки разів помирати зі тлі навіть зола. Кожного я відмолила, кого могла і не могла. Ходить смерть у рядні, а я кишнула, ще й руками закрила. Вийняла свій хребет ради них і зламала, і вийшла з могили. Тільки того, що навіки мій не заступила. Марія обрізала коси, які він любив. Марія годує котика і голубів.
каже, світ занадто топкий, щоб у ньому жити, як завше. Поміж мертвими і живими витончилась межа. Власне, цієї межі вже на лезі ножа кров проростає землю. В повітрі вужами тужавіє осмій між подратимів. Через горло і рана, і ржава, і у серці моєму кинжали, кинжали, кинжали. Відгортає волосся за вуха довкола чола, як німб. Чом ми не мали фото красивих, живих, молодих? Каже далі Марія, лиш Україна понад усе. Тихі води крові Дніпро у вирій несе, викуплені усі цією святою кров'ю. Бачиш поля Ісусів від Харкова до Покровська, пуповина любові трима Україну між пеклем і раєм. Тому не живі, не метрові, в любові оцій триваємо. Четься мережево диму над крематорієм. Пацюки ховаються в нірки, за плечі хапає холод. Поети кидають в Марію дрібним камінням. Марія сидить із Богом і котом на колінах. Вона виплітає на спицях неба тонке покривало і тихо тримає, щоби життя тривало. Дякую. Олена Степаненко. Я нагадаю, што заўтра будзе сольны вечар Алены тут, а 17:40. Калі ласка, ўсіх запрашаю, прыходзьце. Мы рушым далей, і зараз на сцэну выйдзе паэт, якога я больш ведаю як барда. Не ведаю, ці будзе ён чытаць тэксты сваіх песень, як гэта сёння зрабіла я. І ўвогуле у меня з ім такая дзіўнаватая гісторыя, што калі я была на яго канцэрце, то ледзь яго не сарвала. І, канешне, я вам не раскажу як, можа быць, на аўтапаце. Вось, спадзяюся, што ў гэты раз все будзе без эксцэсаў. Малады, амбіцыйны, цікавы Ілля Сініца. Сустракайце. Ёсць познаньцы тут у зале. Ідзе трансляцыя. Я спадзяюся, што увесь ці ўся мы па-рознаму кажам Познань зараз сочыць, бо гэта стваральнік і дырыжор познаньскага спеўнага сходу, а яшчэ чалавек, які вучыцца класіцы і цудоўна перастварае, як перакладчык па-беларуску. Хочаце з лаціны, хочаце з грэцкай, і гэта толькі пачатак. Эміграцыя. Я лязу у руках луганчанкі, давяраю сваю чупрыну. Аказалася, аднолькавым ранкам мы патрапілі ў гэту краіну. Тут сірыец бараніну рэжа у пальчатках скамечана-сініх, і тырчыць вавілонская вежа з нехлямяжай таксоўкі грузіна. Італійская кава пад вечар фларэнтыйская ўводзіць разводдзе ў акварэлі нябёсаў, як з веча па-ангельску сонца сыходзіць. Нават з польскай крыштальна чыстай твайму мяккаму эль не схавацца. Дык фларыстам ты ці масажыстам? Дзе сям'я твая? Пад акупацыяй. І трывогаю поўняцца словы, і будуюцца ў полі баракі. Самалёт пролятае вайсковы, ў небе крэсліць кітайскія знакі. Я жыву ў такой паняверцы на габрэйска-нямецкім завулку. У тваім беларускім сэрцы маё сэрца просіць прытулку. Другі верш я прачытаю хіба адсутна гаспадара Някляева. Мой любимый верш про каханне. Пацалавала ў чало і рассмяялася. Гэта амаль што было тым, чым здавалася. Што як са срэбрам эмаль, музыка з голасам, з лёсам зраслося амаль і раскалолася. Што заблукала як боль сэрца паблізу.
не паўтарыўшыся зноў, нават прыблізна. Я атрымаў гэтае запрашэнне сённяшняе даволі нечакана і зразумеў, што ўсе вершы маюць быць пра каханне, ну, таму ўжо як ёсць. Наступны верш называецца «Беднасць». Дзве грушкі на бітай талерцы і хлеба з чарсцвелага скіпка. У нашых заслуханых сэрцах гучала нячутная скрыпка. Свяціўся алтар падаконня, гарэў адзінокі падсвечнік. З пярэстае вазы ў сутонне ўзіраўся пахілы сланечнік. Так вечар сцяліў нетаропка сваё паркалёвае ложа, замоўкнула радыёкропка ў чыёйсьці далёкай прыхожай. Мы слухалі іншыя хвалі. Іх шэпт ціхай песняю выспеў, іх вусны пяскі цалавалі на нованароджанай выспе. Там эс ружовымі кстамі кранула вяршыні пагоркаў, і дрэвы лясамі паўсталі, запахла жывіцаю горкай. Вось-вось і лясныя крыніцы на злом галавы забруяцца, а мора на ўсходзе і льсніцца, і слепіць няўрымслівым глянцам. А крыкі неведамых птушак гучаць аж па самае неба. Мы сталі як вочы і вушы, а болей чаго было трэба? Бо мы там так мала хацелі, а тут мы так многа маўчалі. Наш бераг пясчанай надзеі размыла салодкім адчаем. Ну і такія лірычныя, больш каротенькія. На захадзе неба цяпліцца ледзь-ледзь, і тоне ў сутоне ўся вёска. Да нас праз раку ўсё ж змаглі даляцець нябачных сабак адгалоскі. Нам сена лягло залатым дываном, бярозкі нам кроквамі сталі, і першыя зоркі пакрылі наш дом страхою са срэбра і сталі. Там недзе ў каленях твая галава, у вуснах сцяблінка трапеча. Мы слухалі, як шапаткая трава зямлю абдымае за плечы. Менск. У зялёных скверыках напаўзабытых раёнаў, у разложыстых парках з вайсковаю славай, уздоўж гулкіх дарог і бязлюдных бульвараў, каля сумных дамоў з пашчэрбленым тынкам, над ружовымі і шэрымі кафлямі пліткі, над лаўкамі з белымі плямамі, над самотнымі і над закаханымі. Над маім горадам пад таталітарным небам расцвітаюць штовечар жоўтыя ліхтары нашых ціхіх сустрэчаў. І астатні верш называецца «Палёт». Базыльянскія вежы ў Вільні да нас цягнуць свае званіцы. І пагоркі Лагойшчыны льсняцца шызай поўсцю сасновых лясоў. У Бабруйску відаць сінагога, а спусцелыя вулкі сталіцы да нас рукі свае выцягаюць, каб пусціць нас па венах ізноў. Пад сузор'ямі дзевы і рака распасцёрся разложысты ракаў, і лілее мінскае мора, і хаваецца нарач пад лёд. Абдымі мяне сонца. Ты не бачыш, як лёгка, як мякка, як ледзь-ледзь заўважна падае наш самалёт. Дзякуй. Дзякую вялікі, Ілля. І у нас застаўся яшчэ адзін выступоўца, якога насамрэч не трэба прадстаўляць, але зараз трэба прадстаўляць. І я хочу сказаць, вось без кроплі
іроніі, што гэта мэтр беларускай літаратуры, і ўжо прачуваю, што калі ён выйдзе на гэтую сцэну, ён скажа, што ён не мэтр, а метр 175, ці колькі там. Наш цудоўны, неверагодны Андрэй Хаданович. Метр 185. Добрые люди, давайте я, может быть, любимый чужы и не зусім чужы верш прочитаю на прыканцы, а читать буду одно и тое ж, читать буду вершы пра кахання, толькі пра кахання, пра нічога апроч кахання, нават калі у працэсе будзе здавацца, што я пра штосьці іншае читаю. Трымацца побач. Яны з'явіліся адзін за адным на мокрай ад дажджу вэля дарожцы. Першы быў маленькі-маленькі, зусім яшчэ падлетак. Але як мог круціў педалі, везучы на багажніку старэйшую, удвая большую за яго сяброўку. Другі, не маючы свайго, бег каля ровара дзяўчыны, амаль задыхаючыся, з усіх сіл стараючыся трымацца побач. Трэці сам ехаў на ровары, побач з жанчынай, якая ішла пешкі. Прычым павольна. Ён жа, ледзь не падаючы, стараўся не абганяць, адной рукой трымаючы раўнавагу, другой парасон над ёй. Я ледзь не трапіў пад наступны ровар, задумаўшыся, хто з іх кахае мацней. Веру у прагнозы надвор'я і ўласнаму воку. Ад смагі не будзе адбою. Смазе не скажаш адбой. Нібы ў запой уваходжу ў 10-дзённую спёку, мінус надзея трапіць сюды з табой. Зранку шаманю, ганяю сухія хмары над галавою. Часам закліньвае думку, але заклінае рука. І хмары ідуць без канвою, сюжэтнай канвою на ліпеньскіх краявідах знаёмага мастака. З першага дня на галовы валіцца ліпень 40-градусным сонцам, але не здаюся без бою. Веру, што ў Вільні якраз пачынаецца лівень і напаўзае на трокі і спыняецца над табою. І я не магу заснуць, адмарожаны спёкаю, гіпнатызуючы словы, якіх табе не скажу. А ноч такая вялікая, а ты такая далёкая, што падаешся літоўскаю кроплей дажджу. Ты умееш гадаць без кавы, досць цынамону і гваздзікі, арыентуешся ў музыцы і паралельных сусветах. Юная, нібы яшчэ не запалены маладзік і старая, як вечнасць таму, пагашаны ў небе ветах. Заўсёдніца у кожным касцёле, сінагозе і кірсе, гатовая ехаць стопам, а потым вяртацца па шпалах, а потым выйсці на подыум, хістаючыся, як на пірсе, такая лёгкая, што, здаецца, змые любы фотаспалах. Покуль метро развозіць па навагоднім аргане, покуль мяне развозіць, праўду мешаў з маною, ты засынаеш у недасяжнай дзявочай фатамаргане і прачынаешся ў ложку побач са мною. Цягнік Чыкага-Токіо. Сёння я дабіраўся з Чыкага ў Токіо на цягніку, бо калі самалёт ляціць 13 гадзінаў, гэта ўжо цягнік. Гэта як стартаваць у Берасце і цэлую ноч ехаць у Гомель, адсочваючы па маніторы рух свайго цягніка, што мусіць абагнуць Ціхі акіян праз Канаду, Аляску, Камчатку і Сахалін. У агульным вагоне гучыць класічная музыка. Па калідоры праходзяць бездакорна ветлівыя правадніцы, разносячы рысавыя крэкеры. Бліжэй да 11-й, ужо за канадскай мяжой, пасажырам прапаноўваюць найлепшае ў фане паліслівовае віно з лёдам. І я адчуваю, як у цемры за ілюмінатарамі вагона расцвітаюць слівы, вішні і сакуры. А поўначы у Петрапаўлаўску-Камчацкім у цягнік заходзяць цёртыя жыццём мужчыны, прапануючы памяняць украінскія грыўны на японскія іены.
А пад раніцу ў сапара вагон запаўняюць мясцовыя бабулькі, з гучным крыкам просячы купіць яшчэ цёплае саке, свежапрыгатаваныя хатнія сушы і самаробныя нэцкі ў выглядзе плюшавых мядзведзікаў, якімі ім тут выдаюць зарплату. Цягнік набліжаецца да станцыі прызначэння. Машыніст з японскім прозвішчам, што адзін у адзін супадае з тваім, любае. Апошні раз вяртаецца да пасажыраў на прыўкраснай беларускай мове з ледзь прыкметным паўночна-карэйскім акцэнтам. А я чарговы раз думаю, як гэта сумна большую частку дарогі зноў ехаць без цябе, бо ты сышла яшчэ ў аранчыцах, а я паехаў далей. Ты ведаеш, хто такія Боб Дылан і Дылан Томас. Я ведаю толькі тое, што я твой верны фанат, што я, калі я з табою, бываю ручным, як тормоз, а ты са мною самай ручною з усіх на свеце гранат. Што я з табою маленькі і голы, нырец на выспе Шры-Ланка, калі ты здымаеш нумар і маіткі, хоць я далёка не бог, маланка тваёй сукенкі, нібы шаравая маланка б'е электрычным токам па пальцах і па зубах. Што мы збіраемся пазлам, бываем плазмай і плазам, што я кладуся, а ты сядзіш на мне, нібы наркаман, і чуючы твае словы, чакай, давай кончым разом. Хто скажа, што мы дачытваем адзін на дваіх роман? Фальшывыя сябры перакладчыка. Ён верыў у Дзеда Мароза, яна ў выкраданні Еўропы. Яго бацькі ў камунізм, яе бацькі ў гараскопы. Ён лютаўскі вадалей, яна вераснёвыя шалі. І ейныя тата і мама яго на першых парах запрашалі. Ейныя продкі былі элітай яйкагаловай. Бацька доктар навук, маці проста мегера. А кавалер іх дачкі меў тады 8 з паловай. І ўсе яго звалі Гоша. Яна ж называла Гера. Яна ў свае 7 была вундеркіндам і нават ведала троху лаціну. Сказала яму: «Карпе дзеем, перакладзеш з Гарацыя». Ён дома скуп адрыўны календар, пасля стаяў на гароху, бо бацька не трапіў тады на цягнік. А ў бацькі рука гарачая. Праз 10 гадоў ён сустрэў яе на ўзбярэжжы Юрмалы, убачыў і крочыў за ёю ў ваду, адчуўшы: Юр немалы. Яна крычала: «Тану», а ён: «Не патонеш, мячык». І перакладаў яе з хвалі на хвалю, як перакладчык. Яна яму: «Што ты робіш?» А ён у адказ: «То і делаю». І цалаваў яе проста ў Балтыйскае мора. Потым ён жартаваў, што вышэйшы на цэлую галаву, а яна яму: «Цэлую? Ты ж на яе хворы». Ейны бацька сказаў: «Валіў бы ты ў войска, лепш у памежнікі». Ён адказаў: «Карпе дзеем». Гэта з паэзіі Рыма. Потым дадаў: «Вы вяршкі грамадства, мы яго вершыкі». Потым ляснуў дзвярыма. Ейная мама на кухні да ранку рыдала як плачка, павучала дурніцу 8 гадзінаў запар. «Доча, калі ты хочаш у лінгвістычнай на перакладчыка, ён твой фальшывы сябар». Хочаш на перакладчыка менш паэзіі, хочаш у лінгвістычнай, сябруй з галавою. Уночы яна прысніла, што яму галаву адрэзалі, і яна размаўляла з ёй як з жывою. Любавалася усмешкай з беларусфільмаўскім прыкусам і пахавала ў вазоне з маміным фікусам. Хтось назаве ўсё гэта казкай ці містыкай. Іншыя скажуць: жыццё тэатр, які пачынаецца з вешалкі. Сёння яна працуе высокааплатнаю сінхраністкай. Ён сядзіць у яе на шыі, перакладаючы вершыкі. А давайте на хвіліночку у ціш. Мне снілася, што снім агульны сон. Мы выйшлі ў сад гуляць у бадмінтон. Валанчык зачапіўся за галіну і заляцеў у іншую краіну. Бяжыш кантрабандысткай за валанам,
і сонца мрояў, дадае святла нам, і шлеш, паветра рэжучы ў адказ. Мне у іншую краіну, іншы час. Чмяля на грушы, матылька на кветцы і вышыню валанам на ракетцы. Паўзверх гадоў, адлегласцяў і меж. Я прачынаюся, ты падаеш. А зараз, калегі, запіліце што-небудзь, будзе апошні тэкст і не самы кароткі. І гэта будзе пераклад майго любімага паэта Канстанты Ільдэфанса Галчынскага. Яго ёсць за што любіць, ёсць за што не любіць, але адно несумненна. Яму моцна пашанцавала з жонкай, настолькі сама, як мне моцна пашанцавала з маёй, пра што ён напрыканцы жыцця чарговы раз спрабуе ёй, Наталлі Авалавай, прызнацца. Песня. Толькі з дома выйдзеш вонкі, жнівень стелецца пад ногі, ноч уздоўж тваёй дарогі туліць лісцем крок твой звонкі. За табою птушак тені, сойкі ўсе шчыглы гіліўся, зыркі жнівень у зіхценне да святла твайго схіліўся, бо ты поўня, што ў саборы ночы гонкая званіца, ты перасыпаеш зоры зернем спелая пшаніцы. За плячыма плашч вялікі, з калідора праз падворак цягнецца праз птушак крыкі да найпрыгажэйшай з зорак, да Венеры. Ці змагу дакрануцца ў зорным пыле, мне б вачэй тваіх змогу захаваць, каб не забылі. Над сталом хілюся ўночы, да світанку ў зорным садзе, твае рукі апісаць бы, тваё сэрца апісаць бы, смак шаўкоўніцы на вуснах, слодыч голасу і горыч, вушы, выспы, мрой спакусных, з мройцам адысеем поруч, твар, хмурынку з небасхілу, далягляд і пах акацый, зачарпнуў пером чарніла, вывеў літары на шпацыр. Хай чароўна і праўдзіва, нібы гнёзды птушкі, добра з дасканалага матыву дасканалы злепяць вобраз. Дзень мінае, час разлукі, затрымаць ніхто не ў сілах. Я хацеў бы твае рукі захаваць, каб не забылі. Колькі дзён, дарог, начлегаў застанецца разам з намі, колькі зліваў, колькі снегу, што вісеў пад ліхтарамі, колькі слёз у кожным месце, роспач лістоў здалёку, колькі упартасці ўсё знесці, каб да мэты крок па кроку, колькі прагі і патрэбаў, сноў, надзеяў і летункаў, разам з'едзенага хлеба, сходаў, кніжак, пацалункаў, колькі год мой п'яны човен шкуматае у верша ўладзе, колькі моцы даў Бетховен і Карэллі, і скарлатці, вочы любай, шлях з няверцу, сэрца, зніч на небасхіле. Я хацеў бы тваё сэрца захаваць, каб не забылі. А на мосце Панятоўскага белы танец снегападу, а на мосце Панятоўскага замятае балюстраду, ліхтары ў завеі туляцца, быццам зоркі на ілінку. Хто дайшоў сюды, ратуецца на аўтобусным прыпынку. Гэта мы з табою двое у завейнай куламесе, двое снежнаю зімою, як блукальцы ў белым лесе. Трох варон сюды яшчэ б нам, хай стаялі б каля нас тут, дзюба ў дзюбу для кантрасту, шэрыя на снезе срэбным. Вецер хмарам дзюбы з ватай маляваў бы ў смешным стылі. Я хачу і варон дзюбатых захаваць, каб не забылі. Дзякуй, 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 дзякуй. Роман Жеребцов. Уладзь Ленкевич. Браво. Дар'я Белькевич, прыўкрасная мадыратарка гэтай вечарыны, гэтай ночы паэзіі. Яшчэ больш прыўкрасны мадыратар гэтай вечарыны Андрэй Хаданович.
І ви, наші прекрасныя гледачы і слухачы, дзякую вам, што былі з намі ў гэты вечар. На якіх мы смяротна пакрыўдзімся, не пабачыўшы заўтра, згодна з раскладам фестывалю, вершы на асфальце, памяці Міхася Стрэльцова. Прыходзьце абдымацца, дзеліцца тым, што ў нас ёсць, слухаць, мяняць непатрэбныя вам грашовыя купюры на абсалютна незаменныя кнігі, якія тут ляжаць. І вашых мадэратараў кнігі ёсць. Набывайце, бярыце аўтографы. Кажыце адно адному добрыя словы. Далі Бог гэта падымае настрой. Дзякуй. Заўтра пачынаем аб 11 і таксама 10 до 9, таму завітвайце, пабачымся. Да сустрэчы.